для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца, артыст Аляксандр Гарцуеў. Дзень быў шэры і змрочны, такі раўнадушна шэры, што плакаць хацелася, калі я накіраваўся ў фальварак Жабічы, які належаў кульшам. Нізкія шэрыя хмары паўзлі над тарфянымі балотамі. Казарменны, пан ласкавы. Якія такія прычыны? Мне не спадабаўся гэты зварот. Не называй ты мяне панам. Я такі самы пан, як ты, а прычына? Ну што ж, цікава проста. І шкада гаспадыню і многіх людзей. Так, пра гаспадыню і я чуў. Скоса глянуў Рыгор і хмура усміхнуўся. Мы гэтыя рэчы разумеем, гэта ўсё адно як Зося мне. А чаму ты мне не кажаш, што ты на іх злуешся? Адпомсціць жадаеш. Я ж ведаю, як ты ад дзікага палявання да ракі ўцякаў. Я быў уражаны. Адкуль ведаеш? У чалавека ёсць вочы, і кожны чалавек пакідае след на зямлі. Толькі нявісныя не бачаць. Уцякаў ты як чалавек з розумам, а вось горш тое, што я іхнія сляды заўжды губляю. І пачынаюцца яны і канчаюцца на гасцінцы. Я распавёў яму пра ўсё з самага пачатку. Рыгор сядзеў нерухома, вялікія шурпатыя рукі яго ляжалі на каленях. Я даслухаў, сказаў ён проста, калі я скончыў. Ты мне падабаешся, пан. З мужикоў ці што? І я так думаю, што ты, калі не з мужикоў, дык для мужикоў блізка ляжаў. І сам я даўно думаў гэтых зданяў трахануць, каб пер'я паляцела, ды таварыша не было. Ну, калі не жартуеш, давай разам. Але ж бачу я, ты гэта толькі зараз прыдумаў звярнуцца да мяне. Чаму раптам так прыдумаў? І чаго хацеў да гэтага? Чаму вырашыў? Сам не ведаю. Пра цябе казалі, што ты Яноўскую, калі яна сіратою заставалася, шкадаваў. Надзея Раманаўна казала, што ты нават хацеў вартаўніком у балотныя яліны перайсці, ды не атрымалася. Ну і потым спадабалася мне, што ты незалежны, што хворую так даглядаеш. А да гэтага я проста жадаў спытаць, чаму якраз у той вечар, калі загінуў Раман, дзяўчынка затрымалася ў кульшаў. Ну, чаму затрымалася, я і сам ведаю. У той дзень у маёй гаспадыні дзяўчаты сабраліся з навакольных фальваркаў. Весела было. А вось чаму яе Яноўскую запрасілі сюды, я не ведаю. Яна ж тут колькі гадоў да гэтага не была, але пані самі бачыце, якая яна не скажа. Чаму не? Я скажу. Я зусім не звар'яцела. Мне проста так зручна і бяспечна. Папрасіў запрасіць бедную Надзейку пан Гарабурда. І ягоная ж пляменніца была тады ў мяне. Такому рыцару, як вы, пан фельдмаршал, я ўсё скажу. Так, гэта Гарабурда тады даў такую параду ўзяць дзіця. У нас усе такія добрыя, нашыя вэкселі ў пана Дубатоўка, ён іх не падаваў да сыскання. Гэта, маўляў, залог,
что будете часто ездить до мяне ў госці, піць віно. Я вас зараз нават сілаю магу запрасіць піць гарэлку. Так, усе запрашалі Надзейку. Арабурда, і фельдмаршал Каменскі, і Дубаток, і Раман, і кароль Стах, вось гэты. А бедная ж твая галовачка, а ляжаць жа твае косы залатыя поруч з бацькавымі касцямі. Мяне перасмыкнула ад гэтага галошання па жывым чалавеку. Бачце, нямнога даведаліся, панура сказаў Рыгор. Выйдзем на хвіліну. Калі мы выйшлі, і лямант старой сціхнуў, Рыгор буркнуў: «Дык давайце шукаць разам. Карціць і мая душа на гэта дзіва паглядзець. Я буду на зямлі шукаць і сярод простых людзей, а вы у паперах ды сярод шляхты. Можа, і знойдзем». Вочы яго раптам сталі злоснымі, вугальныя бровы з'ехаліся да пераносся. «Бабы д'яблам выдуманыя. Іх трэба ўсіх задушыць, а за нямногіх, што застануцца, хлопцам усім перадушыцца. Але што зробіш?» І лагічна скончыў. «Вось і я, хоць шкада маёй лясной волі, хоць, можа, і дажыву век адзін у лесе, усё ж часам пра Зоську думаю, якая тут таксама жыве. Можа, і ажаніўся, яна кухаркаю тут. Дык вось, што я скажу табе, сябар. Таму я і табе паверыў, што сам так часам пачынаю шалець з-за чортавых бабскіх вачэй. Я зусім не думаў пра гэта, але не палічыў патрэбным пераконваць гэтага мядзведзя. Але скажу табе шчыра, калі ты прыйшоў падбіць мяне на гэта, а потым здрадзіць, многія тут на мяне зубы точаць, так ведай, не жыць табе на зямлі. Рыгор тут нікога не баіцца. Наадварот, Рыгора все баяцца. І сябры ў Рыгора ёсць, іначай тут не пражывеш. І страляе гэтая рука добра, так што ведай, заб'ю». Я глядзеў на яго з дакорам, і ён, глянуўшы мне ў вочы, засмяяўся, быццам у бочку, і зусім іншым тонам скончыў: «А наогул, я цябе даўно чакаў. Здавалася мне чамусьці, што ты гэтай справы так не пакінеш, а калі пойдзеш разблытваць яе, мяне не абмінеш. Ну што ж, дапаможам адзін аднаму». Мы развіталіся з ім на ўзлессі ля волатавай прорвы, дамовіўшыся аб новых сустрэчах. Я пайшоў дадому на ценькі праз парк. Калі я з'явіўся ў балотнай яліны, прысмерк ужо агарнуў парк, жанчына з дзіцём спала, нагадаваная ў адным з пакояў на першым паверсе, а гаспадыні не было ў доме. Я чакаў яе з гадзіну, і калі стала ўжо зусім цёмна, не вытрымаў і пайшоў насустрач. Я не паспеў далёка адысці з змрочнай алеі, як пабачыў белую постаць, якая палахліва рухалася мне насустрач. «Надзея Романовна?» О, гэта вы. Дзякуй Богу, я так непакоілася. Вы пайшлі на цянькі? І засаромілася, апусціла вочы ў зямлю. Калі мы падыходзілі да палаца, я сказаў ёй ціха: «Надзея Романовна, ніколі не выходзьце з двара ўначы. Абяцайце мне гэта». Мне ледзь удалося вырваць у яе гэтае абяцанне.
Гэта ноч прынесла мне разгадку аднаго цікавага пытання, якое выявілася зусім нецікавым, калі не лічыць таго, што я лішні раз пераканаўся ў тым, што подласць жыве і ў дурных, добрых, наогул душах. Справа ў тым, што я зноў выйшаў уначы на крокі, пабачыў ахмістрыню са свечкай і зноў прасачыў яе да пакоя з шафай. Але на гэты раз я вырашыў не адступаць. Шафа была пустая, значыцца, шукаць трэба было там. Я пахітаў дошку ў задняй сценцы, шафа стаяла засунутая ў нішу сцяны, пакруціў усё, што магчыма было круціць, пасля паспрабаваў падняць іх угару і пераканаўся, што мае спробы маюць поспех. Бабуля была, напэўна, глухаватай, іначай яна пачула б мае практыкаванні. Я з цяжкасцю пралез у атвор і пабачыў скляпяністы ход, які спускаўся строма ўніз, як быццам у сутарэнне. Збітыя цагляныя прыступкі збягалі ўніз, і ход быў такі вузкі, што я чапляўся плячыма за сценкі. З цяжкасцю спусціўся па прыступках і пабачыў невялічкі, таксама скляпяністы пакоік. Ля сцен яго стаялі скрыні, акутыя палоскамі жалеза, дзве шафы. Усё гэта было адчынена, і аркушы пергаменту і паперы ляжалі паўсюль. Пасярэдзіне пакоя стаяў стол і ля яго грубы табурэт, а на ім сядзела ахмістрыня і разглядала нейкі пажоўклы аркуш. Мяне ўразіў выраз сквапнасці на яе твары. Калі я ўвайшоў, яна закрычала з перапуду і паспрабавала схаваць аркуш. Я паспеў узяць яе за руку. «Пані ахмістрыня, дайце мне гэта. А ці не скажаце вы, чаму вы кожную ноч ходзіце сюды ў таемны архіў, што робіце тут, на што палохаеце ўсіх сваімі крокамі?» Ух ты, бацюхна мой, які спрытны. Усё яму ведаць трэба. І, відаць, таму, што знаходзілася на першым паверсе, загаварыла з выразнай народнай інтанацыяй. А скулля з макам ты не хочаш? Бачыце вы, што яму трэба? І аркуш схаваў. Каб ад цябе твае дзеці так хлеб на старасці год хавалі, як ты ад мяне той аркуш. У мяне, можа, больш правоў тут сядзець, чым у цябе. А ён, бачыце, сядзіць ды пытаецца. Каб на цябе так верады сядалі, ды не пыталіся. Мне гэта апрыкла, і я сказаў ёй: «Ты што, у турму захацела? Ты чаго тут? Ці, можа, ты адсюль дзікаму паляванню знакі падаеш?» Ахмістрыня пакрыўдзілася. Твар яе сабраўся ў вялікія зморшчыкі. Грэх вам, пані. Я жанчына сумленная. Я за сваім прыйшла. Вось яно ў вашай руцэ. Тое, што мне належыць. Я глянуў на аркуш. Там была выпіска з пастановы камісіі па справе аднадворцаў. Я прабег вачыма тое па радках і ў канцы прачытаў. И хотя он и Закревский и до сей поры утверждает, что у него есть документы в подтверждение своих дворянских прав, а также того, что наследником Яновских по субституции является именно он, а не господин Гарабурда, дело сие за длительностью 20-летнего процесса и бездоказательностью следует предать забвению, а прав дворянства, как недоказанных, господина Закревского и Сидора лишить. Ну и что з гэтага, спытаў я? А тое, бацюхна мой, што я Закрэўская, вось што. А гэта мой бацька так судзіўся з вялікімі ды моцнымі. Не ведала я. Ды дзякуй добрым людзям, навучылі розуму. Сказалі, што павінны тут быць недзе дакументы. Узяў суддзя павятовы 10 чырвоненькіх, але ж і параду даў добрую. Давайте,
Давайте аркуш. Не дапаможа, сказаў я. Гэта ж не дакумент. Тут суд адмаўляе вашаму бацьку. Нават ягонае права на шляхецтва не вызначае. Я пра гэтую праверку дробнай шляхты добра ведаю. Каб ваш бацька меў дакументы на права субстытуцыі пасля Яноўскіх, іншая справа, але ён іх не падаў, значыцца, не меў. Твар ахмістрыні выразіў пакутлівае імкненне дадумацца да такіх складаных рэчаў. Пасля вусныя яе паехалі наперад, і яна спытала недаверліва. А можа, Яноўскія іх падкупілі? Кручкам гэтым толькі дай грошы, я ведаю. І адабралі ў майго бацькі дакументы, і тут схавалі. І 20 год судзіцца вы можаце, спытаў я. Яшчэ 20 год. Я, бацюхна, да таго часу, напэўна, пайду пану Богу порткі лугаваць. Ну, вось бачыце. І дакументаў няма. Усё ж перарылі. Усё, бацюхна, усё. Але ж свайго шкада. Да гэта ж толькі няпэўныя звесткі. Але ж свае грошыкі чырвоненькія, сіненькія. І гэта вельмі нядобра капацца ўначы ў чужых паперах. Бацюхна, свае ж грошыкі. Іх вам не адсудзяць, нават калі б дакументы былі, бо маярат Яноўскіх на працягу 3 стагоддзяў, ці нават больш. Дык сваё ж, бацюхна. Я б іх даражэнькіх зараз у шкарпэтку грошы б ела, на грашах бы спала. Дакументаў няма, губляў я цярпенне. Законная наследніца ёсць. І тут здарылася жахлівае і агіднае. Жанчына выцягнула галаву, шыя яе зрабілася доўгай-доўгай, і, наблізіўшы да мяне твар, свісцячым шэптам яна сказала: Дык можа, яна хутка памерла б. Твар яе аж прасвятлеў ад такога спадзявання. Памерла б, і ўсё. Яна ж слабая, спіць дрэнна, крыві ў жылах амаль няма, кашляе. Што ёй варта, споўніцца праклён? Нашто, каб палац пану Гарабурдзі, калі тут магла б жыць я? Ёй што, адмучыцца і садухі, а я б... Баюся, што я змяніўся ў твары, стаў страшны, бо яна адразу ўцягнула галаву ў плечы. На падлу ляціш, варона? Спытаў я. А тут не падла. Тут жывы чалавек. Тут такі чалавек, падэшвы якога ты не варта, які большае права мае жыць на зямлі, чым ты, ступа дурная. Бацюхна! Маўчы, ведзьма, маўчы. І ты яе ў магілу звесці хочаш. Усе вы тут такія, аспіды драпежныя. Усе вы за грошы забіць чалавека гатовыя. Усе вы павукі. Усе вы, маці роднай, за сінюю паперку не пашкадуеце. А ты ведаеш, што такое жыццё? Што так лёгка пра смерць другога чалавека кажаш? Не перад табой бы перлы сыпаць, але ты выслухай. Ты ж жадаеш, каб яна сонца жывое, радасць добрых людзей, доўгія гады, якія не чакаюць, на рабакоў падземных змяніла. Каб табе на грашах спаць, з-за якіх сюды дзікае паляванне прыходзіць. Можа, ты і блакітную жанчыну сюды пускаеш? Чаму учора акно ў калідоры адчыняла? Татачка ты мой, я ж яго не адчыняла, а холадна ж было. Я яшчэ здзівілася, чаму адчынена. На твары гэтай поскудзі было столькі боязі, што я мог бы змокнуць, але не мог. Я згубіў усякую разважлівасць. Смерці ёй зычыш. Сабакі зласлівыя, крумкачы. Прэч адсюль, вон. Яна высакародная, ваша гаспадыня, яна можа і не прагоніць вас, але я абяцаю вам, калі вы не пойдзеце з палаца, які засмуродзілі сваім дыханнем, вы сядзеце ў турму маімі клопатамі.
Яна пайшла да сходаў, горка плачучы. Я ішоў за ёй. Мы выбраліся ў пакой, і тут я здзіўлена спыніўся. Яноўская стаяла перад намі у белай сукні і са свечкай у руках. Твар яе быў засмучаны, і яна грэбліва паглядзела на ахмістрыню. Пан Беларэцкі, я выпадкова чула вашу размову. Чула з самага пачатку. Я ішла амаль за вамі. Я нарэшце ведаю глыбіню сумлення і подласці. А ты заставайся тут. Я дарую табе з цяжкасцю, але даруйце і вы, пан Беларэцкі. Дурным людзям часам трэба дараваць. Бо куды яна пойдзе адсюль? Яе нідзе не возьмуць, старую, дурную бабу. Адна сляза скацілася з яе павек. Яна павярнулася і пайшла. За ёю крочыў я. Яноўская спынілася ў канцы калідора і ціха сказала мне: Людзі ламаюцца з-за гэтых папер. Каб не забарона продкаў, з якой радасцю я аддала б камусьці гэты гнілы цёмны дом. Ён мне адна пакута, як і сваё імя. Хоць бы памерці хутчэй. Тады я пакінула б яго гэтай бабе з каменным сэрцам і дурною галавою. Няхай радавалася б, калі яна здатная так поўзаць на жываце з-за гэтай дрэнні. Мы моўчкі спусціліся ў ніжнюю залу і падышлі да каміна. Стоячы глядзелі ў агонь, чырвоныя адбіткі якога клаліся на твар Яноўскай. Яна змянілася за апошнія дні. Магчыма, пасталела, магчыма, проста пачала ператварацца ў жанчыну. Напэўна, нічыё вока, акрамя майго, не заўважыла гэтых змен. Толькі я адзін бачыў, што ў бледным парастку, які рос у сутарэнні, зацеплілася пакуль што непрыкметна жыццё. Погляд стаў больш асэнсаваным і цікаўным да жыцця, хоць застарэлы жах па-ранейшаму ляжаў маскай на твары. Трошкі больш ажыўленым стала аблічча. Бледны парастак чамусьці пачынаў ажываць. Добра так стаяць, Надзея Романовна, задумліва сказаў я. Агонь гарыць. Агонь. Добра, калі ён ёсць, калі ён гарыць. Добра, калі людзі не хлусяць. Дзікі, нялюдскай сілы крык прагучаў аднекуль знадворку. Здавалася, што гэта крычыць і рыдае не чалавек, а дэман. І адразу пачуўся упэўнены, уладарны пошчак конскіх капытоў ля сходаў. А голас рыдаў і крычаў так па-нялюдску, як быццам не з чалавечых грудзей выходзіў. «Раман у 20-м калене, выходзь! Помста! Апошняя помста! Авой! Авой!» І яшчэ нешта, чаму не было назвы. Я мог бы зараз выскачыць на сходы і страляць у гэтую дзікую поскудь і пакласці на месцы хоць каго-небудзь. Але на руках у мяне ляжала яна, і я адчуваў праз сукню, як калацілася яе спуджанае сэрцайка, як яно паступова замірала, білася ўсё радзей і радзей. Спуджаны да немагчымасці за яе жыццё, я пачаў няўпэўненымі рухамі гладзіць яе валасы. Яна павольна, вельмі павольна прыходзіла да прытомнасці, і веі яе ледзь прыкметна ўздрыгвалі, калі я дакранаўся рукою да яе галавы. Так затурканае шчанё прымае ласкі чалавека,
які ўпершыню вырашыў пагладзіць яго. Бровы яго ўздрыгваюць, чакаючы кожны раз удару, калі заносіцца рука. А грукат быў далей, і ўся сутнасць мая пакутліва ўстала да таго, каб разам з ёю выскачыць на сходы, страляць у гэтых нетапыроў і разам з ёю упасці на прыступкі і памерці, адчуваючы яе поруч з сабою тут усю для сябе. Всё адно нельга так жыць. А голас рыдаў здалёку: «Раман, Раман, выходзь, коням пад ногі душу тваю, гэта яшчэ не зараз, потым, заўтра, пасля, але мы прыйдзем, прыйдзем». І цішыня. Яна ляжала ў маіх абдоймах, як быццам ціхая музыка пачала найграваць недзе, можа, ў маёй душы. Ціхая-ціхая, далёкая-далёкая, пяшчотная. Пра сонца, малінавыя ад канюшыны лугі пад дымнай бліскучай расою, пра залівісты спеў гівала ў шатах вялікіх ліп. Яе твар быў такі спакойны, як у спячага дзіцяці. Вось прарваўся ўздых, раскрыліся вочы, здзіўлена паглядзелі вакол, пасуравелі. Прабачце, я пайду. І яна накіравалася да сходаў на другі паверх. Маленькая белая постаць. Толькі тут я, яшчэ дрыжучы ад узбуджэння, зразумеў, якая мужная, якая нязломная была душа у гэтай да смерці запалоханай дзяўчыны, калі яна пасля такога выходзіла мяне сустракаць і двойчы адчыніла дзверы. Тады, калі я невядомы прыехаў сюды, і тады, калі я бег да яе дзвярэй у трывозе, пад ляск капытоў дзікага палявання пад самымі вокнамі. Напэўна, яно і цёмныя асеннія ночы штурхнулі яе на гэта, як пачуццё даверу прымушае зацкаванага хартамі зайца прыціскацца да ног выпадковага чалавека. У дзяўчыны былі надта добрыя нервы, калі яна вытрымала тут 2 гады. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Аляксандр Гарцуеў. Толькі тут я, яшчэ дрыжучы ад узбуджэння, зразумеў, якая мужная, якая нязломная была душа у гэтай да смерці запалоханай дзяўчыны, калі яна пасля такога выходзіла мяне сустракаць і двойчы адчыніла дзверы. Тады, калі я невядомы прыехаў сюды, і тады, калі я бег да яе дзвярэй у трывозе, пад ляск капытоў дзікага палявання пад самымі вокнамі. Напэўна, яно і цёмныя асеннія ночы штурхнулі яе на гэта,
як пачуццё даверу прымушае зацкаванага хартамі зайца прыціскацца да ног выпадковага чалавека. У дзяўчыны былі надта добрыя нервы, калі яна вытрымала тут 2 гады. Я сеў ля каміна і пачаў глядзець у агонь. Так, небяспека была жахлівая. 3 чалавекі супраць усіх гэтых цёмных сіл, супраць невядомага. Хопіць пяшчоты. Яны прыязджаюць у парк ля Волатавай прорвы. Заўтра ж я зраблю там засаду. Рукі ў мяне дрыжалі. Нервы былі напятыя, як струны, і агульны стан не на сабаку. Можа, паехаць адсюль? Варухнулася ў душы спозненая думка, водгук той маёй ночы жаху, і памерла перад напорам безнадзейнасці, жалезнай рашучасці і жаданне біцца. Хопіць. Перамога або Волатава прорва. Всё адно. Пакінуць? Не, я не мог пакінуць гэты агідны халодны дом, бо тут жыло тое, што я пакахаў. Так, пакахаў. Я не саромеўся гэтага. Да гэтага часу ў мяне, як амаль ва ўсякага здаровага, маральна неразбэшчанага і пазбаўленага залішняй пачуццёвай цягі чалавека, былі да жанчын роўныя сяброўскія адносіны, часам нават не пазбаўленыя нейкай незразумелай агіды. Так яно і павінна быць, пакуль не прыходзіць сапраўднае. Яно прыйшло. Ісці? Я быў тут поруч, такі для яе магутны і вялікі, мае ўнутраныя хістанні яе не датычыліся. Яна спадзявалася на мяне. Яна ўпершыню, напэўна, спала спакойна. Гэты момант, калі я трымаў яе в абдоймах, вырашыў для мяне ўсё, што хавалася ў маім сэрцы, яшчэ з тых часоў, калі яна паўстала в абарону бедных там, ля верхняга каміна. З якой насалодай я ўзяў бы яе адсюль, павёз кудысьці далёка, цалаваў бы гэтыя заплаканыя вочы, маленькія рукі, ахінуў яе, як цёплым надзейным крылом, дараваў бы свету яго непрытульнасць. Але што я? Як не жорстка пра гэта падумаць, яна ніколі не будзе маёй. Я галяк. Яна таксама бедная, але яна з ліку старэйшых радоў, блакітная кроў, гордая слава бясконцых пакаленняў за плячыма. Гордая слава? Я ведаў яе зараз, гэтую гордую славу, якая скончылася адзічэннем, але мне ад гэтага не было лягчэй. Я плебей. Не, я буду маўчаць пра гэта. Ніхто ніколі не скажа, што я дзеля карысці ажаніўся з прадстаўніцай даўняга роду, за які, магчыма, паміраў недзе на поле вайны мой просты прашчур. І ніхто не скажа, што я ўзяў яе, скарыстаўшыся з яе бездапаможнасці. Адзінае, што мне дазволена, гэта легчы за яе ў дол, пакласці душу сваю і хоць гэтым трошкі аддзячыць за гэтае ззянне неймавернага шчасця, якое азарыла маю душу у гэты змрочны вечар ля вялікага непрытульнага каміна. Я дапамагу ёй выратавацца. І гэта ўсё. Я буду верны, назаўжды буду верны гэтай радасці, змешанай з болем, горкай прыгажосці яе вачэй і адплачу ёй добром за добрыя думкі пра мяне, а пасля канец. Я пайду назаўжды адсюль, і шляхі радзімы бясконцай істужкай лягуць перада мной,
і сонца паўстане ў вясёлкавых колах ад слёз, якія просяцца на веі. Наступнага дня я ішоў са Свяціловічам да невялікага ляснога вострава ля Яноўскай пушчы. Свяціловіч быў вельмі вясёлы, многа разважаў пра каханне наогул і пра сваё каханне ў прыватнасці. І такая чыстая, шчырая душа глядзела з вачэй гэтага хлопца, так наіўна, па-дзіцячы ён быў закаханы, што я ў думках даў сабе слова ніколі не перабіваць дарогі яго пачуццю, не перашкаджаць яму, а чысціць яму месца для дзяўчыны, якую кахаў сам. Мы, беларусы, рэдка ўмеем кахаць па-сапраўднаму, не ахвяруючы чымсьці, і я не быў выключэннем з правіла. Звычайна мы мучаем тую, якую кахаем, а самі мучымся яшчэ больш ад розных супярэчлівых думак, пытанняў, учынкаў, якія іншымі вельмі лёгка прыводзяцца да аднаго знаменальніка. Свяціловіч атрымаў з губерні ліст, у якім яму пісалі, між іншым, і пра Бермана. О, Берман! Берман, выяўляецца, добрая цаца. Род ягоны стары, але збяднелы і нейкі дзіўны. Вось тут мне пішуць, што ўсе яны мелі непераможную цягу да самоты і з'едлівасць. Бацька яго страціў маёмасць, была вялізная растрата, і выратаваўся ён толькі тым, што прайграў вялізную суму рэвізору. Маці жыла амаль увесь час пры завешаных вокнах, нават гуляць выходзіла толькі ўначы. Але самая дзіўная асоба — сам Берман. Ён выявіўся выключным знаўцам старажытнай драўлянай скульптуры і шкла. Некалькі год таму здарылася непрыемная гісторыя. Яго паслалі ў Мніхавічы ад гуртка аматараў старажытнасці, на чале якога стаяў граф Тышкевіч. Там, у Мніхавічах, зачынялі стары касцёл, а скульптуру з яго, па чутках, вельмі мастацкую, хацелі адкупіць у прыватны музей Тышкевіча, які ён перадаваў гораду. Берман паехаў, дастаў адтуль статую святога Хрыстафора і ліст, у якім пісаў, што скульптура ў касцёле не мае ніякай мастацкай вартасці. Яму паверылі, але праз некаторы час выпадкова даведаліся, што Берман купіў скульптуру за мізэрныя грошы, купіў у агульнай колькасці 107 фігур і прадаў усю іншаму прыватнаму калекцыянеру, назначыўшы вялікую суму. Адначасова не далічыліся значнай колькасці грошай у казне гуртка аматараў. Бермана ўзяліся шукаць, але ён знік разам з маці і малодшым братам, які выхоўваўся недзе ў прыватным пансіёне і толькі за год да таго прыехаў у горад. Між іншым, гэты брат вызначаўся яшчэ большай нелюдзімасцю. Увесь час ён сядзеў у дальніх пакоях, не выходзячы ні да каго, і толькі раз яго бачылі ў кампаніі Бермана ў клубе, дзе ён здаўся ўсім дрэнна выхаваным для пансіянера. Калі агледзеліся, то выявілася, што дом яны паспелі прадаць і знікнуць невядома куды. Пачалі даведвацца і даведаліся, што і наогул гэтыя Берманы зусім не Берманы. А хто? Невядома. Да, сказаў я, няшмат мы даведаліся. Цікавае тут толькі тое, што Берман злачынец, але ён абдурыў такога самага драпежніка. Не мне яго ганіць за гэта. Ён яшчэ атрымае па заслугах, але гэта пасля.
Значна больш цікавае тут другое. Па-першае, куды падзеліся яго маці і брат? Па-другое, хто ён сам, які ў яго сапраўдны твар? Тое, што ён з'явіўся тут, зразумела, яму трэба было схавацца. А вось хто ён, хто ягоныя сваякі, гэта трэба высветліць, і я гэтым абавязкова зацікаўлюся. А ў мяне, Свеціловіч, амаль ніякіх навін няма. Хіба што даведаўся, да і тое з вуснаў вар'яткі, што выбавіў Рамана ў тую фатальную ноч з хаты Гарабурда. А я нават не запомніў яго хпысы, калі ён быў на вечары ў Яноўскіх. Нічога, яшчэ даведаемся, сказаў Свеціловіч. Мы падышлі да ляска і заглыбіліся ў яго. Гэта быў адзін з ляскоў у наваколлі, у якім былі пераважна ліставыя пароды. І там, на невялікай галявіне, мы пабачылі Рыгора, які трымаў на каленях доўгую стрэльбу і спінаю прыхіліўся да таўшчэзнага стаўбура вываратня. Пабачыўшы нас, ён устаў, па-мядзведжы скасавурыўся і зручней узяўся за стрэльбу. Сцеражыцеся выходзіць на балоты, сцеражыцеся паркаў і асабліва яго паўднёвай і ўсходняй ускраін, прамармытаў ён замест прывітання. Чаму? Спытаў я, пазнаёміўшы яго са Свеціловічам. А вось чаму, буркнуў ён. Гэта не зданне. Яны занадта добра ведаюць патаемныя сцежкі праз Волатаву прорву. Вы здзіўляецеся, што яны мчаць без дарогі, а яны проста ведаюць усе сховішча акругі і ўсе сцежкі да іх. І яны карыстаюцца дужа старажытнымі падковамі, якія прыбіты навенькімі гакамі. Што праўда, то праўда. Іхнія коні ходзяць, як мядзведь, спачатку левымі, а пасля правымі нагамі, і крок у іх машысты, шырэйшы, чым у якога іншага каня ў наваколлі. І яны для зданей занадта слабыя. Здань праходзяць паўсюль, а гэтыя толькі праз паваленую агароджу ля прорвы. Што я даведаўся яшчэ? Іх было у мінулы раз не болей як 10 чалавек, бо толькі палова коней ідзе так, як ідзе конь, калі ў яго на спіне звычайная чалавечая вага. На астатніх, напэўна, штосьці лягчэйшае. Той, хто мчыць наперадзе, мае гарачы нораў, дзярэ каню рот цуглямі. Яшчэ адзін з іх нюхае табаку. Я знайшоў пыл зялёнай табакі ля месца, дзе яны спыніліся перад апошнім набегам і натапталі шмат слядоў. Месца гэта вялікі дуб непадалёк ад паваленай агароджы. Дзе можа быць месца іх збораў? Спытаў я. Гэта я ведаю зараз добра, спакойна адказаў Рыгор. Гэта недзе у Яноўскай пушчы. Я прасачыў сляды, вось паглядзіце. Ён пачаў крэсліць лазінкай на зямлі. Вось пушча. Тады, калі быў забіты Раман, сляды зніклі вось тут, амаль ля балота, якое акружае пушчу. Калі яны гналіся за табою, пасля вячэры ў Дубатоўка, сляды зніклі паўночней першага месца, а пасля той гісторыі ля Яноўскага палаца, калі яны наважыліся крычаць, яшчэ трохі паўночней. Бачыш, шляхі амаль сыходзяцца. Праўда, падхапіў я. А калі іх прадоўжыць, яны сыдуцца ў адным пункце, недзе на балоце. Я быў там, скупа, як аб самым звычайным буркнуў Рыгор. Балота лічыцца ў тым месцы гіблым, але я пабачыў, што на ім там-сям расце трава сівец. А там, дзе расце сівец, там заўжды зможа паставіць нагу конь паскудніка, калі паскудніку будзе для гэтага пільная патрэба.
Дзе гэта месца? Збялеў раптам Свяціловіч. Ля халоднай лагчыны, дзе ляжыць камень ведзьмакова ступа. Свяціловіч яшчэ больш збялеў. Нешта хвалявала яго, але ён авалодаў сабою. Яшчэ што, спытаў я? Яшчэ тое, панура мармытаў Рыгор, што ты памыляешся, Беларэцкі. Хоць выклікаў тады Рамана з хаты Гарабурда, але ён да дзікага палявання не мае дачынення. У тыя 2 ночы, калі яно з'яўлялася ў апошні раз, Гарабурда сядзеў у сваім берлагу, як хамяк у нары. Я ведаю, яго дом добра пільнавалі. Але ж ён зацікаўлены ў смерці або вар'яцтве Яноўскай. Яму гэта карысна. Ён прымусіў кульшаў запрасіць у той вечар Надзею Яноўскую да сябе. Ён паслаў да кульшаў і сваю дачку і затрымаў усіх да ночы. Рыгор задумаўся. Пасля мармытнуў. Можа і так. Ты разумны, ты ведаеш, але Гарабурды там не было, я адкажу галавою. Ён дрэнны яздок, ён баягуз. І ён увесь час сядзіць у палацы. Але ж ён можа і намовіць на тую агіду кагосьці іншага. Можа, гэта і так. Такі можа. І тут Свяціловіч яшчэ больш збялеў і ўтаропіўся кудысьці вачыма, як быццам абдумваў штосьці важлівае. Я не перашкаджаў яму, захоча, сам скажа. Думаў ён, аднак, нядоўга. Браты, я, здаецца, ведаю гэтага чалавека. Разумееце, вы наштурхнулі мяне на гэта. Першае, ля ведзьмаковай ступы. Я сёння бачыў там чалавека, вельмі знаёмага мне чалавека, на якога ніколі б не падумаў, і гэта мяне бянтэжыць. Ён быў вельмі стомлены, брудны, ён ішоў да багны, пабачыў мяне, накіраваўся да мяне. Што гэта тут робіце, пан Свяціловіч? Я адказаў жартам, шукаю вчарашняга дня, а ён заргатаў і пытае, хіба ўчарашні дзень, хай яго д'ябал прыходзіць у сённяшні? А я яму кажу, ва ўсіх нас учарашні дзень на шыі вісіць, а ён, але ж не прыходзіць, а я яму, а дзікае паляванне. З мінулага ж у сёння прыйшло. Той аж у твары змяніўся, хай яго ліха, не памінайце вы яго. І паехаў ля Дрыгвы на поўнач. Я накіраваўся да вас, пан Беларэцкі, а калі азірнуўся, то бачу, ён паехаў назад і ўжо у лажок спускаецца, спусціўся і знік. Хто гэта? — спытаў я. А Свяціловіч усё вагаўся. Пасля ўзняў свае светлыя вочы. Прабачце, Беларэцкі, прабач, Рыгор, але я не магу пакуль што сказаць, гэта занадта важліва. А я не пляткар, я не магу так проста узваліць такое абвінавачанне на плечы чалавека, які, можа, яшчэ і бязвінны. Вы ведаеце, за такое могуць забіць нават на адным падазрэнні. Магу толькі сказаць, што ён быў сярод гасцей у Яноўскіх. Я ўвечары яшчэ падумаю, прыпамятаю гісторыі пра вэкселі і заўтра скажу вам, а пакуль не магу больш нічога сказаць. Вырашылі, што Рыгор будзе сённяшняй ноччу сядзець у халоднай лагчыне, атуль недалёка да хаты, у якой жыў Свяціловіч, яго стары брат-слуга і кухарка. У выпадку патрэбы мы зможам яго там адшукаць. Я ўсё ж не веру, што падпільную іх там пры выхадзе. Свяціловіч іх спудзіў, сіпавата сказаў Рыгор. Яны знойдуць іншую дарогу з пушчы на раўніну. Але іншай дарогі ў парк не знойдуць. Я буду пільнаваць іх ля паваленай агароджы, вырашыў я. Аднаму небяспечна, апусціў вочы Рыгор. Але ты таксама будзеш адзін, сказаў я.
Я? Ну, няма дурных. Я смелы, але не так, каб адзін супраць 20. А я кажу вам, упарта сказаў я, што гаспадыня балотных ялін не вытрымае, калі і сёння з'явіцца пад мурамі дома дзікае паляванне. Я павінен не пусціць іх у парк сёння, калі яны толькі надумаюць прыйсці. Я не магу дапамагчы вам сёння, задумліва прагаварыў Свеціловіч. Тое, што я сёння павінен знайсці, больш важлівае. Магчыма, сёння дзікае паляванне наогул не з'явіцца. У яго на шляху паўстане перашкода. Добра, спыніў яго я даволі суха. Вам трэба было выказаць сваё меркаванне, а не загадваць нам загадкі. Я выйду сёння адзін. Яны не чакаюць, я спадзяюся на гэта. І да таго ж яны не ведаюць, што ў мяне ёсць зброя. Я двойчы сустракаўся з паляваннем і яшчэ з тым чалавекам, што страляў мне ў спіну і ніколі не ўжываў яе. Ну што ж, яны пабачаць, як павольна мы разблытваем гэта, як ляніва працуюць нашы мазгі. А гэта лёгка і лагічна разблытваецца толькі ў дрэнных раманах, буркнуў пакрыўджаны Свеціловіч. Да таго ж, мы не сышчыкі губернскай паліцыі і дзякаваць Богу. Рыгор пахмура калупаў лазінкаю зямлю. Хопіць, сказаў ён з уздыхам. Трэба дзейнічаць. Паскачуць яны ў мяне, дурні. І, прабачце, вы ўсё ж паны, і нам па дарозе толькі зараз, але калі мы адшукаем іх, мы, мужыкі, не толькі заб'ем гэтых мерзотнікаў, мы спалім іхняе гняздо, мы зробім жабракамі іхніх нашчадкаў, магчыма, і нашчадкам іхнім зробім гамон. Свеціловіч засмяяўся. Мы з Беларэцкім вялікія паны. Як кажуць, пан, лазовы жупан, балоневыя лапці. А калі праўду казаць, трэба ўсіх такіх рэзаць разам з панятамі, бо з панят таксама паны некалі вырастаюць. Калі гэта толькі не сонная мара, дадаў Рыгор, гэтае дзікае паляванне. Ну, не было ніколі. Ніколі не было чалавека, які схаваў бы ад мяне лепшага паляўнічага сляды. Здані і ёсць. Мы развіталіся з ім. Я таксама часткова быў згодзін з апошнімі словамі Рыгора. Нешта нечалавечае было ў гэтым паляванні. Гэты нялюдскі крык такі не мог вылятаць з чалавечых грудзей. Пошчак капыт, які гучаў толькі часам, дрыганты, парода, якая знікла, а калі нават і не знікла, дык хто ў гэтым закутку быў такі багаты, каб купіць іх? І пасля як растлумачыць крокі ў калідоры? Яны ж неяк павінны быць звязаны з дзікім паляваннем караля Стаха. Хто такая гэта блакітная жанчына, якая мараю знікла ўночы, калі яе двайнік, зусім не схожы двайнік, мірна спаў у пакоі? І каму належаў той жахлівы твар, які глядзеў на мяне праз акно? Чэрап мой трашчаў. Не, штосьці нялюдскае, злачыннае, страшнае было тут, нейкая сумесь чартаўшчыны з рэальным. Я зірнуў на Свеціловіча, які крочыў поруч са мною, вясёлы і гарэзлівы, як быццам гэтыя пытанні для яго не існавалі. Ранак і на самой справе быў цудоўны, шэранькі дзень, але за хмарамі ўгадвалася блізкае сонца, і кожны жоўты лісцік на дрэвах млеў, здаецца, нават пацягваўся ад насалоды пад цёплай, не па-асенняму
расяніцай. І нават нейкія птушкі пяшчотна і задумліва спявалі ў хмызах. Праз галявіну далёка пад намі бачна было роўнае займішча, далей бязмежны абшар карычневых балот, верасовыя пусткі, балотныя яліны далёка за імі. І ўсё гэта мела нейкую сумную, не кожнаму зразумелую прыгажосць, якая кожнага сына гэтых панурых мясцін балюча і соладка кранае за сэрца. Бачце, асінка выбегла на поле. Чырвоная засаромілася бедная дзяўчынка, расчуленым голасам вымавіў Свіцеловіч. Ён стаяў над урвішчам, аж падаўшыся наперад. Аскетычны рот стаў мяккім, блукаючая няпэўная усмешка была на ім. Вочы глядзелі ўдалечынь, і ўвесь ён здаваўся нейкім лёгкім, імпэтным, імкнучыся ў гэты бедны, дарагі абшар. Вось так і на крыш ідуць такія, зноў падумаў я. Прыгожую галаву пад мярзотную брудную сякеру. І сапраўды, нейкая прага жыцця, імкненне да самаахвяравання было ў гэтым прыгожым твары, у тонкіх, продкі паэты сказалі б, лілейных руках, у стройнай прыгожай шыі, цвёрдых карых вачах з доўгімі вейкамі, але з металічным бляскам у глыбіні. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуеў. Я таксама часткова быў згоден з апошнімі словамі Рыгора. Нешта нечалавечае было ў гэтым паляванні. Гэты нялюдскі крык, такі не мог вылятаць з чалавечых грудзей, пошчак капыт, які гучаў толькі часам, дрыганты, парода, якая знікла, а калі нават і не знікла, дык хто ў гэтым закутку быў такі багаты, каб купіць іх? І пасля як растлумачыць крокі ў калідоры? Яны ж неяк павінны быць звязаны з дзікім паляваннем караля Стаха. Хто такая гэта блакітная жанчына, якая мараю знікла ўночы, калі яе двайнік, зусім не схожы двайнік, мірна спаў у пакоі? І каму належаў той жахлівы твар, які глядзеў на мяне праз акно? Чэрап мой трашчаў. Не, штосьці нялюдскае, злачыннае, страшнае было тут, нейкая сумесь чартаўшчыны з рэальным. Я зірнуў на Свіцеловіча, які крочыў поруч са мною, вясёлы і гарэзлівы, як быццам гэтыя пытанні для яго не існавалі. Ранак і на самой справе быў цудоўны, шэранькі дзень, але за хмарамі ўгадвалася блізкае сонца, і кожны жоўты лісцік на дрэвах млеў, здаецца, нават пацягваўся ад насалоды пад цёплай, не па-асенняму расяніцай. І нават нейкія птушкі пяшчотна і задумліва спявалі ў хмызах. Праз галявіну далёка пад намі бачна было роўнае займішча, далей бязмежны абшар карычневых балот, верасовыя пусткі,
балотныя яліны далёка за імі. І ўсё гэта мела нейкую сумную, не кожнаму зразумелую прыгажосць, якая кожнага сына гэтых панурых мясцін балюча і соладка кранае за сэрца. Бачце, асінка выбегла на поле. Чырвоная, засаромілася бедная дзяўчынка, расчуленым голасам вымавіў Свіцеловіч. Ён стаяў над урвішчам, аж падаўшыся наперад. Аскетычны рот стаў мяккім, блукаючая няпэўная усмешка была на ім. Вочы глядзелі ўдалечынь, і ўвесь ён здаваўся нейкім лёгкім, імпэтным, імкнучыся ў гэты бедны, дарагі абшар. Вось так і на крыш ідуць такія, зноў падумаў я. Прыгожую галаву пад мярзотную брудную сякеру. І сапраўды, нейкая прага жыцця, імкненне да самаахвяравання было ў гэтым прыгожым твары, у тонкіх, продкі паэты сказалі б, лілейных руках, у стройнай прыгожай шыі, цвёрдых карых вачах з доўгімі вейкамі, але з металічным бляскам у глыбіні. «Ах, зямля моя!» — вздыхнуў ён. «Дарагая моя адзіная, як же ты дрэнна ставішся да тых асінак, якія пасярод усіх выбягаюць на поле, на святло. Першай засыпле іх снегам зіма, зламае ветер. Не спяшайся, дурненькая, куды там? Яна не можа». Я паклаў руку яму на плячо, але хутка зняў яе. Я адчуў, што ён зусім не я, што гэта зараз чалавек, які ляціць, якога няма тут, які нават не саромеецца высокіх слоў, якіх мужчыны звычайна унікаюць. Памятайце, беларэцкі, вашу прадмову да беларускіх песень, балад і легенд. Я памятаю. Горка стала беларускаму майму сэрцу, калі пабачыў я такую занядбанасць нашых лепшых, залатых нашых слоў і спраў. Цудоўныя словы, за іх толькі даруюць вам усе грахі. А што ж казаць, калі не толькі беларускае маё, калі чалавечае маё сэрца баліць ад занядбанасці нашай і агульнай, ад болю, ад бяссільных слёз няшчасных матак. Нельга так жыць, дарагі беларэцкі, чалавек добры, а з яго робяць жывёлу. Ніхто не хоча даць яму магчымасць быць чалавекам. Відаць, нельга проста крыкнуць: «Абдыміцеся, людзі!» І вось ідуць людзі, на дыбу ідуць. Не дзеля славы, а дзеля таго, каб забіць пакуты сумлення, як часам ідзе чалавек, не ведаючы дарогі, ў пушчу ратаваць сябра, бо сорамна стаяць. Ідуць, блытаюць, гінуць, ведаюць толькі, што не такім павінен быць чалавек, што нельга яму абяцаць райскую канюшыну, што шчасце яму патрэбна пад гэтымі вось дымнымі столямі. І мужнасць іхняя большая, чым у Хрыста. Яны ведаюць, што не ўваскрэснуць пасля распяцця. Толькі крукі над імі будуць лётаць ды плакаць жанчыны. І галоўнае, святыя іхнія маці. Ён здаўся мне ў гэтую хвіліну такім прыўкрасным, такім нялюдскім чалавекам, што я з жахам праз завесу будучага прадачуў яго смерць. Такія не жывуць. Дзе гэта будзе? На прэнгу ў катоўні, на шыбеніцы перад народам, у безнадзейнай бойцы інсургентаў з войскам, за пісьмовым сталом, за якім яны спяшаюцца запісаць апошнія палаючыя думкі, дыхаючы кавалкам лёгкіх, у калідоры турмаў, калі ім страляюць у патыліцу, не насмельваючыся зірнуць у вочы. Вочы яго блішчалі.
Каліноўскі ішоў на шыбеніцу. Пяроўскую жанчыну, на якую глянуць было толькі памірай, на эшафот, гэткую прыгажосць, бруднай шворкай за шыю. Ведаеш, Яноўская на яе трохі падобная. Таму і яе абагаўляю, хоць гэта не тое. А яна шляхцянка была. Значыцца, ёсць выхад і для некаторых з нашых. Толькі па гэтай дарозе, калі не хочаш згнісці жыўцом. Душылі. Думаеш, усіх перадушылі? Расце сіла. З імі хоць рабром на круку вісець, абы не мчала над зямлёй дзікае паляванне караля Стаха, жах мінулага, апакаліпсіс ягоны, смерць. Вось скончу я толькі гэта і паеду. Скончу хутка. Думка ў мяне з'явілася. А там... не магу я тут. Ведаеш, якія ў мяне ёсць сябры? Што мы павінны распачаць? Калаціцца будуць тыя тлустыя. Не перадушылі. Моцным пажарам пахне. І гады наперадзе. Колькі пакуты, колькі шчасця. Якая залатая чароўная далячынь, якая будучыня чакае. Слёзы пырснулі з вачэй гэтага чалавека. Я не вытрымаў, кінуўся яму на шыю. Не памятаю, як мы развіталіся. Памятаю толькі, як стройная юнацкая яго постаць вымалявалася на верхавіне кургана. Ён павярнуўся да мяне на хвіліну, махнуў капелюхам, крыкнуў: «Гады наперадзе! Далячынь! Сонца!» І знік. Я пайшоў адзін дадому. Я верыў, зараз мне ўсё па плячы. Што змрок балотных ялін, калі наперадзе сонца, далячынь і вера? Я верыў, што ўсё зраблю, што жывы народ, калі ў ім з'яўляюцца часам такія людзі. Дзень быў яшчэ наперадзе, такі вялікі, ззяючы, магутны. Вочы мае глядзелі насустрач яму і сонцу, якое пакуль што хавалася сярод хмар. Можна было меркаваць, што сонца зрабіла адно абяртанне. Я ўжываю слова меркаваць толькі таму, што сонца не паказвалася за хмар, калі я апоўдні з'явіўся ў павет. Гэта быў плоскі, як праснак гарадок, горшы за самае дрэннае мястэчка, і аддзялялі яго ад яноўскага наваколля толькі вёрст 18-20 чэзлых лясоў. Конь мой цмокаў капытамі па брудных вуліцах, вакол былі замест хат нейкія куратнікі, і адзіным, што адрознівала гэта ад вёскі, былі паласатыя будкі, ля якіх стаялі вусатыя цэрберы ў латаных мундзірах, ды яшчэ 2-3 каменныя крамы на высокіх арках. Худыя яўрэйскія козы іранічнымі вачыма глядзелі на мяне з гнілых стрэх. Затое трохі далей узвышаліся магутныя замшэлыя муры даўняй уніяцкай царквы з 2 вялізнымі стральчатымі вежамі над 4-кутнікам змрочнай каменнай плябаніі. І над усім гэтым вісела такая самая, як і паўсюль, брыдота запусцення. На дахах, паміж рабрыстых лад, раслі даволі вялікія бярозкі. На галоўнай плошчы бруд быў па калена. Перад абшарпаным шэрым будынкам павятовага суда амаль на ганку ляжала штук 6 свіней, якія дрыжалі ад холаду і часам рабілі дарэмныя спробы падлезці пад сябровак, каб сагрэцца. Гэта кожны раз суправаджалася
эксцэсамі ў выглядзе пакрыўджанага рохкання. Я прывязаў каня да канавязі і падняўся па рыпучых прыступках у калідор, дзе кісла пахла папяровым пылам, чарнілам і мышамі. Дзверы ў канцылярыю, абабітыя пашарпанай цыратай, ледзь адарваў, так яны набраклі. Увайшоў і спачатку нічога не разгледзеў. Такое скупое, у тутынёвым дыме святло прабівалася праз вузкія маленькія вокны. Лысы, скурчаны чалавечак, у якога ззаду з прарэхі выбіваўся хвосцік кашулі, узвёў на мяне вочы і лыпнуў імі. Тут я вельмі здзівіўся. Верхняе павека засталося нерухомым, а ніжняе закрыла ўсё вока, як у жабы. Я назваў сябе. «Вы з'явіліся?» — здзівіўся чалавек-жаба. «А мы?» «А вы думалі, — працягваў я, — што я не з'яўлюся ў суд, ад'еду адсюль уцяку. Вядзіце мяне да вашага суддзі». Пратакаліст вылез з-за канторкі і патопаў перада мною ўглыб гэтага дымнага пекла. У наступным пакоі за вялікім сталом сядзелі 3 чалавекі ў сурдутах, зашмальцаваных да таго, што нагадвалі стары мультан. Твары павярнуліся да мяне, і я заўважыў у вачах аднолькавы выраз хцівасці, здзіўлення перад тым, што я ўсё ж з'явіўся, і нахабства. Гэта былі суддзя, пракурор і адвакат, адзін з тых аблакатаў, што абдзіралі кліентаў як ліпку, а пасля здраджвалі. Галодны, хцівы і прадажны судовы кручок з галавою, падобнай на агурок. І наогул гэта былі не бацькі і не дзеці судовай рэформы, а хутчэй пад'ячыя да пятроўскіх часоў. «Пан Беларэцкі», — мятым голасам прагаварыў суддзя, — «мы ожидали вас. Очень приемно. Мы поважаем людей со столичным бляском». І ён, не запрашаючы мяне сесці, утаропіўся ў нейкую паперку. «Вы, наверное, ведаете, что зрабілі что-то подобное до криминалу, когда побили пристава за какой-то невинный жарт. Это действие уголовно наказуемое, ибо к аккурат суперечить нормам нашего новоколля, а также изводам законов империи Российской». І ён паглядзеў на мяне праз акуляры з вельмі ганарлівым выглядам. Ён быў цалкам задаволены, гэты нашчадак шамякі, задаволеным тым, што чыніць суд і расправу ў павеце. Я зразумеў, што калі я не наступлю яму на мазоль, я загінуў. Таму я прысунуў да сябе крэсла і сеў на яго верхам. Мне здаецца, што у яноўскім наваколлі трохі забыліся на далікатнасць, таму я сяду сам. Прокурор, ветлівы малады чалавек з сінякамі пад вачыма, як быццам ад ганебнай хваробы, суха сказаў: «Пра далікатнасць пану трэба моўчаць. Вы з'явіліся сюды і адразу парушылі спокой мірных абывателяў. Скандалы, збуйства, спроба звязаць дуэлю са смяротным канцом на бале ў шаноўнай пані Яновскай. І да таго ж палічылі за годнае набіць паліцэйскага чына пры выкананні службовых абавёнскаў. Чужак, а лезеце ў наша жыццё». Холоднае шаленства зварушылася ў мяне недзе пад сэрцам. Брудныя жарты ў хаце, у гаспадара якой ясі, трэба караць не бізуном па твары, а сумленнай кулею. Ён абражае гонар людзей, якія бездапаможныя перад ім не могуць адказаць. Суд павінен займацца менавіта такімі справамі, змагацца за справядлівасць. Вы кажаце пра мірных абывацеляў? Чаму ж вы не звяртаеце ўвагі на тое, што гэтых мірных абывацеляў
забіваюць невядомыя злачынцы. Вашу акругу тэрарызуюць, а вы сидзіцё тут са сваімі уваходзячымі і сыходзячымі. Ганьба! Размова про забойство государственного преступника, а однако обывателя и шляхтица Светиловича будет вестися не с вами, зарыпел судья. Российский суд не отказывает никому в обороне, даже преступникам. Однако дело иде не про тое. Вы ведаете, что за оскорбление пристава мы можем вас присудить до 2 недель увязнення или штрафу, и, как казали продки, баніцыі за пределы Яноўскага наваколля. Ён быў цалкам пэўны сябе. Я раззлаваўся. Вы можете зрабіць гэта сілаю, але я знайду на вас управу ў губерні. Вы пакрываеце забойцаў. Ваш прыстаў ганьбіў законы імперыі, казаў, што забойствам шляхціца Светиловича вы не намераны займацца. Твар суддзі пакрыўся апаплексічнай малінавай чырванню. Ён выцягнуў шею, як гусак, і просипел: «А свидетели этого разговора, шановны пане Белорецкий, у вас есть? Сведки, сведочки, где яны?» Адвакат, як дастойны прадстаўнік прыміраючага начала ў расійскім судзе, чароўна пасміхаўся. Натуральна, пану Беларэцкаму нету сведкі, і наогул гэта есть глупства. Прыстаў не змог такое сказаць. Пан Беларэцкі сабе гэта проста ўявіць, апанента слова ён не схапіць. Ён кінуў у рот Монпасье, якое дастаў з бамбаньеркі, пачамкаў губамі і ціха дабавіў: «Нам, дваранам, становішча ад пан Беларэцкі есть асабліва зразумелай. Мы не хочам вам непрыемна рабіць. Няхай вас ціха і мірна адсюль з'ехаць. Тады ўсё тут, як сказаць, абразуецца, і мы справу замінаць будзем. Нон гуд?» Уласна кажучы, для мяне гэта было самым разумным выхадам. Але тут мне да памяці прыйшла Яноўская. Што будзе з ёю? Для яе гэта можа скончыцца смерцю або вар'яцтвам. Я паеду, а яе дурненькую толькі лянотны не пакрыўдзіць. Я зноў сеў у крэсла, сціснуў сківіцы і схаваў пальцы рук паміж каленямі, каб яны не выдалі майго хвалявання. «Я не поеду», — сказаў я. «Перш за ўсё спаймайце злачынцаў, якія прыкрываюцца імем зданяў, а пасля я знікну адсюль назаўжды». Суддя ўздыхнуў. «Мне кажется, что вам прывядзецца пайсці адсюль хутчэй, чым спаймаць гэтых міфічных, сказал адвокат. Вот-вот, міфічных преступников. И придется пойти отсюда не по собственной охоте. Уся кроў кінулася мне ў твар. Я адчуў, што загінуў, што яны зробяць са мною тое, што ім захочацца, але біў ва-банк, ставіў на апошнюю карту, бо змагаўся за шчасце той, што была мне даражэй за ўсё. Неверагодным намаганнем я прымусіў мае пальцы не дрыжаць, калі выцягнуў з партманета вялікі аркуш паперы і тыцнуў ім пад нос. Але голас мой перасякаўся ад ярасці. «Вы, здаецца, забылі, што я з Акадэміі навук, што я член імператарскага геаграфічнага таварыства. Вы бачыце гэта? І я абяцаю вам, што як толькі я вызвалюся, я паскарджуся государу і не пакіну ад вашай смярдзючай нары каменя на камені. Я думаю, што государ не пашкадуе 3 нягоднікаў, якія хочуць выдаліць мяне адсюль, каб уладжваць свае цёмныя справы». У першы і апошні раз я назваў сябрам чалавека, якога саромеўся назваць нават суайчыннікам. Я ж заўжды імкнуўся забыць той факт, што продкі Раманавых паходзяць з Беларусі.
А гэтыя ёлупы і не ведалі, што кожны другі член геаграфічнага таварыства дорага даў бы, толькі б яно не звалася імператарскім. Але я ўжо амаль крычаў: «Ён заступіцца!» Думаецца мне, што яны трохі завагаліся. Суддзя зноў выцягнуў шыю і ўсё ж шапнуў: «А ці будет приятно государу, что член такого поважанного общества с государственными преступниками, а? Многие поважанные дедичи пожалуются на гэта таму самому государу». Яны абклалі мяне, як харты. Я сеў, паклаў нагу на нагу, склаў рукі на грудях і сказаў спакойна, я быў надта спакойны, такі спакойны, хоць тапіся: «А вы не ведаеце тутэйшых сялян? Яны, так бы мовіць, пакуль што шчырыя монархісты, і я абяцаю вам, калі вы толькі выганіце мяне адсюль, я пайду да іх». Яны аж пазелянелі. Зрэшты, я думаю, што да гэтага справа не дойдзе. Вось ліст d'асобы самога губернатара, дзе ён прапануе мясцовым уладам падтрымліваць мяне. А вы ведаеце, што бывае за непаслушэнства такім загадам? Пярун над вухам не так бы уразіў гэтую публіку, як звычайны аркуш паперы са знаёмым подпісам. А я, вельмі нагадваючы генерала на падаўленні бунту, павольна цадзіў, адчуваючы, што мая справа паляпшаецца. Вы што, паляцець з пасады пажадалі? Я зраблю гэта. А за патуранне дзікім учынкам нейкіх вылюдкаў вы таксама адкажаце. Вочы ў суддзі забегалі. Ну што ж, вырашыў я, хоць які сказ, адзін адказ. Я паказаў астатнім на дзверы. Яны похапкам выйшлі з пакоя. Я добра бачыў у вачах суддзі боязь, як у зацкаванага тхара, бачыў яшчэ нешта прыхаванае, злоснае. Я падсвядома быў упэўнены зараз, што ён звязаны з таямніцай дзікага палявання, што выратавацца ён можа толькі ў тым выпадку, калі я загіну, што зараз паляванне пачне паляваць на мяне, бо гэта пытанне іхняга жыцця, і я, магчыма, яшчэ сёння атрымаю кулю ў спіну. Але шалёная злосць, ярасць, нянавісць сціскалі мне глотку. Я зразумеў, чаму нашых продкаў звалі шалёнымі і казалі, што яны б'юцца нават мёртвымі. Я зрабіў крок, схапіў чалавека за шкірку, выцягнуў за стала і падняў у паветра патрос. «Хто?» — раўнуў я і сам адчуў, як збялелі мае вочы. Ён надзіва правільна зразумеў маё пытанне. «А ой, не ведаю, пане, ой, што мне рабіць? Яны заб'юць мяне, заб'юць». Я шпурнуў яго на падлогу і схіліўся над ім. «Хто?» «Пане, ручкі-ножкі пацалую не трэба». «Хто?» «Я не ведаю. Ён даслаў мне ліст, і пры ім 300 рублёў з патрабаваннем выдаліць вас, бо вы перашкаджаеце. Там быў толькі адзін сказ, і там гаварылася, што ён мае цікавасць да пані Яноўскай, што яму карысна яе смерць або замужства з ім. Яшчэ там было напісана, што ён малады і моцны і здолее ў выпадку чаго заткнуць маю глотку». Схожасць суддзі з тхаром дапоўнілася раптам яшчэ і смуродам. Я паглядзеў на заліты слязьмі твар гэтай жывёлы і хоць падазраваў, што ён ведае трохі больш, чым кажа, з гідлівасцю адштурхнуў яго. Не мог я пэцкаць рукі аб гэтага не мог. Іначай згубіў бы павагу да сябе назаўжды. «Вы яшчэ адкажаце за гэта», — кінуў я ад дзвярэй. І такой агідзе падпадаюць падчас суда людзі. Ох, бедныя мужыкі.
Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўца артыст Александр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Александр Гарцуеў. Гэта былі суддзя, пракурор і адвакат, адзін з тых аблакатаў, што абдзіралі кліентаў як ліпку, а пасля здраджвалі. Галодны, хцівы і прадажны судовы кручок з галавою, падобнай на агурок. І наогул гэта былі не бацькі і не дзеці судовай рэформы, а хутчэй пад'ячыя да пятроўскіх часоў. «Пан Беларэцкі», — мятым голасам прагаварыў суддзя, — «мы ожидали вас. Очень приемно. Мы поважаем людей со столичным бляском». І ён, не запрашаючы мяне сесці, утаропіўся ў нейкую паперку. «Вы, наверное, ведаете, что зрабілі что-то подобное до криминалу, когда побили пристава за какой-то невинный жарт. Это действие уголовно наказуемое, ибо аккурат суперечить норовам нашего новоколля, а также изводам законов империи Российской». І ён паглядзеў на мяне праз акуляры з вельмі ганарлівым выглядам. Ён быў цалкам задаволены, гэты нашчадак шамякі, задаволеным тым, што чыніць суд і расправу ў павеце. Я зразумеў, што калі я не наступлю яму на мазоль, я загінуў. Таму я прысунуў да сябе крэсла і сеў на яго верхам. Мне здаецца, што у яноўскім наваколлі трохі забыліся на далікатнасць, таму я сяду сам. Прокурор, ветлівы малады чалавек з сінякамі пад вачыма, як быццам ад ганебнай хваробы, суха сказаў: «Пра далікатнасць пану трэба моўчаць. Вы з'явіліся сюды і адразу парушылі спокой мірных абывателяў. Скандалы, збуйства, спроба звязаць дуэлю са смяротным канцом на балі ў шаноўнай пані Яновскай. І да таго ж палічылі за годнае набіць паліцэйскага чына пры выкананні службовых абавёнскаў. Чужак, а лезеце ў наша жыцце». Холоднае шаленства зварушылася ў мяне недзе пад сэрцам. Брудныя жарты ў хаце, у гаспадара якой ясі, трэба караць не бізуном па твары, а сумленнай кулею. Ён абражае гонар людзей, якія бездапаможныя перад ім не могуць адказаць. Суд павінен займацца менавіта такімі справамі, змагацца за справядлівасць. Вы кажаце пра мірных абывацеляў? Чаму ж вы не звяртаеце ўвагі на тое, што гэтых мірных абывацеляў забіваюць невядомыя злачынцы? Вашу акругу тэрарызуюць, а вы сидзіцё тут са сваімі уваходзячымі і сыходзячымі. Ганьба! Размова про забойство государственного преступника, а однако обывателя и шляхтица Светиловича будет вестися не с вами, зарыпел судья. Российский суд не отказывает никому в обороне, даже преступникам. Однако дело иде не про тое. Вы ведаете, что за оскорбление пристава мы можем вас присудить до 2 недель увязнения или штрафу, и, как казали продки, баниции за пределы Яноўскага наваколля.
Ён быў цалкам пэўны сябе. Я раззлаваўся. Вы можете зрабіць гэта сілаю, але я знайду на вас управу ў губерні. Вы пакрываеце забойцаў. Ваш прыстаў ганьбіў законы імперыі, казаў, што забойствам шляхціца Свяціловіча вы не намераны займацца. Твар суддзі пакрыўся апаплексічнай малінавай чырванню. Ён выцягнуў шыю, як гусак, і прасіпеў: «А свидетели этого разговора, шановный пане Белорецкий, у вас есть? Сведки, сведочки, где яны?» Адвакат, як дастойны прадстаўнік прыміраючага начала ў расійскім судзе, чароўна пасміхаўся. Натуральна, пану Беларэцкаму нету сведкі, і наогул гэта есть глупства. Прыстаў не змог такое сказаць. Пан Беларэцкі сабе гэта проста ўявіць. Апанента словы ён не схапіць. Ён кінуў у рот манпасье, якое дастаў з бамбаньеркі, пачамкаў губамі і ціха дабавіў: «Нам, дваранам, становішча ад пан Беларэцкі есть асабліва зразумелай. Мы не хочам вам непрыемна рабіць. Няхай вас ціха і мірна адсюль з'ехаць. Тады ўсё тут, як сказаць, абразуецца, і мы справу замінаць будзем. Non good?» Уласна кажучы, для мяне гэта было самым разумным выхадам. Але тут мне да памяці прыйшла Яноўская. Што будзе з ёю? Для яе гэта можа скончыцца смерцю або вар'яцтвам. Я паеду, а яе дурненькую толькі лянотны не пакрыўдзіць. Я зноў сеў у крэсла, сціснуў сківіцы і схаваў пальцы рук паміж каленямі, каб яны не выдалі майго хвалявання. «Я не паеду», — сказаў я. «Перш за ўсё спаймайце злачынцаў, якія прыкрываюцца імем зданяў, а пасля я знікну адсюль назаўжды». Суддзя ўздыхнуў. «Мне кажется, что вам прывядзецца пайсці адсюль хутчэй, чым спаймаць гэтых міфічных, отказал адвокат. Вот-вот, міфічных преступников. И придется пойти отсюда не по собственной охоте. Уся кроў кінулася мне ў твар. Я адчуў, што загінуў, што яны зробяць са мною тое, што ім захочацца, але біў ва-банк, ставіў на апошнюю карту, бо змагаўся за шчасце той, што была мне даражэй за ўсё. Неверагодным намаганнем я прымусіў мае пальцы не дрыжаць, калі выцягнуў з партманета вялікі аркуш паперы і тыцнуў ім пад нос. Але голас мой перасякаўся ад ярасці. «Вы, здаецца, забылі, што я з Акадэміі навук, што я член імператарскага геаграфічнага таварыства. Вы бачыце гэта? І я абяцаю вам, што як толькі я вызвалюся, я паскарджуся государу і не пакіну ад вашай смярдзючай нары каменя на камені. Я думаю, што государ не пашкадуе 3 нягоднікаў, якія хочуць выдаліць мяне адсюль, каб уладжваць свае цёмныя справы». У першы і апошні раз я назваў сябрам чалавека, якога саромеўся назваць нават суайчыннікам. Я ж заўжды імкнуўся забыць той факт, што продкі Раманавых паходзяць з Беларусі. А гэтыя ёлупы не ведалі, што кожны другі член геаграфічнага таварыства дорага даў бы, толькі б яно не звалася імператарскім. Але я ўжо амаль крычаў: «Ён заступіцца!» Думаецца мне, што яны трохі завагаліся. Суддзя зноў выцягнуў шыю і ўсё ж шапнуў: «А ці будет приятно государу, что член такого поважанного общества с государственными преступниками, а? Многие поважанные дедичи пожалуются на гэта тому самому государу». Яны абклалі мяне, як харты. Я сеў, паклаў нагу на нагу,
склаў рукі на грудях і сказаў спакойна, я быў надта спакойны, такі спакойны, хоць тапіся. А вы не ведаеце тутэйшых сялян? Яны, так бы мовіць, пакуль што шчырыя манархісты, і я абяцаю вам, калі вы толькі выганіце мяне адсюль, я пайду да іх. Яны аж пазелянелі. Зрэшты, я думаю, што да гэтага справа не дойдзе. Вось ліст ад асобы самога губернатара, дзе ён прапануе мясцовым уладам падтрымліваць мяне. А вы ведаеце, што бывае за непаслушэнства такім загадам? Пярун над вухам не так бы уразіў гэтую публіку, як звычайны аркуш паперы са знаёмым подпісам. А я, вельмі нагадваючы генерала на падаўленні бунту, павольна цадзіў, адчуваючы, што мая справа паляпшаецца. Вы што, паляцець з пасады пажадалі? Я зраблю гэта. А за патуранне дзікім учынкам нейкіх вылюдкаў вы таксама адкажаце. Вочы ў суддзі забегалі. Ну што ж, вырашыў я, хоць які сказ, адзін адказ. Я паказаў астатнім на дзверы. Яны похапкам выйшлі з пакоя. Я добра бачыў у вачах суддзі боязь, як у зацкаванага тхара, бачыў яшчэ нешта прыхаванае, злоснае. Я падсвядома быў упэўнены зараз, што ён звязаны з таямніцай дзікага палявання, што выратавацца ён можа толькі ў тым выпадку, калі я загіну, што зараз паляванне пачне паляваць на мяне, бо гэта пытанне іхняга жыцця, і я, магчыма, яшчэ сёння атрымаю кулю ў спіну, але шалёная злосць, ярасць, нянавісць сціскалі мне глотку. Я зразумеў, чаму нашых продкаў звалі шалёнымі і казалі, што яны б'юцца нават мёртвымі. Я зрабіў крок, схапіў чалавека за шкірку, выцягнуў за стала і падняў паветра патрос. Хто? Раўнуў я і сам адчуў, як збялелі мае вочы. Ён надзіва правільна зразумеў маё пытанне. Авой, не ведаю, пане, ой, што мне рабіць? Яны заб'юць мяне, заб'юць. Я шпурнуў яго на падлогу і схіліўся над ім. Хто? Пане, ручкі-ножкі пацалую не трэба. Хто? Я не ведаю. Ён даслаў мне ліст, і пры ім 300 рублёў з патрабаваннем выдаліць вас, бо вы перашкаджаеце. Там быў толькі адзін сказ, і там гаварылася, што ён мае цікавасць да пані Яноўскай, што яму карысная яе смерць або замужства з ім. Яшчэ там было напісана, што ён малады і моцны і здолее ў выпадку чаго заткнуць маю глотку. Схожасць суддзі з тхаром дапоўнілася раптам яшчэ і смуродам. Я паглядзеў на заліты слязьмі твар гэтай жывёлы, і хоць падазраваў, што ён ведае трохі больш, чым кажа, з гідлівасцю адштурхнуў яго. Не мог я пэцкаць рукі аб гэтага не мог. Іначай згубіў бы павагу да сябе назаўжды. Вы яшчэ адкажаце за гэта, кінуў я ад дзвярэй. І такой агідзе падпадаюць падчас суда людзі. Ох, бедныя мужыкі. Я ехаў па дарозе праз лес і меркаваў аб усім, што здарылася. Гэта было зараз больш-менш лёгка. Всё, здаецца, ставала на сваё месца. Вядома, натхніцель палявання не Дубатоўк. Якая яму выгада, ён не спадчыннік Яноўскай. І не ахмістрыня, і не няшчасная вар'ятка ў сядзібе Кульшаў. Я перабраў усіх, нават тых, на каго нельга было і падумаць, бо стаў вельмі недаверлівы. Злачынец малады, яму карысная або смерць Яноўскай, альбо шлюб з ім. Значыць, ён мае нейкае права на спадчыну.
Гэты чалавек, як падазраваў Свяціловіч, быў на бале ў Яноўскай. Ён неяк уплываў на кульшу. Толькі два чалавекі адпавядалі ўсяму гэтаму: Варона і Берман. Але чаму Варона так па-дурному трымаў сябе са мною? Не, хутчэй за ўсё, гэта Берман. Ён ведае гісторыю, ён мог натхняць нейкіх бандзюкоў на гэта. Трэба толькі даведацца, якая яму карысць ад смерці Яноўскай. Але хто такі? Малы чалавек і блакітная жанчына балотных ялін. Галава моя круцілася, і ўвесь час стаяла ўсё тое самае слово: рука, рука. Чаму рука? Вось-вось прыпомню. Мне зноў адляцела. А цёмная душа, ну што ж, трэба шукаць дрыгантаў і ўвесь гэты маскарад. І хутчэй. У той вечар з'явіўся Рыгор, увесь перапэцканы брудам, потны і стомлены, пахмура сядзеў у цяньку перад палацам. Схованка ў лесе, буркнуў нарэшце. Сёння я даведаўся, што, акрамя той сцежкі, дзе я тады вартаваў, ёсць другая, за поўдня. Толькі яна па локаць пад тванню. Я зайшоў у самую пушчу, але тут нарваўся на непраходную межытоку. Я не шукаў слядоў праз яе. Разы два ледь не ўтапіўся. Залез на верхаліну самай вялікай хвоі і бачыў на тым баку вялізную глявіну, і сярод хмызоў і дрэў страху нейкай вялізнай будыніны і дымок. І адзін раз у тым баку загігатаў конь. Трэба будзе пайсці туды, заўважыў я. Не, толькі без глупстваў. Там будуць мае людзі, і няхай пан прабачыць, але калі мы спаймаем гэтых паршыўцаў, мы зробім з імі, як з канакрадамі. Твар яго з-пад доўгіх касмылёў глядзеў на мяне з нядобрай усмешкаю. Мужыкі церпяць, мужыкі даруюць, мужыкі ў нас святыя, але тут я сам патрабую, каб з гэтымі, як з канакрадамі, прыбіць асінавымі цвікамі да зямлі рукі і ногі, а пасля такі самы кол, толькі большы, у задні праход да самага нутра. І ад хат іхніх нават жарынкі не пакіну, ўсё пушчу попелам, каб духу іхняга смярдзючага не засталося. Потым падумаў і дадаў: а ты сцеражыся, можа, і ў тваёй душы калісьці панскі дух зашыбуе, тады і з табою так, пане. Дурань ты, Рыгор, холодна працадзіў я. Свяціловіч таксама панам быў, і ўсё сваё кароткае жыццё вас, ёлупняў, ад прагнай шляхты ды пыхатых суддзяў абараняў. Чуў, як над ім лямантавалі? І я магу так загінуць за вас. Маўча бы лепей, калі Бог розуму пазбавіў. Рыгор крыва паўсміхнуўся, пасля дастаў аднекуль за світкі канверт, такі скамечаны, быццам яго з ваўчынай зяпы выцягнулі. Добра, не крыўдуй, вось табе ліст. У Свяціловіча 3 дні як ляжыць, бо так на канверце. І паштар казаў, што сёння занёс табе да балотных ялін яшчэ і другі. Бывай, заўтра прыйду. Я на месцы раздзёр канверт. Ліст быў ад невядомага знаўцы мясцовай генеалогіі з губерні, да якога я напісаў, і ў ім быў адказ на адно з самых важлівых пытанняў. Шматпаважаны государ мой пан Беларэцкі, дасылаю вам звесткі пра чалавека, якім вы цікавіцеся. Нідзе ў генеалагічных маіх спісках, як і ў аксамітных кнігах, пра даўнасць роду Берманаў-Гацэвічаў я не знайшоў, але ў адным старым акце
я натрапіў на звестку, не пазбаўленую цікавасці. Выяўляецца, што ў 1750 годзе у справе вядомага вальнадумца Нямірыча ёсць звестка пра нейкага Бермана Гацевіча, які быў за ганебныя ўчынкі вырачаны на баніцыю, выгнанне за межы былога караўлеўства польскага і пазбаўлены шляхецкіх правоў. Гэты Берман быў зводным братам Яраша Яноўскага, што насіў мянушку схізмат. Вы павінны ведаць, што са зменай улады старыя выракі пазбаўлены чыннасці, і Берман, калі гэта нашчадак таго Бермана, можа прэтэндаваць на прозвішча Яноўскі, калі галоўная галіна гэтага сямейства згасне. Прыміце запэўненне і гэтак далей. Я стаў як аслупянелы і ўсё перачытваў радкі ліста, хоць ужо моцна сцямнела, і літары расплываліся перад маімі вачыма. Чорт! Всё ясна. Берман, наследнік Яноўскай, агідны мерзотнік, адмысловы нягоднік. І раптам мне тукнула ў галаву: рука! Адкуль рука? У маленькага чалавека, калі ён глядзеў на мяне праз акно, была рука, як у Бермана, такія самыя доўгія нялюдскія пальцы. І я кінуўся ў палац. Па дарозе зайшоў да сваёй спальні, але ліста там не было. Ахмістрыня казала, што ліст быў тут, павінен быў быць тут. Яна вінавата квактала перада мною. Яна наогул стала пасля той ночы у архіве вельмі ліслівай і мяккай. Не, пан, я не ведаю, дзе ліст. Не, на ім не было паштовага кляйма. Не, хутчэй за ўсё ліст даслалі з Яноўскага наваколля, а можа, з павятовага мястэчка? Не, тут не было нікога. Вось хіба толькі пан Берман, які заходзіў сюды, думаючы, што пан дома. Я не слухаў яе далей. Вочы мае прабеглі па бюро, дзе ляжалі раскіданыя паперы, у якіх, відаць, капаліся. Пасля гэтага я выбег з пакоя і пабег да бібліятэкі. Там не было нікога, толькі кнігі цэлым стосам ляжалі на стале. Іх нечакана кінулі для нейкай больш важлівай справы. Тады я накіраваўся да Бермана. І тут сляды паспешлівасці, нават дзверы не зачынены. Слабы агеньчык серніка кінуў кружок святла на стол, і я заўважыў на ім адну пальчатку і разарваны наўскос канверт, такі самы, як і ў Свеціловіча тады, у той жахлівы вечар. Пан Беларэцкі, паважаны брат, я мала і кепска ведаю пра дзікае паляванне, але ўсё ж я магу сказаць табе нешта цікавае. Да таго ж я магу раскрыць табе адзін сакрэт, таямніцу некаторых цёмных падзей у вашай хаце. Магчыма, гэта проста выдумка, але мне здаецца, што ты шукаеш не там, дзе трэба, любенькі. Небяспека ва ўласным палацы пані Яноўскай. Калі хочаш ведаць тое-сёе пра малога чалавека балотных ялін, прыходзь сёння у 9 гадзін над вячоркам на тое месца, дзе загінуў Раман і дзе ляжыць яго крыж. Там твой невядомы дабрадзей раскажа табе, у чым корань смяротных падзей. Я на хвіліну завагаўся, прыпамятаўшы лёс Свеціловіча, але доўга вагацца нельга было. Гадзіннік паказваў без 15:09, а тут яшчэ Бермана няма, куды пайшоў. Калі ён і малы чалавек, і кіраўнік дзікага палявання тое самае, ён павінен вельмі занепакоіцца, прачытаўшы перлюстраваны ім ліст. Ці не пайшоў ён замест мяне на спатканне з незнаёмцам, каб замкнуць яму рот? Цалкам магчыма. А тут яшчэ вартаўнік
на маё пытанне пра Бермана паказаў рукою на паўночны захад, якраз у напрамку алеі і дарогі, што вяла да крыжа Рамана Старога. Я пабег туды ж. Ах, колькі я пабегаў за гэтыя дні. Як сказалі б зараз, патрэніраваўся. Чорт яго бяры, такі трэнінг, разам з балотнымі ялінамі. Ноч была трохі святлейшая, чым заўжды. Праменні вялікага чырвонага месяца асвятлялі часам прабіваючы хмары зямлю, наўскос падалі паміж чорнымі стаўбурамі дрэў. Месяц стаяў над верасовымі пусткамі, такі вялізны, круглы, чырвоны, такі райскі, зяючы, такога вогненнага, шчаслівага колеру была гэта планета, што туга па чымсьці светлым, пяшчотным, непадобным на гэтыя балоты і пусткі заліла маё сэрца. Быццам падплылі да зямлі і згаралі ў паветры нейкія невядомыя краіны, гарады з расплаўленага золата, і быццам было ў іх іншае, не такое, як наша жыццё. Месяц між тым, плывучы вышэй, паменшыў, збялеў і адразу пачаў раз-пораз засноўвацца драбнюткімі белымі хмаркамі, падобнымі на кіслае малако. І ўсё зноў стала халодным, змрочным і таемным. Хоць сядай ды пішы баладу пра бабулю, якая ехала верхам, і пра таго мілага конніка, што сядзеў наперадзе. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Я на месцы раздзёр канверт. Ліст быў ад невядомага знаўцы мясцовай генеалогіі з губерні, да якога я напісаў, і ў ім быў адказ на адно з самых важлівых пытанняў. Шматпаважаны государ мой пан Беларэцкі, дасылаю вам звесткі пра чалавека, якім вы цікавіцеся. Нідзе ў генеалагічных маіх спісках, як і ў аксамітных кнігах, пра даўнасць роду Берманаў-Гацэвічаў я не знайшоў, але ў адным старым акце я натрапіў на звестку, не пазбаўленую цікавасці. Выяўляецца, што ў 1750 годзе у справе вядомага вальнадумца Нямірыча ёсць звестка пра нейкага Бермана-Гацэвіча, які быў за ганебныя ўчынкі вырачаны на баніцыю, выгнанне за межы былога караўлеўства польскага і пазбаўлены шляхецкіх правоў. Гэты Берман быў зводным братам Яраша Яноўскага, што насіў мянушку схізмат. Вы павінны ведаць, што са зменай улады старыя выракі пазбаўлены чыннасці, і Берман, калі гэта нашчадак таго Бермана, можа прэтэндаваць на прозвішча Яноўскі, калі галоўная галіна гэтага сямейства згасне. Прыміце запэўненне і гэтак далей. Я стаў як аслупянелы і ўсё перачытваў радкі ліста, хоць ужо моцна сцямнела, і літары расплываліся перад маімі вачыма. Чорт! Всё ясна. Берман, наследнік Яноўскай, агідны мерзотнік, адмысловы нягоднік. І раптам мне тукнула ў галаву: рука! Адкуль рука? У маленькага чалавека, калі ён глядзеў на мяне праз акно, была рука, як у Бермана, такія самыя доўгія нялюдскія пальцы. І я кінуўся ў палац.
Па дарозе зайшоў да сваёй спальні, але ліста там не было. Ахмістрыня казала, што ліст быў тут, павінен быў быць тут. Яна вінавата квактала перада мною. Яна наогул стала пасля той ночы у архіве вельмі ліслівай і мяккай. Не, пан, я не ведаю, дзе ліст. Не, на ім не было паштовага кляйма. Не, хутчэй за ўсё ліст даслалі з яноўскага наваколля, а можа, з павятовага мястэчка. Не, тут не было нікога. Вось хіба толькі пан Берман, які заходзіў сюды, думаючы, што пан дома. Я не слухаў яе далей. Вочы мае прабеглі па бюро, дзе ляжалі раскіданыя паперы, у якіх, відаць, капаліся. Пасля гэтага я выбег з пакоя і пабег да бібліятэкі. Там не было нікога, толькі кнігі цэлым стосам ляжалі на стале. Іх нечакана кінулі для нейкай больш важлівай справы. Тады я накіраваўся да Бермана. І тут сляды паспешлівасці, нават дзверы не зачынены. Слабы агеньчык серніка кінуў кружок святла на стол, і я заўважыў на ім адну пальчатку і разарваны наўскос канверт, такі самы, як і ў Свеціловіча тады, у той жахлівы вечар. Пан Беларэцкі, паважаны брат, я мала і кепска ведаю пра дзікае паляванне, але ўсё ж я магу сказаць табе нешта цікавае. Да таго ж я магу раскрыць табе адзін сакрэт, таямніцу некаторых цёмных падзей у вашай хаце. Магчыма, гэта проста выдумка, але мне здаецца, што ты шукаеш не там, дзе трэба, любенькі. Небяспека ва ўласным палацы пані Яноўскай. Калі хочаш ведаць тое-сёе пра малога чалавека балотных ялін, прыходзь сёння у 9 гадзін над вячоркам на тое месца, дзе загінуў Раман і дзе ляжыць яго крыж. Там твой невядомы дабрадзей раскажа табе, у чым корань смяротных падзей. Я на хвіліну завагаўся, прыпамятаўшы лёс Свеціловіча, але доўга вагацца нельга было. Гадзіннік паказваў без 15:09, а тут яшчэ Бермана няма, куды пайшоў. Калі ён і малы чалавек, і кіраўнік дзікага палявання тое самае, ён павінен вельмі занепакоіцца, прачытаўшы перлюстраваны ім ліст. Ці не пайшоў ён замест мяне на спатканне з незнаёмцам, каб замкнуць яму рот? Цалкам магчыма. А тут яшчэ вартаўнік на маё пытанне пра Бермана паказаў рукою на паўночны захад, якраз у напрамку алеі і дарогі, што вяла да крыжа Рамана Старога. Я пабег туды ж. Ах, колькі я пабегаў за гэтыя дні, як сказалі б зараз, патрэніраваўся. Чорт яго бяры, такі трэнінг, разам з балотнымі ялінамі. Ноч была трохі святлейшая, чым заўжды. Праменні вялікага чырвонага месяца асвятлялі часам, прабіваючы хмары зямлю, наўскос падалі паміж чорнымі стаўбурамі дрэў. Месяц стаяў над верасовымі пусткамі, такі вялізны, круглы, чырвоны, такі райскі, зяючы, такога вогненнага, шчаслівага колеру была гэта планета, што туга па чымсьці светлым, пяшчотным, непадобным на гэтыя балоты і пусткі заліла маё сэрца. Быццам падплылі да зямлі і згаралі ў паветры нейкія невядомыя краіны, гарады з расплаўленага золата, і быццам было ў іх іншае, не такое, як наша жыццё. Месяц між тым, плывучы вышэй, паменшыў, збялеў і адразу пачаў раз-пораз засноўвацца драбнюткімі белымі хмаркамі, падобнымі на кіслае малако. І ўсё зноў стала халодным, змрочным і таемным. Хоць сядай ды пішы баладу пра бабулю, якая ехала верхам, і пра таго мілага конніка, што сядзеў наперадзе. Прадраўшыся так-сяк праз парк балотных ялін, я выбіўся на сцежку і ўжо амаль падыходзіў да крыжа Рамана.
Лес злева стаяў нізкай, змарнелай сцяной. Насупраць ад крыжа рамана маячыла постаць чалавека. І тут я проста не паверыў сваім вачам. Аднекуль раптам выраслі цені коннікаў. Яны павольна пад'язджалі да чалавека. Усё гэта рабілася ў поўным маўчанні, і мёртвая халодная зорка гарэла над іхнімі галовамі. У наступны момант гучна пролунаў пісталетны стрэл, коні перайшлі ў намёт і змялі чалавечую постаць капытамі. Я быў уражаны. Я думаў, што пабачыў сустрэчу мярзотніка, а пабачыў забойства чалавека. У вачах маіх пацямнела, і калі я ачуняў, то пабачыў, што коннікаў ужо не было. Жахлівы, нялюдскі крык прагрымеў недзе над балотамі, і быў у ім жах, гнеў, адчай, чорт ведае, што такое. Але я не спалохаўся. Між іншым, я ніколі з тых часоў не баяўся. Усё жахлівае, што я сустракаў пасля тых дзён, мне здавалася не вартай дробяззю. Асцярожна, як змей, я папоўз да таго месца, дзе цямнела ў траве тое доўгае. Я памятаю, што я пабойваўся засады, сам жадаў забіваць, што я плазаваў між асенніх траў, выкарыстоўваючы кожную ямінку, кожны байрак. І яшчэ я памятаю нават зараз, як смачна пахнуў дробны палынок у траве. Ой, як пах тым'ян, якія скразныя блакітныя цені ляжалі на зямлі. Якое добрае было жыццё нават у гэтым агідным месцы. А чалавек быў вымушаны плазаваць, як гад у траве, замест таго, каб вольна дыхаць гэтым халодным, бадзёрым паветрам, глядзець на месяц, распраўляць грудзі, хадзіць ад радасці на руках, цалаваць вочы любай. Месяц свяціў на мёртвы твар Бермана. Вялікія, рахманыя вочы былі вырачаны, твар перакрыўлены грымасай нялюдскай пакуты. За што яго? Няўжо ён не вінен? Я ж быў упэўнены, што гэта ён. Ах, як горка, як радасна пах тым'ян. Травы, паміраючы, патыхаюць горка і радасна. У тую ж хвіліну я інстынктыўна, яшчэ не разумеючы, у чым справа, паплазаваў назад. Я адпоўз даволі далёка, калі пачуў далёкія крокі. Ішлі два чалавекі. Я быў пад вялікай ніцай вярбой. Стаў на ногі, людзі не маглі мяне заўважыць, я зліваўся са сцяной лесу, падскочыў і, падцягнуўшыся на руках, узлез на дрэва і захаваўся ў яго гушчары, як вялізная дравесная жаба. Два цені падышлі да забітага. Месяц свяціў проста на іх, але твары былі закрыты кавалкамі цёмнай матэрыі. Дзіўныя гэта былі постаці. У старых капцях, у чугах, з доўгімі валасамі, на якіх ледзь трымаліся плеценыя з палосак скуры шапкі, такія можна было бачыць у музеі месца Віленскага. На плячах доўгія плашчы. Яны падышлі да трупа і схіліліся над ім. Я чуў урыўкі іх размовы. Абодва
трапілі на адну і тую ж воду Лікол. Як яны, аднак, паверылі гэтай дзіцячай мянушцы. І той паследышы гэтая свіння Лікол даў ім Лікол. І раптам адзін з іх не ўтрымаўся ад здзіўленага ўскрыку. Што такое? Глядзі, пацук, а гэта не той. Як не той? Чаго ты брэшаш? А я табе кажу, што не той. Гэта той дзівак, што жыве ўпраўляючым у Яноўскай. Ах, чортава душа! Памыліліся трошкі. За гэтую памылку, хлопча, змрочна адказаў адзін, з нас Лікол галаву здыме. Непрыемна, браце, 2 забітых — гэта жах. Гэта можа і начальства зацікавіцца. Але чаму ён з'явіўся сюды замест таго? Другі не адказаў. Яны пайшлі ад трупа і сталі пад дрэвам, пад самымі маімі нагамі. Каб я пажадаў, я мог бы апусціць нагу і стаць на галаву кожнаму з іх па выбару, або двойчы стрэліць з рэвальвера з такой адлегласці, на якой і дзіцёнак трапіў бы. Я дрыжаў ад хвалявання, але голас халоднага розуму казаў мне, што так рабіць нельга, што я спуджу астатніх, што з паляваннем трэба канчаць адным ударам, што зараз трэба сачыць за гэтымі. Хопіць, я нарабіў занадта многа памылак, і калі загіне яшчэ і надзея, тады толькі і застанецца, што пайсці ў балотную прорву, скокнуць туды і пачуць, як вырвецца над табой з твані з дзікім ровам паветра. За што ён так ненавідзіць гэтага Беларэцкага? Спытаў той, каго клікалі пацуком. Думаю, за тое, што Беларэцкі хоча ажаніцца з Яноўскай, а тады палац з рук Лікола ўцячэ. Ды нашто ён яму, гэта ж трухлявая труна, не будынак. Ну, гэта ты не кажы. Для Яноўскіх ён карысці не дае, гэта валоданне роду, а вось для старонняга гэта каштоўнасць. Да таго ж ён любіць старажытнасць, спіць і бачыць сябе гаспадаром вялізнага замка, як продкі. Яны памаўчалі, пасля пыхнуў агеньчык, і да мяне пачалі паўсці сівыя кучары тытунёвага дыму. Я разумеў ужо, што пада мною стаяць шляхцюкі. Дрэнная мясцовая мова, якая зрабілася грубай ад барбарызмаў польскага паходжання, так і рэзала вуха. Галасы здаваліся мне знаёмымі. Мне здаецца, буркнуў адзін пасля працяглага маўчання, што тут яшчэ адна прычына. Хлопы. Маеш рацыю. Калі заб'ем яшчэ і гэтага, яны прыціхнуць, як мышы пад венікам, а то дужа нахабныя сталі. Нядаўні бунт пасля забойства ўпраўляючага Гарабурды. Глядзяць нахабна. І асабліва сапсаваліся пасля прыезду Свеціловіча. Месяц пражыў тут, падла, а нашкодзіў нам горш за пажар. 4 хлопаў з рук суда выдраў, паскардзіўся на 2 дваран. А калі гэты Беларэцкі прыехаў, зусім дрэнна стала. Сядзіць у хлопскіх хатах, запісвае дурныя байкі, ляпае па плячы. Ну нічога, папрыціхнуць гэтыя хамы, калі мы таго здрадніка шляхты прыдушым. Толькі трэба будзе яшчэ даведацца, хто правадыр гэтых нахабнікаў. Я яму не дарую маіх спаленых стагоў. А мне здаецца, што я ведаю, хто гэта. Гэта кульшаў вартаўнік Рыгор, гэткая нахабная пыса, як у ваўка, і павагі да цябе ніякай. Нічога, рыгнецца і яму. Яны памаўчалі. Пасля адзін сказаў:
А ведаеш што? Яноўскую шкада. Такую жанчыну давесці да вар'яцтва або забіць глупства. Такім калісь ногі цалавалі. Памятаеш, як яна на балі у даўняй сукні лебедзем плыла? Ух! Да і пан шкадуе, дабавіў другі. Але што зробіш? І раптам зарагатаў. Чаго ты? Не таго мы мякнулі. Не шанцуе нам, а яму яшчэ горш. Ты памятаеш, як Раман крычаў, калі яго ў дрыгву загналі, казаў, што з-за труны нас выдасць. Аж бачыш, маўчыць. І яны пайшлі ад дрэва. Я чуў яшчэ толькі, як пацук сказаў басам: «Нічога, хутка і да гэтага наведаемся». Я саслізнуў з дрэва зусім нячутна і рушыў за імі. Бязгучна ступалі мае ногі па траве, там-сям я нават плазаваў. І, вядома, я зноў выявіўся дурнем, бо забыўся на тое, што ў іх маглі быць коні. Яны зайшлі за грыўку хмызнякоў, я прыцішыў крокі, боючыся нарвацца на іх, а праз хвіліну пачуў пошчак падкоў. Калі я выбраўся на дарогу, я пабачыў даволі далёка два конныя цені, якія шалёна гналі коней ад крыжа Рамана на паўдзённы ўсход. Думкі мае былі невясёлымі. Даведаўся, што яны палююць за Яноўскай і за мною, што літасці чакаць нельга. Выпусціў двух бандзюкоў, да яшчэ так жорстка памыліўся ў Бермане. І сапраўды я пераканаўся ў тым, што ён цёмны чалавек, што ён ускрыў мой ліст і чагосьці пайшоў да месца, дзе і дастаў смерць. І самы факт гэтай смерці закрыў ад мяне ўсе астатнія яго правіны. Але размова дала многа цікавага, і перш за ўсё я ведаў зараз аднаго з дзікіх паляўнічых. Гісторыя са спаленымі стагамі выдала яго. Стагі спалілі за апошнія дні у шляхцюка Маркі Стахевіча, якога я бачыў на гулянцы ў Дубатоўка. І гэты чалавек быў тады секундантам Вароны. Няхай я памыліўся ў Бермане, але ў Вароне я не памыляюся, здаецца. І ён будзе мой. Зараз трэба толькі больш рашучасці. А позна ўвечары дзікае паляванне караля Стаха з'явілася зноў. Зноў выў, галасіў, плакаў нечалавечы голас. Раман у 20-м калене, выходзь, мы прыйдзем, мы скончым, мы адпачнем пасля. Раман, Раман. І зноў я, схаваўшыся за ганкам, страляў у лятучыя цені коннікаў, якія мільгалі у самым канцы залітай месячным дымам алеі. Калі я стрэльнуў першы раз, коні кінуліся ў гушчары, зніклі, як быццам іх ніколі не было. Гэта было падобна на жахлівы сон. Трэба было канчаць. Я прыпомніў словы Маркі Стахевіча, якія той сказаў пад дрэвам наконт абяцання Рамана выдаць забойцаў пасля смерці, і падумаў, што, можа, Раман пакінуў хаце ці на месцы сваёй смерці нейкі доказ, які прагледзелі тады нават арліныя вочы Рыгора. І калі Рыгор прыйшоў, мы рушылі з ім да месца забойства Рамана. Я добры хадок, але ледзь паспяваў за гэтай доўгай фігурай. Рыгор ішоў, як здавалася, павольна,
але гэта была не павольнасць, а размеранасць рухаў. І ногі ён ставіў не так, як звычайныя людзі, а наскамі ўнутр, так ходзяць усе прыроджаныя паляўнічыя. І заўважана, што гэта робіць кожны іхні крок даўжэй прыблізна на дюйм. Па дарозе я сказаў яму, што чуў размову Маркі Стахевіча з нейкім пацуком, і Рыгор злосна буркнуў: «Людзі вароны». І пасля дадаў: «А мы думалі, што Лікол — гэта пачатак прозвішча. Пан не так распытваў. Лікол — гэта, відаць, мянушка. Трэба спытаць, каго клікалі так у пані Яноўскай. Калі ведалі гэтую мянушку Свеціловіч і нават Берман, значыцца, яна таксама павінна ведаць». Я пытаў яе. Ты пытаў яе прозвішча, ды яшчэ пачатак яго, а не мянушку. Так мы дайшлі да славутага і двойчы апісанага мною месца, дзе застыў у багне бацька Надзеі Раманаўны. Мы пераварушылі ўсю сухую траву, хоць глупствам было б шукаць тут нешта пасля 2 год. І нарэшце падышлі да таго месца, дзе невялікі абрыўчык раптам узносіў лугавіну над дрыгвой. «Тут», — сказаў Рыгор. Над самым абрывам тырчаў з зямлі невялікі стаўбур, уломак ад дрэва, якое калісьці расло тут. Карані яго, як магутныя змеі, апляталі абрыўчык, спускаліся ў дрыгву, быццам жадаючы напіцца, або проста віселі ў паветры. «Ці рукі Рамана былі над паверхняй дрыгвы?» — спытаў я. Цяжкія павекі Рыгора апусціліся, і ён прыпамінаў: «Так, былі. Правая была нават выцягнутая. Ён, відаць, хацеў ухапіцца за корань, але не дацягнуўся. А можа, проста кінуў нешта туды, пад карэнні, дзе, бачыш, яміна?» «Ну, давай паглядзім». І мы, трымаючыся за карэнні, збіваючы пазногці зямлёй, злезлі амаль да самай дрыгвы, ледзь трымаючыся на маленькіх склізкіх прыступках, што былі на стромым адхоне. Пад карэннямі сапраўды была яміна, але там нічога не было. Расчараваны, я збіраўся быў лезці наверх, але Рыгор спыніў мяне. «Ёлупы мы! Калі там сапраўды штосьці ёсць, дык гэта пад глейкай. Ён мог кінуць, але ж 2 гады мінула. Скляпенне гэтай пячоркі асыпалася і пахавала тую рэч». Мы пачалі драпаць пальцамі ўбіты глей, высыпаць яго з пячоркі і, хочаце верце, хочаце не, хутка пальцы мае натрапілі на штосьці цвёрдае. На далоні маю ляжаў партабак з птушынага вока. Больш у пячорцы нічога не было. Мы выдрапаліся на лугавіну і асцярожна абчысцілі з партабака руды глей, перамешаны з глінай. У партабаку ляжаў шматок белай матэрыі, выдраны, відаць, зубамі, і на гэтай анучцы былі невыразныя рудыя літары: «Варона, забі». Я знізаў плячыма. Чорт ведае, што гэта было. Ці сведчанне, што Рамана забіў варона, ці просьба да вароны забіць кагосьці. Рыгор паглядзеў на мяне. «З'ясавалі, пан Андрэй. Загнаў яго сюды варона. Заўтра будзем яго браць». «Чаму заўтра? Можа, ён з'явіцца крас сёння?» «Сёння пятніца. Пан забыў пра гэта? Бандзюка, як кажуць, шукаю ў царкве. Святыя надта ды Божыя. Рэжуць з імем Святой Тройцы на вуснах. Яны прыйдуць заўтра, бо страцілі цярпенне. Ім патрэбна пазбавіцца ад цябе». Памаўчаў, вочы спалахнулі нядобрым полымем. «Заўтра нарэшце прывяду мужикоў з віламі. І табе дамо
калі з намі, дык да канца. Будзем вартаваць ля паваленай агароджы і ўсіх пакладзём. Усіх. Пад самы корань чортава семя. Мы пайшлі разам да балотных ялін, і там даведаліся, што Надзея Раманаўна не адна. У яе сядзеў пан Гарабурда. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Жахлівы, нялюдскі крык прагрымеў недзе над балотамі, і быў у ім жах, гнеў, адчай, чорт ведае, што такое. Але я не спалохаўся. Між іншым, я ніколі з тых часоў не баяўся. Усё жахлівае, што я сустракаў пасля тых дзён, мне здавалася не вартай дробяззю. Асцярожны, як змей, я папоўз да таго месца, дзе цямнела ў траве тое, доўгае. Я памятаю, што я пабойваўся засады, сам жадаў забіваць, што я палазаваў між асенніх траў, выкарыстоўваючы кожную ямінку, кожны байрак. І яшчэ я памятаю нават зараз, як смачна пахнуў дробны палынок у траве. Ой, як пах тым'ян, якія скразныя блакітныя цені ляжалі на зямлі. Якое добрае было жыццё нават у гэтым агідным месцы. А чалавек быў вымушаны плазаваць, як гад у траве, замест таго, каб вольна дыхаць гэтым халодным, бадзёрым паветрам, глядзець на месяц, распраўляць грудзі, хадзіць ад радасці на руках, цалаваць вочы любай. Месяц свяціў на мёртвы твар Бермана. Вялікія, рахманыя вочы былі вырачаны, твар перакрыўлены грымасай нялюдскай пакуты. За што яго? Няўжо ён не вінен? Я ж быў упэўнены, што гэта ён. Ах, як горка, як радасна пах тым'ян. Травы, паміраючы, патыхаюць горка і радасна. У тую ж хвіліну я інстынктыўна, яшчэ не разумеючы, у чым справа, паплазаваў назад. Я адпоўз даволі далёка, калі пачуў далёкія крокі. Ішлі два чалавекі. Я быў пад вялікай ніцай вярбой. Стаў на ногі, людзі не маглі мяне заўважыць. Я зліваўся са сцяной лесу, падскочыў і, падцягнуўшыся на руках, узлез на дрэва і захаваўся ў яго гушчары, як вялізная дравесная жаба. Два цені падышлі да забітага. Месяц свяціў проста на іх, але твары былі закрыты кавалкамі цёмнай матэрыі. Дзіўныя гэта былі постаці. У старых капцях, у чугах, з доўгімі валасамі, на якіх ледзь трымаліся плеценыя з палосак скуры шапкі, такія можна было бачыць у музеі месца Віленскага. На плячах доўгія плашчы. Яны падышлі да трупа і схіліліся над ім. Я чуў урыўкі іх размовы. Абодва трапілі на адну і тую ж воду Лікол. Як яны, аднак, паверылі гэтай дзіцячай мянушцы. І той
паследышы гэтая свіння Лікол. Даў ім Лікол. І раптам адзін з іх не ўтрымаўся ад здзіўленага ўскрыку. Што такое? Глядзі, пацук. А гэта не той. Як не той? Чаго ты брэшаш? А я табе кажу, што не той. Гэта той дзівак, што жыве ўпраўляючым у Яноўскай. Ах, чортава душа! Памыліліся трошкі. За гэтую памылку, хлопча, змрочна адказаў адзін. З нас Лікол галаву здыме. Непрыемна, браце, 2 забітых — гэта жах. Гэта можа і начальства зацікавіцца. Але чаму ён з'явіўся сюды замест таго? Другі не адказаў. Яны пайшлі ад трупа і сталі пад дрэвам, пад самымі маімі нагамі. Каб я пажадаў, я мог бы апусціць нагу і стаць на галаву кожнаму з іх па выбару, або двойчы стрэліць з рэвальвера з такой адлегласці, на якой і дзіцёнак трапіў бы. Я дрыжаў ад хвалявання, але голас халоднага розуму казаў мне, што так рабіць нельга, што я спуджу астатніх, што з паляваннем трэба канчаць адным ударам, што зараз трэба сачыць за гэтымі. Хопіць, я нарабіў занадта многа памылак, і калі загіне яшчэ і надзея, тады толькі і застанецца, што пайсці ў балотную прорву, скокнуць туды і пачуць, як вырвецца над табой з твані з дзікім ровам паветра. За што ён так ненавідзіць гэтага Беларэцкага? Спытаў той, каго клікалі пацуком. Думаю, за тое, што Беларэцкі хоча ажаніцца з Яноўскай, а тады палац з рук Лікола ўцячэ. Ды нашто ён яму, гэта ж трухлявая труна, не будынак. Ну, гэта ты не кажы. Для яноўскіх ён карысці не дае, гэта валоданне роду, а вось для старонняга гэта каштоўнасць. Да таго ж ён любіць старажытнасць, спіць і бачыць сябе гаспадаром вялізнага замка, як продкі. Яны помаўчалі, пасля пыхнуў агеньчык, і да мяне пачалі паўсці сівыя кучары тытунёвага дыму. Я разумеў ужо, што пада мною стаяць шляхцюкі. Дрэнная мясцовая мова, якая зрабілася грубай ад барбарызмаў польскага паходжання, так і рэзала вуха. Галасы здаваліся мне знаёмымі. Мне здаецца, буркнуў адзін пасля працяглага маўчання, што тут яшчэ адна прычына. Хлопы. Маеш рацыю. Калі заб'ем яшчэ і гэтага, яны прыціхнуць, як мышы пад венікам, а то дужа нахабныя сталі. Нядаўні бунт пасля забойства ўпраўляючага Гарабурды. Глядзяць нахабна. І асабліва сапсаваліся пасля прыезду Свеціловіча. Месяц пражыў тут, падла, а нашкодзіў нам горш за пажар. 4 хлопаў з рук суда выдраў, паскардзіўся на 2 дваран. А калі гэты Беларэцкі прыехаў, зусім дрэнна стала. Сядзіць у хлопскіх хатах, запісвае дурныя байкі, ляпае па плячы. Ну нічога, папрыціхнуць гэтыя хамы, калі мы таго здрадніка шляхты прыдушым. Толькі трэба будзе яшчэ даведацца, хто правадыр гэтых нахабнікаў. Я яму не дарую маіх спаленых стагоў. А мне здаецца, што я ведаю, хто гэта. Гэта кульшаў вартаўнік Рыгор, гэткая нахабная пыса, як у ваўка, і павагі да цябе ніякай. Нічога, рыгнецца і яму. Яны помаўчалі. Пасля адзін сказаў: а ведаеш што, Яноўскую шкада. Такую жанчыну давесці да вар'яцтва або забіць глупства. Такім калісь ногі цалавалі.
памятаеш, як яна на бале у даўняй сукні лебедзем плыла? Ух! Ды і пан шкадуе, дабавіў другі. Але што зробіш? І раптам зарагатаў. Чаго ты? Не таго мы мякнулі. Не шанцуе нам, а яму яшчэ горш. Ты памятаеш, як Раман крычаў, калі яго ў дрыгву загналі, казаў, што з-за труны нас выдасць. Аж бачыш, маўчыць. І яны пайшлі ад дрэва. Я чуў яшчэ толькі, як пацук сказаў басам: «Нічога, хутка і да гэтага наведаемся». Я саслізнуў з дрэва зусім нячутна і рушыў за імі. Бязгучна ступалі мае ногі па траве, там-сям я нават плазаваў. І, вядома, я зноў выявіўся дурнем, бо забыўся на тое, што ў іх маглі быць коні. Яны зайшлі за грыўку хмызнякоў, я прыцішыў крокі, боючыся нарвацца на іх, а праз хвіліну пачуў пошчак падкоў. Калі я выбраўся на дарогу, я пабачыў даволі далёка два конныя цені, якія шалёна гналі коней ад крыжа Рамана на паўдзённы ўсход. Думкі мае былі невясёлымі. Даведаўся, што яны палююць за Яноўскай і за мною, што літасці чакаць нельга. Выпусціў двух бандзюкоў, ды яшчэ так жорстка памыліўся ў Бермане. І сапраўды я пераканаўся ў тым, што ён цёмны чалавек, што ён ускрыў мой ліст і чагосьці пайшоў да месца, дзе і дастаў смерць. І самы факт гэтай смерці закрыў ад мяне ўсе астатнія яго правіны. Але размова дала многа цікавага, і перш за ўсё я ведаў зараз аднаго з дзікіх паляўнічых. Гісторыя са спаленымі стагамі выдала яго. Стагі спалілі за апошнія дні у шляхцюка Маркі Стахевіча, якога я бачыў на гулянцы ў Дубатоўка. І гэты чалавек быў тады секундантам Вароны. Няхай я памыліўся ў Бермане, але ў Вароне я не памыляюся, здаецца. І ён будзе мой. Зараз трэба толькі больш рашучасці. А позна ўвечары дзікае паляванне караля Стаха з'явілася зноў. Зноў выў, галасіў, плакаў нечалавечы голас. Раман у 20-м калене, выходзь, мы прыйдзем, мы скончым, мы адпачнем пасля. Раман, Раман. І зноў я, схаваўшыся за ганкам, страляў у лятучыя цені коннікаў, якія мільгалі ў самым канцы залітай месячным дымам алеі. Калі я стрэльнуў першы раз, коні кінуліся ў гушчары, зніклі, як быццам іх ніколі не было. Гэта было падобна на жахлівы сон. Трэба было канчаць. Я прыпомніў словы Маркі Стахевіча, якія той сказаў пад дрэвам наконт абяцання Рамана выдаць забойцаў пасля смерці, і падумаў, што, можа, Раман пакінуў хаце ці на месцы сваёй смерці нейкі доказ, які прагледзелі тады нават арліныя вочы Рыгора. І калі Рыгор прыйшоў, мы рушылі з ім да месца забойства Рамана. Я добры хадок, але ледзь паспяваў за гэтай доўгай фігурай. Рыгор ішоў, як здавалася, павольна, але гэта была не павольнасць, а размеранасць рухаў. І ногі ён ставіў не так, як звычайныя людзі, а наскамі ўнутр, так ходзяць усе
прыроджаныя паляўнічыя, і заўважана, што гэта робіць кожны іхні крок даўжэй прыблізна на дюйм. Па дарозе я сказаў яму, што чуў размову Маркі Стахевіча з нейкім пацуком, і Рыгор злосна буркнуў: «Людзі вароны». І пасля дадаў: «А мы думалі, што Лікол — гэта пачатак прозвішча. Пан не так распытваў. Лікол — гэта, відаць, мянушка. Трэба спытаць, каго клікалі так у пані Яноўскай. Калі ведалі гэтую мянушку Свеціловіч і нават Берман, значыцца, яна таксама павінна ведаць». Я пытаў яе. Ты пытаў яе прозвішча, ды яшчэ пачатак яго, а не мянушку. Так мы дайшлі да славутага і двойчы апісанага мною месца, дзе застыў у багне бацька Надзеі Раманаўны. Мы пераварушылі ўсю сухую траву, хоць глупствам было б шукаць тут нешта пасля 2 год. І нарэшце падышлі да таго месца, дзе невялікі абрыўчык раптам узносіў лугавіну над дрыгвой. «Тут», — сказаў Рыгор. Над самым абрывам тырчаў з зямлі невялікі стаўбур, уломак ад дрэва, якое калісьці расло тут. Карані яго, як магутныя змеі, апляталі абрыўчык, спускаліся ў дрыгву, быццам жадаючы напіцца, або проста віселі ў паветры. «Ці рукі Рамана былі над паверхняй дрыгвы?» — спытаў я. Цяжкія павекі Рыгора апусціліся, і ён прыпамінаў: «Так, былі. Правая была нават выцягнутая. Ён, відаць, хацеў ухапіцца за корань, але не дацягнуўся. А можа, проста кінуў нешта туды, пад карэнні, дзе, бачыш, яміна?» «Ну, давай паглядзім». І мы, трымаючыся за карэнні, збіваючы пазногці зямлёй, злезлі амаль да самай дрыгвы, ледзь трымаючыся на маленькіх склізкіх прыступках, што былі на стромым адхоне. Пад карэннямі сапраўды была яміна, але там нічога не было. Расчараваны, я збіраўся быў лезці наверх, але Рыгор спыніў мяне. «Ёлупы мы! Калі там сапраўды штосьці ёсць, дык гэта пад глейкай. Ён мог кінуць, але ж 2 гады мінула. Скляпенне гэтай пячоркі асыпалася і пахавала тую рэч». Мы пачалі драпаць пальцамі ўбіты глей, высыпаць яго з пячоркі і, хочаце верце, хочаце не, хутка пальцы мае натрапілі на штосьці цвёрдае. На далоні маёй ляжаў партабак з птушынага вока. Больш у пячорцы нічога не было. Мы выдрапаліся на лугавіну і асцярожна абчысцілі з партабака руды глей, перамешаны з глінай. У партабаку ляжаў шматок белай матэрыі, выдраны, відаць, зубамі, і на гэтай анучцы былі невыразныя рудыя літары: «Варона, забі». Я знізаў плячыма. Чорт ведае, што гэта было. Ці сведчанне, што Рамана забіў варона, ці просьба да вароны забіць кагосьці. Рыгор паглядзеў на мяне. «З'ясавалі, пан Андрэй. Загнаў яго сюды варона. Заўтра будзем яго браць». «Чаму заўтра? Можа, ён з'явіцца крас сёння?» «Сёння пятніца. Пан забыў пра гэта? Бандзюка, як кажуць, шукаю ў царкве. Святыя надта ды Божыя. Рэжуць з імем Святой Тройцы на вуснах. Яны прыйдуць заўтра, бо страцілі цярпенне. Ім патрэбна пазбавіцца ад цябе». Памаўчаў, вочы спалахнулі нядобрым полымем. «Заўтра нарэшце прывяду мужикоў з віламі. І табе дамо. Калі з намі, дык да канца. Будзем вартаваць ля паваленай агароджы. І ўсіх пакладзём. Усіх. Пад самы корань.
чортава семя. Мы пайшлі разам да балотных ялін, і там даведаліся, што Надзея Раманаўна не адна. У яе сядзеў пан Гарабурда. Яноўская за апошнія дні унікала мяне, а калі мы сустракаліся, адвяртала пацямнелыя, сумныя, як асенняя вада вочы. Таму я праз ахмістрыню выклікаў яе ў ніжнюю залу, дзе Рыгор змрочна глядзеў на святога Юрыя, такі самы магутны і высокі, як статуя. Яноўская выйшла, і Рыгор сарамліва падцягнуў пад крэсла ногі, бо натаптаў на падлозе. Але голас яго па-ранейшаму быў грубы, калі ён звяртаўся да яе, толькі ў глыбіні нешта непрыкметна дрыжала. «Слухайце, ясная пані, мы знайшлі караля Стаха. Гэта варона. Дайце мне пару стрэльбаў, заўтра мы скончым з імі». «Дарэчы, — перабіў я памыліўся тады, я пытаўся ў вас, ці не ведаеце вы чалавека, прозвішча якога пачынаецца з Лікол. Зараз я пытаю, ці не ведаеце вы чалавека, мянушка якога Лікол, проста Лікол. Гэта самы небяспечны чалавек у гэтай бандзе, магчыма, нават натхнитель». Не. Раптам крыкнула яна, пасунуўшы кончыкі пальцаў у рот. Вочы яе пашырыліся, застыглі ў тузе. Не, не. «Хто ён такі?» — змрочна спытаў Рыгор. Пашкадуйце мяне, гэтага не можа быць. Ён такі добры, шчыры. Ён трымаў Свеціловіча і мяне на каленях. Тады наш дзіцячы язык не мог вымавіць яго імя. Мы яго перакручвалі. І з гэтага нарадзілася мянушка, якой мы называлі яго толькі між сабою. Нямногія ведалі яе. «Хто гэта?» — няўмольна сказаў Рыгор, рухаючы каменнымі сківіцамі. І тады яна заплакала. Плакала ўзахлёб, як дзіцёнак, і праз рыданне нарэшце вырвалася. «Пан Лікол, пан Рыгор Дубатоўк». Я быў уражаны ў самае сэрца. Я аслупянеў. Я задыхаўся. «Не можа быць. Што вы? Такі добры чалавек. І галоўнае, якая яму карысць». А памяць паслужліва падсунула словы аднаго з мярзотнікаў пад дрэвам: «Любіць старажытнае і нават невядомае ічкі на». З ліста Свеціловіча раптам заканамерна ператварылася ў любімае прыслоўе Дубатоўка: «Балеснічкі нашы, што гэта робіцца на зямлі?» Я працёр вочы, адагнаў ачмурэнне. Не можа быць. Якая яму карысць? Ён зусім не спадчыннік, пані. І тут адгадка бліскавіцай шуганула ў маёй галаве. «Пачакайце тут, Надзея Раманаўна, пачакай, Рыгор. Я прайду да пана Гарабурды, пасля мне трэба будзе перабраць рэчы Бермана». «Добра», — сумна сказала Яноўская. «Яго пахавалі ўжо». І я пабег па сходах. Думкі мае ішлі ў двух кірунках. Першае. Дубатоўк мог дамовіцца з Берманам, толькі чаму ён забіў яго. Другое. Гарабурда таксама мог неяк залежыць ад Дубатоўка. І рвануў дзверы, насустрач мне з крэсла ўстаў пажылы мужчына з гамерычнымі ляшкамі. Ён здзіўлена глядзеў на мой рашучы твар. «Прабачце, пан Гарабурда», — рэзка кінуў я, як у вір скокнуў, «я павінен паставіць перад вамі адно пытанне. Пра вашы адносіны з панам Дубатоўкам.
Нашто вы далі гэтаму чалавеку так заўладаць вамі? Ён выглядаў як спайманы на месцы крадзяжу. Нізкі лоб яго пачырванеў, вочы замітусіліся, але, відаць, па маім твары ён зразумеў, што жартаваць са мною нельга. «Ну, што зробіш? Вэксалі», — замармытаў ён. «І зноў я трапіў у мішень, мецячы ў неба. Вы далі пану Дубатоўку вэксалі пад маёнтак Яноўскай, які вам не належыць». Гэта была такая мізэрная колькасць грошай, усяго 3000 рублёў. Псарня патрабуе так многа. Усё пачынала ставаць на сваё месца. Пякельны план Дубатоўка яснеў у маіх вачах. «Па тэстаменту Рамана Яноўскага», — замармытаў ён, збіраючы дрыжачымі пальцамі нешта з візіткі, «устаўлена такая субстытуцыя. Спадчыну атрымліваюць дзеці Яноўскай». І жаласна глянуў мне ў вочы. «Іх не будзе. Яна ж памрэ. Яна хутка памрэ. Пасля іх муж. А яна вар'ятка, хто з ёй ажэніцца. Пасля наступны прыступак. Апошнія Яноўскія. А іх няма. Няма пасля смерці Свеціловіча. А я сваяк Яноўскіх па пралцы, жаночага, так бы мовіць, боку. Калі не будзе дзяцей і мужа, палац мой». І ён заенчыў. «Але як я мог чакаць? Я ўвесь у вэкселях. Я такі няшчасны чалавек, і большасць папер скупіў пан Рыгор, і яшчэ 3000 даў. Зараз ён тут будзе гаспадаром, ён будзе гаспадаром». «Паслухайце», — холадна кінуў я, «тут была, ёсць і будзе толькі адна гаспадыня, пані Надзея Яноўская. Я не спадзяваўся на спадчыну. Яноўская ўсё ж магла выйсці замуж, і я даў Дубатоўку даўгавое абязательства пад забеспячэнне палаца». «Добра. Сорам з вамі нават не начаваў. Але няўжо вы не ведаеце, што гэта нядзейсны з фінансавага боку ўчынак, што гэта крымінал?» «Не ведаю, я быў рады». «А вы ведаеце, што вы штурхнулі Дубатоўка на жахлівае злачынства, якому і наймення на чалавечай мове няма? Чым вінавата бедная дзяўчына, што вы пажадалі пазбавіць яе жыцця?» «Я падазраваў, што гэта злачынства», — разрумзаўся ён. «Але мая псарня...» «Гніда вы! Рук толькі пэцкаць не хочацца. Вамі будзе займацца губернскі суд, а пакуль што я сваёй уладай засаджу вас на тыдзень у сутарэнне гэтага дома, каб вы не маглі папярэдзіць іншых мярзотнікаў, пакуль скончыцца гэтая справа». «Гэта гвалт?» — заскуголіў ён. «Што вы ведаеце пра насільства?» — кінуў я яму. «Што вы ведаеце, смоўж?» Праз паўгадзіны Рыгор заштурхнуў гарабурду ў скляпення без акон пад цэнтральнай часткай будынка. Жалезныя дзверы з грукатам зачыніліся. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка.
Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Александр Гарцуеў. Мы пайшлі разам да балотных ялін, і там даведаліся, што Надзея Раманаўна не адна. У яе сядзеў пан Гарабурда. Яноўская за апошнія дні унікала мяне, а калі мы сустракаліся, адвяртала пацямнелыя, сумныя, як асенняя вада вочы. Таму я праз ахмістрыню выклікаў яе ў ніжнюю залу, дзе Рыгор змрочна глядзеў на святога Юрыя, такі самы магутны і высокі, як статуя. Яноўская выйшла, і Рыгор сарамліва падцягнуў пад крэсла ногі, бо натаптаў на падлозе. Але голас яго па-ранейшаму быў грубы, калі ён звяртаўся да яе, толькі ў глыбіні нешта непрыкметна дрыжала. «Слухайце, ясная пані, мы знайшлі караля Стаха. Гэта варона. Дайце мне пару стрэльбаў, заўтра мы скончым з імі». «Дарэчы, — перабіў я памыліўся тады, я пытаўся ў вас, ці не ведаеце вы чалавека, прозвішча якога пачынаецца з Лікол. Зараз я пытаю, ці не ведаеце вы чалавека, мянушка якога Лікол, проста Лікол. Гэта самы небяспечны чалавек у гэтай бандзе, магчыма, нават натхнитель». Не. Раптам крыкнула яна, пасунуўшы кончыкі пальцаў у рот. Вочы яе пашырыліся, застыглі ў тузе. Не, не. «Хто ён такі?» — змрочна спытаў Рыгор. Пашкадуйце мяне, гэтага не можа быць. Ён такі добры, шчыры. Ён трымаў Свеціловіча і мяне на каленях. Тады наш дзіцячы язык не мог вымавіць яго імя. Мы яго перакручвалі. І з гэтага нарадзілася мянушка, якой мы называлі яго толькі між сабою. Нямногія ведалі яе. «Хто гэта?» — няўмольна сказаў Рыгор, рухаючы каменнымі сківіцамі. І тады яна заплакала. Плакала ўзахлёб, як дзіцёнак, і праз рыданні нарэшце вырвалася. «Пан Лікол, пан Рыгор Дубатоўк». Я быў уражаны ў самае сэрца. Я аслупянеў. Я задыхаўся. «Не можа быць. Што вы? Такі добры чалавек. І галоўнае, якая яму карысць». А памяць паслужліва падсунула словы аднаго з мярзотнікаў пад дрэвам, любіць старажытнае і нават невядомае «ічкі на» з ліста Свеціловіча раптам заканамерна ператварылася ў любімае прыслоўе Дубатоўка «балеснічкі нашы». Што гэта робіцца на зямлі? Я працёр вочы, адагнаў ачмурэнне. Не можа быць. Якая яму карысць? Ён зусім не спадчыннік, пані. І тут адгадка бліскавіцай шуганула ў маёй галаве. «Пачакайце тут, Надзея Раманаўна, пачакай, Рыгор. Я прайду да пана Гарабурды, пасля мне трэба будзе перабраць рэчы Бермана». «Добра», — сумна сказала Яноўская. «Яго пахавалі ўжо». І я пабег па сходах. Думкі мае ішлі ў двух кірунках. Першае. Дубатоўк мог дамовіцца з Берманам, толькі чаму ён забіў яго. Другое. Гарабурда таксама мог неяк залежыць ад Дубатоўка. І рвануў дзверы насустрач мне з крэсла ўстаў пажылы мужчына з гамерычнымі ляшкамі. Ён здзіўлена глядзеў на мой рашучы твар.
Прабачце, пан Гарабурда, рэзка кінуў я, як у вір скокнуў. Я павінен паставіць перад вамі адно пытанне. Пра вашы адносіны з панам Дубатоўкам. Нашто вы далі гэтаму чалавеку так заўладаць вамі? Ён выглядаў як спайманы на месцы крадзяжу. Нізкі лоб яго пачырванеў, вочы замітусіліся, але, відаць, па маім твары ён зразумеў, што жартаваць са мною нельга. Ну, што зробіш? Вэксалі, замармытаў ён. І зноў я трапіў у мішень, мецячы ў неба. Вы далі пану Дубатоўку вэксалі пад маёнтак Яноўскай, які вам не належыць. Гэта была такая мізэрная колькасць грошай, усяго 3000 рублёў. Псарня патрабуе так многа. Усё пачынала ставаць на сваё месца. Пякельны план Дубатоўка яснеў у маіх вачах. Па тэстаменту Рамана Яноўскага, замармытаў ён, збіраючы дрыжачымі пальцамі нешта з візіткі, устаўлена такая субстытуцыя. Спадчыну атрымліваюць дзеці Яноўскай. І жаласна глянуў мне ў вочы. Іх не будзе. Яна ж памрэ. Яна хутка памрэ. Пасля іх муж. А яна вар'ятка, хто з ёй ажэніцца. Пасля наступны прыступак. Апошнія Яноўскія. А іх няма. Няма пасля смерці Свеціловіча. А я сваяк Яноўскіх па пралцы, жаночага, так бы мовіць, боку. Калі не будзе дзяцей і мужа, палац мой. І ён заенчыў. Але як я мог чакаць? Я ўвесь у вэкселях. Я такі няшчасны чалавек, і большасць папер скупіў пан Рыгор, і яшчэ 3000 даў. Зараз ён тут будзе гаспадаром, ён будзе гаспадаром. Паслухайце, холадна кінуў я, тут была, ёсць і будзе толькі адна гаспадыня, пані Надзея Яноўская. Я не спадзяваўся на спадчыну, Яноўская ўсё ж магла выйсці замуж, і я даў Дубатоўку даўгавое абязательства пад забеспячэнне палаца. Добра. Сорам з вамі нават не начаваў. Але няўжо вы не ведаеце, што гэта нядзейсны з фінансавага боку ўчынак, што гэта крымінал? Не ведаю, я быў рады. А вы ведаеце, што вы штурхнулі Дубатоўка на жахлівае злачынства, якому і найменне на чалавечай мове няма? Чым вінавата бедная дзяўчына, што вы пажадалі пазбавіць яе жыцця? Я падазраваў, што гэта злачынства, разрумзаўся ён, але мая псарня. Гніда вы. Рук толькі пэцкаць не хочацца. Вамі будзе займацца губернскі суд, а пакуль што я сваёй уладай засаджу вас на тыдзень у сутарэнне гэтага дома, каб вы не маглі папярэдзіць іншых мярзотнікаў, пакуль скончыцца гэтая справа. Гэта гвалт? Заскуголіў ён. Што вы ведаеце пра насільства? Кінуў я яму. Што вы ведаеце? Смоўж. Праз паўгадзіны Рыгор заштурхнуў Гарабурду ў скляпення без акон пад цэнтральнай часткай будынка. Жалезныя дзверы з грукатам зачыніліся. У той самы вечар, гадзін каля 10, я ляжаў, схаваўшыся ў здзічэлым невысокім бэзе і высокай траве якраз каля паваленай агароджы. Настрой бясстрашнасці яшчэ непаддзельна валодаў мною.
Ён так і не знік да канца майго перабывання ў балотных ялінах. Здавалася, што гэта не маё, любімае мною, хударлявае і моцнае цела могуць дзяўбці крумкачы, а чыёсьці іншае, да якога мне няма ніякай справы. А між тым абставіны былі невясёлыя. І я, і Рыгор, і Свеціловіч торкаліся ў розныя бакі, як кацяняты у кошыку, і не адкрылі злачынцаў. І месца было невясёлае. І час таксама. Было амаль зусім цёмна. Над роўнай пахмурай паверхняй прорвы накіпалі нізкія чорныя хмары, бліжэй да ночы абяцалі зліву. Восень была наогул дрэнная, змрочная, але з чыстымі буйнымі злівамі, амаль як летам. Ветрык узняўся быў, зашумелі чорна-зялёныя піраміды ялін, але потым зноў сціхнуў. Хмары павольна, вельмі павольна каціліся наперад, нагрувашчваліся над безнадзейным роўным краявідам. Недзе далёка-далёка бліснуў агеньчык і, сарамліва паміргаўшы, згас. І пачуццё самоты уладна ахапіла сэрца. Я быў чужы тут. Свеціловіч сапраўды варты Надзеі Раманаўны, а я так патрэбны, як дзірка ў плоце. Ці доўгі час я так ляжаў, ці не скажу. Хмары, даходзячы да мяне, рабіліся радзей, але на даляглядзе грувасціліся новыя. Дзіўны гук уразіў мой слых. Недзе далёка, як мне здалося, у правым баку ад мяне спяваў паляўнічы рог, і хоць я ведаў, што ён гучыць у баку ад шляху дзікага палявання, я мімаволі стаў часцей пазіраць у той край. Непакоіла мяне яшчэ і тое, што на балотах пачалі з'яўляцца там-сям белыя лапікі туманоў, але тым справа і скончылася. Раптам другі гук даляцеў да мяне, недзе шастаў сухі верас. Я глянуў у той бок, пачаў глядацца да болю ў вачах і нарэшце заўважыў на фоне чорнай істужкі далёкіх лясоў рух нейкіх плям. Я заплюшчыў на хвіліну вочы і, калі адкрыў іх, пабачыў, што проста перада мною і зусім недалёка вымалёўваюцца на раўніне туманныя сілуэты коннікаў. Зноў, як і ў той раз, бязгучна ляцелі яны перада мной страшэннымі скачкамі проста ў паветры. І поўнае маўчанне, быццам я аглух, вісела над імі. Вострыя шлыкі, валасы і плашчы, якія луналі ў паветры, дзіды, усё гэта адбілася ў маёй памяці. Я пачаў паўзці бліжэй да цаглянага падмурка агароджы. Паляванне разгарнулася, пасля сабралася ў натоўп, бязладны і імклівы, і пачало заварочваць. Я дастаў з кішэні рэвальвер. Іх было мала, іх было менш, як заўсёды. Коннікаў 8. Куды ж ты падзеў астатніх, кароль Стах? Куды яшчэ даслаў? Я паклаў рэвальвер на сагнуты локаць левай рукі і стрэліў. Я добры стралок і трапляў у цэль нават амаль у поўнай цемры, але тут здарылася дзіўнае. Коннікі скакалі далей. Я прыкмеціў задняга, высокага, прывіднага мужчыну, стрэліў, хоць бы хто пахіснуўся. Але дзікае паляванне, як быццам жадаючы даказаць мне сваю прывіднасць, развярнулася і скакала бокам да мяне, недасяжная для маіх стрэлаў. Я пачаў адпаўзаць задам да хмызоў і толькі паспеў наблізіцца да іх, як хтосьці скокнуў на мяне з-за хмызоў і жахлівым цяжарам прыціснуў да зямлі. Апошняе паветра вырвалася з маіх грудзей, я нават вохнуў.
і адразу зразумеў, што гэта чалавек, з якім мне не выпадае цягацца па вазе і сіле. А ён спрабаваў круціць мне назад рукі, свісцячым шэптам сіпеў: «Стой, чорт! Чакай! Не ўцячэш, бандзюк, забойца! Трымайся, няўдалы!» Я зразумеў, што калі не ўжыву увесь свой спрыт, я загіну. Памятаю толькі, што з жалем сачыў за прывідным паляваннем, у якое я страляў і якому ані на волас не пашкодзіў. У наступны момант я, адчуваючы, што рука яго крадзецца да маёй глоткі, старажытным прыёмам падбіў яго руку, і нешта цёплае палілося на мой твар. Ён уласнай рукою разбіў сабе нос. Пасля гэтага я, схапіўшы яго за руку, пакаціўся па зямлі, заламіўшы яе пад сябе. Ён войкнуў, і я зразумеў, што і наступны мой ход меў поспех. Але адразу затым я атрымаў такі удар між броваў, што балаты закруціліся перада мною і ўсталі дыбарам. Шчасце, што я інстынктыўна паспеў напружыць мускулы жывата, і апошні удар паддыхала, не ўчыніў мне шкоды. Рукі, валасатыя навобмацак, цягнуліся ўжо да маёй глоткі, калі я прыпомніў параду майго дзеда супраць мацнейшага праціўніка. Неймаверным выкрутам я павярнуўся на спіну, паддаў рукою цяжкі жывот невядомага і сунуў яго каленам, маім вострым і жорсткім каленам, у прычыннае месца. Ён інстынктыўна падаўся на мяне тварам і грудзьмі, і тады я, сабраўшы апошнія сілы, каленам і рукамі, выцягнутымі далей ад галавы, паддаў яго ў паветра. Гэта, напэўна, атрымалася нават занадта моцна. Ён пераляцеў цераз галаву, зрабіў паўкруг у паветры і гэпнуўся ўсім цяжкім, ох, якім цяжкім целам аб зямлю. Адначасова я страціў прытомнасць. Калі я ачуняў, адразу пачуў, што недзе за маёй галавою хтось стогне. Ён не мог яшчэ ўзняцца, і я з апошніх намаганняў ужо спрабаваў стаць на ногі. Я вырашыў сунуць яго нагою пад сэрца, пазбавіць дыхання, але пакуль што угледзеўся ў балота, дзе знікла дзікае паляванне. Я раптам пачуў вельмі знаёмы голас таго, хто крахтаў: «А, чорт, які гэта тут ёлаб, якая падла! Балеснічкі нашы святыя!» Я зарагатаў. Той самы голас адазваўся: «Гэта вы, пане Беларэцкі? Наўрад ці з гэтага дня я змагу быць жаданым госцем у жанчыну. О, ах, каб вас, каб! Крычалі б, што гэта вы, чаго паўзлі ад агароджы, толькі ў памылку ўвялі, а гэтыя чэрці зараз ундзе, каб вас, ліха, прабачце». «Пане Дубатоўк?» — зарагатаў я з палёгкаю. «Каб вас, пане Беларэцкі, халера ухапіла. О, прабачце». Вялізны цень сеў, трымаючыся за жывот. «А гэта я пільнаваў, занепакоіўся. Дайшлі да мяне чуткі, што дрэннае нешта робіцца з маёй доней. Ох, і ты таксама вартаваў. А каб цябе пярун шаснуў на Божае нараджэнне». Я падняў з зямлі рэвальвер. «І чаго вы так на мяне, пане Дубатоўк?» «А чорт яго ведае. Паўзе нейкая гліста, дык я ось і схапіў. Балеснічкі нашы. Каб цябе бацькі на тым свеце сустрэлі, як ты мяне на гэтым. Як жа ты, падла, балюча б'ешся». Выявілася, што дзед і без нашых папярэджанняў даведаўся пра наведванне дзікага палявання і вырашыў падпільнаваць яго, калі маладыя ўжо такія захэканцы і бабздыры, што не могуць абараніць жанчыны.
Канец гэтай прыкрай сустрэчы вы ўжо назіралі. Ледзь стрымліваючы рогат, які мог здацца непачцівым, я пасадзіў стогнучага дубатоўку на яго дрэннага коніка, які чакаў непадалёк. Ён узлез на яго стогнучы і клянучы свет, сеў бокам, буркнуў нешта накшталт, д'ябла пацягнуў са зданямі змагацца. Нарваўся на дурня з вострымі каленкамі і паехаў. Яго прыгнечаны твар, уся яго скасавураная постаць былі такія жаласныя, што я ледзь не пырскаў. А пасля ён паехаў у напрамку да сваёй хаты, стогнучы і праклінаючы ўсіх маіх сваякоў да 20-га калена. Ён знік у цемры, і тут невытлумачальная трывога кальнула ў маё сэрца. Гэта ў падсвядомасці варушылася нейкая жахлівая думка, рыхтуючыся з'явіцца на свет Божы. Рукі. Не, я так і не мог прыпамятаць, чаму хвалюе мяне гэтае слово. Тут было нешта другое. Ага. Чаму іх так мала? Чаму толькі 8 прывідных коннікаў з'явілася сёння ля паваленай агароджы, куды падзеліся астатнія? І раптам дзікая, трывожная думка выплыла проста на язык. Свяціловіч! Яго сустрэча з чалавекам у халоднай лагчыне, яго дурны жарт пра дзікае паляванне, які можна было зразумець так, быццам у яго ёсць нейкія цвёрдыя падазрэнні, што ён выкраў удзельнікаў гэтай справы. Божа! Калі гэты чалавек сапраўды бандзюк, ён немінуча зробіць спробу забіць Свяціловіча сёння ж. Таму іх і мала. Напэўна, другая палова накіравалася да майго новага друга, а гэтыя да балотных ялін. Можа, яны і размову нашу бачылі. Мы ж як дурні стаялі сёння над урвішчам. Ох, якую памылку, калі гэта так зрабіў ты, Андрэй Свяціловіч, не расказаўшы нам, хто быў гэты чалавек. Я зразумеў, трэба спяшацца. Трэба спяшацца так, як ніколі ў жыцці. Можа, я яшчэ паспею. Поспех нашай справы і жыццё добрай юнацкай душы залежалі ад хуткасці маіх ног. І я пабег так, як не бегаў нават у тую ноч, калі за мной гналася дзікае паляванне караля Стаха. Я ўзяў нацянькі праз парк, пералез у адным месцы праз агароджу і прыпусціўся бегчы да хаты Свяціловіча. Я не ляцеў, як шалёны, я добра ведаў, што мяне не выстачыць на ўсю дарогу, і таму бег размерана, прыціснуўшы локці да бакоў. 300 крокаў бягом, як толькі магчыма хутка, 50 крокаў хуткай хадою. Так я вырашыў. І я прытрымліваўся гэтага, хоць сэрца маё пасля першых 2 вёрст здатна было выскачыць з грудзей. Пасля пайшло лягчэй. Я бег і ішоў амаль машынальна і толькі павялічваў норму бегу на 400 крокаў. Шлёп, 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 шлёп. І так 400 крокаў. Топ-топ, топ-топ 50 разоў. Туманныя, амаль неўзаўважаныя мною праплывалі міма самотныя яліны і верас. У грудзях балюча пякло. Свядомасць амаль не працавала. Пад канец я лічыў крокі машынальна. Я так стаміўся, што з радасцю лёг бы на зямлю або хоць павялічыў колькасць такіх спакойных і прыемных крокаў на 2, але я сумленна змагаўся са спакусаю. Так я прыбег да Свяціловічай хаты, маленькага забеленага будыначка ў чэзлым садзіку. Проста па пустых градах, душачы там-сям апошнія капусныя качаны, я памчаў да ганка, упрыгожанага 4 драўлянымі калонамі, і пачаў барабаніць у дзверы. Спакойны агеньчык у крайнім акне замігцеў, пасля старэчы голас спытаў з-за дзвярэй: «Каго гэта тут носіць?» Гэта быў стары дзед, былы дзядзька,
які жыў разам са Свяціловічам. Адчыні, Кандрат, гэта я, Беларэцкі. А божа ж мой, а што здарылася? Чаго так захэкаліся? Дзверы адчыніліся. Кандрат у доўгай кашулі і валёнках стаяў перада мною, трымаючы ў адной руцэ стрэльбу, а ў другой свечку. «Пан дома?» — ліхаманкава спытаў я. «Няма», — спакойна адказаў ён. «А куды ён пайшоў?» «А скуль мне ведаць? Хіба ён дзіцёнак, пані, каб казаць, куды ідзе?» «Вядзі ў пакой», — грымнуў я, знерваваны гэтай халоднай непарушальнасцю. «На што? Можа, ён пакінуў нейкую запіску?» Мы ўвайшлі ў пакой Свяціловіча. Аскетычны ложак пад шэрай коўдраю, вымытыя да жаўцізны і нацёртыя воскам падлога, кілім на ёй. На простым сасновым стале некалькі тоўстых кніг, паперы, раскіданыя пер'і. На сцяне партрэты, гравіраваны Марата ў ванне, паражонага кінжалам, алоўкам Каліноўскага. На другой сцяне карыкатуры. Мурав'ёў з бізуном у руцэ стаіць на кучы чарапоў. Яго бульдожы твар грозны. Каткоў, нізка схіліўшыся, ліжа яму зад. Я пераварушыў на стале ўсе паперы, але ў запале нічога не адшукаў, акрамя аркуша, на якім рукой Свяціловіча было напісана «Няўжо ён?». Я хапіў пляцёнку для папер і высыпаў яе на падлогу. Там нічога цікавага, толькі канверт з шурпатай паперы, на якім лёкайскім почеркам было напісана «Андрусю Свяціловічу». Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Паперка была складзена ўдвая, і той яе бок, што быў бліжэй да жарынак, зараз ужо укрытых шэрым попелам, стаў зусім карычневым. Літар там нельга было разабраць. «Андрусь, я даведаўся, што ты цікавішся нейкім паляваннем. Надзеі Раманаўне небяспека. Моя до...» Тут быў выпалены асабліва вялікі кавалак. «Кутавае. Сёння я размаўляў з панам Беларэцкім, ён згодзін. Пайшоў у павет. Дрыганты гало. Калі атрымаеш ліст, адразу прыходзь да Ніны, дзе 3 асобныя хвоі. Я і Беларэцкі будзем чакаць Ічкіна, што гэта коіцца на Прыходзь неадменна. Ліст спалі, бо мне асабліва небяспеч. Над імі таксама жахлівая небяспека, якую можаш папярэдзіць толькі ты. Зноў выпалена многа. Оць. Твой добразычлівы Лікол.
Справа была яснай. Хтосьці прыслаў ліст, каб выбавіць Свяціловіча з хаты. Ён паверыў. Відаць, той, хто пісаў, быў яму добра знаёмы. Тут замыслілі нешта езуіцкі вытанчанае. Каб ён не пайшоў да мяне, напісалі, што размаўлялі са мной, што я пабег у павет, што я буду чакаць яго недзе Ніны, дзе 3 асобныя хвоі. Што гэта за Ніны? Да лагчыны? Да раўніны? Марудзіць не было калі. Канрад, дзе тут непадалёк на раўніне 3 асобныя хвоі? А гляд яго ведае, задумаўся ён. Хіба што толькі ля Волатавай прорвы. Там стаяць 3 вялізныя хвоі. Гэта там, дзе коні караля Стаха, кажуць, людзі ускочылі ў дрыгво. А што такое? А тое, што над панам Андрэем жахлівая небяспека. Даўно ён пайшоў? Ды, напэўна, гадзіну таму. Я выцягнуў яго на ганак, і ён, ледзь не плачучы, паказаў мне шлях да 3 хвой. Я загадаў яму застацца тут, а сам пабег. Я не ішоў на гэты раз, перамяжаючы бег. Я ляцеў, я імчаў, я выкладваў апошнія сілы, як быццам хацеў там ля 3 хвой упасці мёртвым. На хаду я скінуў куртку, шапку, выкінуў з кішэняў залаты партабак і кішэнькавае выданне Данте, якое заўсёды насіў з сабою. Бегчы стала трохі лягчэй. Я скінуў бы нават боты, каб для гэтага не трэба было затрымацца. Гэта быў шалёны бег. Па маіх разліках я павінен быў дабегчы да хвоі хвілін за 20 пазней друга. Жах, адчай, нянавісць надавалі мне сілы. Вецер, які ўзняўся раптам, падштурхваў у спіну. Я не заўважыў, што хмары нарэшце заснавалі ўсё неба, што нешта цяжкае, давячае навісла над зямлёю. Я імчаў. Тры вялізныя хвоі ўжо вымалёўваліся над чэзлымі хмызамі, і над імі была такая цемра, такое змрочнае неба. Я рынуўся ў хмызы, ламаючы іх нагамі, і тут здалёк прагучаў стрэл. Стрэл старажытнага пулгака. Я крыкнуў дзікім голасам, як быццам у адказ на мой крык цішыню ночы раздзёр шалёны тупат конскіх капытоў. Я выскачыў на паляну і пабачыў далёка цені 10 коннікаў, якія на поўным намёце паварочвалі ў хмызы. А пад соснамі я пабачыў чалавечую постаць, якая павольна, вельмі павольна асядала на зямлю. Пакуль я дабег туды, чалавек упаў да гары тварам і, шырока раскінуўшы рукі, як быццам жадаў целам сваім прыкрыць сваю зямлю ад куль. Я паспеў яшчэ стрэліць некалькі разоў у бок уцякаючых коннікаў. Мне здалося нават, што адзін з іх пахіснуўся ў сядле, але адразу за гэтым нечаканае гора зваліла мяне на калені поруч з ляжачым чалавекам. Брат, брат мой, брат. Ён ляжаў перада мной зусім нежывы, і толькі маленькая ранка, з якой амаль не цякла кроў, гаварыла мне жорсткую, непапраўную праўду. Куля прабіла скронь і выйшла ў патыліцу. Я глядзеў на яго, на гэта бязлітасна загубленае маладое жыццё. Я ўчапіўся ў яго рукамі, зваў, тармасіў і выў, як воўк, як быццам гэта магло дапамагчы. Пасля сеў, узяў яго галаву на калені і пачаў гладзіць валасы. Андрусь, Андрусь, прачніся, прачніся, дарагі. Мёртвы ён быў прыгожы нейкай вышэйшай, нечалавечай прыгажосцю. Твар закінуты, галава павісла, і стройная шыя, як выразбленая з белага мармуру, ляжала на маім калене. Доўгія светлыя валасы
пераблыталіся з сухой жоўтай травою, і яна лашчыла іх. Рот усміхаўся, быццам смерць прынесла яму нейкую разгадку жыцця. Вочы былі мірна закрыты, і доўгія веі зацянялі іх. Рукі, такія прыгожыя і моцныя, што жанчыны маглі б цалаваць іх у хвіліну шчасця, ляжалі ўздоўж цела, як быццам адпачывалі. Як скарбячая маці, сядзеў я, паклаўшы на калені сына, які прайшоў пакуты на крыжы. Я выў над ім і кляў Бога, бязлітаснага да свайго народа, да лепшых яго сыноў. Божа, Божа ўсемагутны, ўсяведны, каб ты знік, адступнік, які прадаў свой народ. Нешта бабахнула надо мною, і ў наступны момант цэлы акіян вады, жахлівая зліва, абурылася на балоты і пусткі, на загублены ў лясах край. Стагналі пад ім яліны, прыгіналіся да зямлі. Ён біў мне ў спіну, якое закрыў твар мёртвага, выў наўскос, парывамі паласаваў зямлю. Я сядзеў, як звар'яцелы, не заўважаючы нічога. Словы лепшага чалавека, якія я чуў некалькі гадзін таму, гучалі ў маіх вушах. Сэрца маё баліць, ідуць, гінуць, блытаюць, бо сорамна стаяць і не ўваскрэснуць пасля распяцця. Але, думаеш, усіх перадушылі? Гады наперадзе. Якая залатая, якая чароўная далячынь, якая будучыня чакае. Сонца. Я застагнаў. Сонца закацілася за хмары. Будучыня, забітая і халадзеючая пад дажджом, ляжыць тут, на маіх каленях. Я плакаў, дождж заліваў мне вочы, ліўся ў рот, і рукі мае ўсё гладзілі гэтую залатую юнацкую галаву. Радзіма моя, гаротная маці, плач. Крукі здалёк чуюць мёртвага. Наступнага дня з'явіўся ў яноўскае наваколле станавы прыстаў, вусаты і вельмі прыгожы мужчына. Ён з'явіўся без доктара, агледзеў месца забойства, сказаў важка, што слядоў ніякіх знайсці нельга з-за злівы. Рыгор, ходзячы за ім, толькі усміхаўся горка ў вусы. Пасля агледзеў цела забітага, пакруціўшы белымі пульхнымі пальцамі яго галаву, і пасля сказаў: «Ну, ну і пеканулі. Адразу лёг».
Пасля ён закусваў і піў гарэлку ў дальнім пакоі хаты Свеціловіча, непадалёк ад залы, дзе ляжаў на стале нябожчык, і дзе ягоны дзядзька захлынаўся ад слёз, а я сядзеў літаральна прыбіты горам і дакорамі сумлення. Для мяне нічога не існавала ў тыя хвіліны, акрамя тонкай свечкі, якую трымаў у тонкіх прыгожых руках Андрэй. Яна клала ружовыя воблескі на белую, з карункамі на грудзях кашулю, якую дзядзька выцягнуў з куфра. Але ж трэба было мне даведацца, што думаюць улады пра гэта забойства і што яны думаюць рабіць. Нічога, на жаль, нічога, адказаў прыемным, пераліўчатым голасам станавы, гуляючы чорнымі аксамітнымі бровамі. Гэта дзікі кут, і расследаванне тут немагчыма. Я разумею вашу высакародную тугу, але што тут магчыма зрабіць? Тут некалькі год таму была сапраўдная вендэта. Ён вымаўляў «вандэта», і, мусіць, гэтае слова вельмі яму падабалася. І што мы маглі зрабіць? Такі ўжо звычай. Напрыклад, мы таксама маглі б прыцягнуць да адказнасці вас, бо вы, як самі кажаце, ужывалі зброю супраць гэтых, паляўнічых. Мы не зробім гэтага. І што нам да гэтага? Магчыма, гэта было забойства з-за прыгожага полу. Кажуць, што ён быў закаханы ў гэтую... Ён сыта варухнуў бровамі. Гаспадыню балотных ялін. Нічога сабе. А можа, гэта і наогул было самагубства? Нябожчык быў меланхолік, пакутнік за народ. Але ж я сам бачыў дзікае паляванне. Твар станавога пачырванеў. Дазвольце мне не поверыць. Казкі аджыліс. Мне здаецца, што наогул ваше знаёмства з ім трошкі падазронае. Я не хачу наводзіць на вас цень, але вельмі падазроным з'яўляецца таксама тое, што вы так упарта імкнецеся звараціць увагу следства на другіх, на нейкае дзікае паляванне. Я выцягнуў з запісной кніжкі абгарэлы аркушык паперы. У мяне ёсць дакумент, што яго выбавілі з хаты. Твар становага зусім пачырванеў, вочы забегалі. Які дакумент? Жалобна спытаў ён, і рука яго працягнулася да мяне. Вы павінны перадаць яго следству, і калі пабачыць, што ён чагосьці варты, яго падшыюць да справы. Рука цягнулася да паперкі. Я схаваў аркушык, такімі няпэўнымі здаліся мне яго вочы і гэтая сквапная, працягнутая рука. Я сам перадам яго, калі і каму палічу патрэбным. Ну што ж, станавы праглынуў нешта, ваша справа, шаноўны, але я параю бы вам не дражніць гусей. Тут варварскае насельніцтва, і ён шматзначна паглядзеў на мяне, могуць і забіць. Я гэтага не вельмі баюся. Скажу толькі, што калі паліцыя займаецца замест прамых спраў разважаннямі, самі грамадзяне павінны абараняць сябе. А калі выканаўчыя ўлады прыкладваюць усе намаганні, каб толькі замяць справу, гэта пахне вельмі непрыемна і штурхае людзей на самыя нечаканыя думкі. Гэта што? Бровы станавога карціна папаўзлі некуды да валос. Абраза ўлад? Крый мяне, Божа. Але гэта дае мне права даць копію з гэтага ліста некуды ў губерню. Ну, справа вашая. Станавы паколупаў у зубах. Але паслухайце, дарагі пан Беларэцкі, трэба прымірыцца. Наўрад ці нават у губерні будзе
Прыемна начальству, калі яно даведаецца, што вучоны так абараняе былога крамольніка. Ён галантна, грудным барытонам умаўляў мяне, бацька не мог бы быць такім уважлівым да сына. «Чакайце», — спытаў я, — «у нас што, ёсць закон, па якому лібералы аб'яўляюцца па-за законам, агалошваюцца парыямі? Мярзотнік можа іх забіць і не несці адказнасці?» «Не перабольшвайце, дарагі беларэцкі», — з пыхатай самазадаволенасцю сказаў прыгажун. «Вы схільны перабольшваць жахі ў жыцці». Гэты неразумны хрен, іншага слова я не магу падабраць, лічыў, напэўна, што смерць чалавека — перабольшванне жахаў. «А я вам скажу», — сказаў я з запалам, «што справу трэба перадаць у суд, распачаць судовае даследаванне. Тут злосная задума, людзей тут робяць вар'ятамі і, вядома, з намерамі. На ўсю ваколіцу яны наводзяць жах, тэрарызуюць народ, забіваюць людзей». На твары станавога блукала памяркоўная усмешка, ён прыхлёбваў чаёк. «Не варта так, дарагі пан. Народ ад гэтага цішэе. Забіты быў па чутках невольны ад бахусавай забавы і наогул такім небяспечна выказваць яўнае спачуванне. Палітычна ненадзейны, не варты даверу, нядобранамерны, не спрыяючы добрым норавам і яўны сепаратыст, мужычы жаласнік, так бы мовіць, рыдалец над малодшым братам». Я быў раз'юшаны, але пакуль што стрымліваўся. Мне не выпадала сварыцца яшчэ і з паліцыяй. «Вы не жадаеце умешвацца ў справу па забойству шляхціца Свяціловіча?» Крый Божа, перабіў ён мяне. «Мы проста сумняваемся, ці ўдасца нам яе разблытаць, і не можам прымушаць нашага следчага прыкласці ўсе сілы для вырашэння справы аб чалавеку, які ўсім сумленным сапраўдным сынам нашай вялікай радзімы быў глыбока антыпатычны накіраваннем сваіх думак». І ён з чароўнай ветлівасцю зрабіў далонню жэст у паветры. «Добра. Калі імперскі расійскі суд не хоча прымушаць следчага па справе аб забойстве шляхціца Свяціловіча, дык можа ён захоча прымусіць следчага разблытаць справу пра замах на розум і самаё жыццё Надзеі Яноўскай, гаспадыні балотных ялін». Ён здагадліва паглядзеў на мяне, паружавеў ад нейкай прыемнай думкі, плямкнуў некалькі разоў поўнымі чырвонымі вільготнымі вуснамі і спытаў: «А вы што, тут так за яе распінаецеся? Напэўна, самі скарыстацца вырашылі, а? Ну што ж, ухваляю, у ложку яна, напэўна, гучыць нядрэнна». Кроў кінулася мне ў твар, ноздры раздуліся, абраза няшчаснаму другу, абраза каханай, якую нават у думках не мог назваць сваёй, злілася ў адно. Не памятаю, што тут было далей, як апынуўся ў маёй руцэ нейкі карбач. Я прасвісцеў глоткай: ты гніда. А пасля змаху апяразаў яго карбачом па рыжова-смаглым твары. Я чакаў, што ён адразу выхапіць рэвальвер і заб'е мяне. Але гэты здаровы мужчына толькі войкаў. Я стукнуў яго яшчэ раз па твары і пасля гідліва адкінуў карбач. Ён выбег з пакоя, пачвалаў ад мяне з нечаканай хуткасцю і толькі сажняў праз 200 падаў голас, закрычаў: «Гвалт!». Рыгор, які даведаўся пра гэту справу, не ухваліў мяне, сказаў, што я сапсаваў усё, што праз дзень мяне, напэўна, выключыць у павет і, магчыма, дадуць тыдзень або вышлюць за павятовыя межы, а я патрэбен тут, бо пачынаюцца самыя цёмныя ночы. Але я не шкадаваў.
Уся ненавісць мая вылілася ў гэты удар. І няхай павятовыя ўлады пальцам аб палец не стукнуць, каб дапамагчы мне, але затое цяпер я добра ведаю, хто мой друг, а хто вораг. Астатнія падзеі гэтага і наступнага дня вельмі смутна адлюстраваліся ў маёй памяці. Горка, узахлёб, плакаў над нябожчыкам стары, добры дубатоўк, які ледзь рухаўся яшчэ ад майго пачастунку. Стаяла на турной бледная Надзея Раманаўна, захутаная ў чорную мантылью, такая сумная і прыгожая, такая чыстая. Пасля, як у сне, запомніў я хаўтурнае шэсце. Я вёў пад руку Яноўскую і бачыў, як на фоне шэрага асенняга неба ішлі людзі без шапак, як скарлючаныя бярозкі кідалі ім пад ногі жоўтае мёртвае лісце. Твар забітага прыгожы і сумны плыў над плячыма людзей. Бабы, мужыкі, макраносыя дзеці, дзяды ішлі за труною, і ціхае рыданне гучала ў паветры. Рыгор наперадзе нёс на спіне вялізны дубовы крыж. І ўсё галасней і галасней плыло над галовамі людзей, над мокрай глейкай, галошанне баб лямантух. Ай, на каго ж ты нас пакінуў? Ай, чаго ж ты заснуў, радзімец? А чаго ж твае вочы ясныя закрыліся, ручкі белыя склаліся? А хто ж нас абароніць ад судзей няправедных? А паны ж кругом нелітасцівыя, а гнусіка ж на іхняй шыі няма, галубочак ты наш. А куды ж ты ад нас адляцеў, а чаго ж ты пакінуў бедных дзетачак? А хіба ж вакол нявест няма, што з зямелькаю ты абвянчаўся, саколік? А што ж гэта ты за хатачку абраў? А не акон жа ў ёй ні дзвярэй, а ні небачка ж вольная над вільчыкам сырая зямля, а ні жоначка ж пад бокам дошка халодная, а ні сяброўкі ж там, а ні каханачкі. А хто ж цябе ў вусны пацалуе? А і хто ж табе галоўку пачэша? А і чаго ж гэта прымерклі агеньчыкі? А і чаго ж гэта яліны зажурыліся? То не жонка твая плача, каханая, не яна ж гэта плача прад вяселліцам, а то ж плачуць над табою людзі добрыя. То не зорачка ў небе засвяцілася, то затлела ў ручках свечачка васковая. Труна плыла над сапраўднымі чалавечымі рыданнямі, якіх не купіш нават у прафесіянальных лямантух. І вось глыбокі дол. Калі развітваліся, Яноўская упала на калені і пацалавала руку чалавека, які загінуў за яе. Я ледзь адарваў яе, калі труну сталі спушчаць у яму. У гэты самы час дзесяткі тры сялян падцягнулі на палазах вялізны шэры камень і пачалі ўсцягваць яго на гроб, дзе была выкапана самотная магіла. Крыж быў выбіты на камені яшчэ імя і прозвішча каравымі, няўмелымі літарамі. Загрукаталі абвечка труны камяні зямлі, хаваючы ад мяне дарагі твар. Пасля на ўзраўнаванае месца паставілі вялізны шэры камень. Рыгор і яшчэ 5 сялян узялі старыя стрэльбы і раз поразу пачалі страляць у раўнадушнае нізкае неба. Апошні з свеціловічаў яноўскіх адплываў у нязнаны шлях. Хутка і са мною так, шапнула мне Яноўская. Хоць бы хутчэй. Грукаталі стрэлы, закамянеласць ляжала на тварах людзей. Потым, паводле старажытнага шляхецкага звычаю,
Молатам быў раструшчаны аб надгробны камень радавы герб. Род застаўся без нашчадка. Вымер. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Калі імперскі расійскі суд не хоча прымушаць следчага па справе аб забойстве шляхціца Свяціловіча, дык можа ён захоча прымусіць следчага разблытаць справу пра замах на розум і самаё жыццё Надзеі Яноўскай, гаспадыні балотных ялін. Ён здагадліва паглядзеў на мяне, паружавеў ад нейкай прыемнай думкі, плямкнуў некалькі разоў поўнымі чырвонымі вільготнымі вуснамі і спытаў: «А вы што тут так за яе распінаецеся? Напэўна, самі скарыстацца вырашылі, а? Ну што ж, ухваляю, у ложку яна, напэўна, гучыць нядрэнна». Кроў кінулася мне ў твар, ноздры раздуліся, абраза няшчаснаму другу, абраза каханай, якую нават думках не мог назваць сваёй, злілася ў адно. Не памятаю, што тут было далей, як апынуўся ў маёй руцэ нейкі карбач. Я прасвісцеў глоткай: «Ты гніда!» А пасля змаху апяразаў яго карбачом па рыжова-смаглым твары. Я чакаў, што ён адразу выхапіць рэвальвер і заб'е мяне. Але гэты здаровы мужчына толькі войкаў. Я стукнуў яго яшчэ раз па твары і пасля гідліва адкінуў карбач. Ён выбег з пакоя, пачвалаў ад мяне з нечаканай хуткасцю і толькі сажняў праз 200 падаў голас, закрычаў: «Гвалт!» Рыгор, які даведаўся пра гэту справу, не ўхваліў мяне, сказаў, што я сапсаваў усё, што праз дзень мяне, напэўна, выключыць у павет і, магчыма, дадуць тыдзень або вышлюць за павятовыя межы, а я патрэбен тут, бо пачынаюцца самыя цёмныя ночы. Але я не шкадаваў. Уся ненавісць мая вылілася ў гэты удар. І няхай павятовыя ўлады пальцам аб палец не стукнуць, каб дапамагчы мне, але затое цяпер я добра ведаю, хто мой друг, а хто вораг. Астатнія падзеі гэтага і наступнага дня вельмі смутна адлюстраваліся ў маёй памяці. Горка, узахлёб, плакаў над нябожчыкам стары добры дубатоўк, які ледзь рухаўся яшчэ ад майго пачастунку. Стаяла на турной бледная Надзея Раманаўна, захутаная ў чорную мантылью, такая сумная і прыгожая, такая чыстая. Пасля, як у сне, запомніў я халтурныя шэсці. Я вёў пад руку Яноўскую і бачыў, як на фоне шэрага асенняга неба ішлі людзі без шапак, як скарлючаныя бярозкі кідалі ім пад ногі жоўтае мёртвае лісце. Твар забітага прыгожы і сумны плыў над плячыма людзей. Бабы, мужыкі, макраносыя дзеці, дзяды ішлі за труною, і ціхае рыданне
гучала ў паветры. Рыгор наперадзе нёс на спіне вялізны дубовы крыж. І ўсё галасней і галасней плыло над галовамі людзей, над мокрай глейкай, галошанне бабля мантух. Ай, на каго ж ты нас пакінуў? Ай, чаго ж ты заснуў, радзімец? А чаго ж твае вочы ясныя закрыліся, ручкі белыя склаліся? А хто ж нас абароніць ад судзей няправедных? А паны ж кругом нелітасцівыя, а гнусіка ж на іхняй шыі няма, галубочак ты наш. А куды ж ты ад нас адляцеў, а чаго ж ты пакінуў бедных дзетачак? А хіба ж вакол нявест няма, што з зямелькаю ты абвянчаўся, саколік? А што ж гэта ты за хатачку абраў? А не акон жа ў ёй ні дзвярэй, а не небачка ж вольная над вільчыкам сырая зямля, а не жоначка ж пад бокам дошка халодная, а не сяброўкі ж там, а не каханачкі. А хто ж цябе ў вусны пацалуе? А і хто ж табе галоўку пачэша? А і чаго ж гэта прымерклі агеньчыкі? А і чаго ж гэта яліны зажурыліся? То не жонка твая плача каханая, не яна ж гэта плача прад вяселліцам, а то ж плачуць над табою людзі добрыя. То не зорачка ў небе засвяцілася, то затлела ў ручках свечачка васковая. Труна плыла над сапраўднымі чалавечымі рыданнямі, якіх не купіш нават у прафесіянальных лямантух. І вось глыбокі дол. Калі развітваліся, Яноўская упала на калені і пацалавала руку чалавека, які загінуў за яе. Я ледзь адарваў яе, калі труну сталі спушчаць у яму. У гэты самы час дзесяткі тры сялян падцягнулі на палазах вялізны шэры камень і пачалі ўсцягваць яго на гроб, дзе была выкапана самотная магіла. Крыж быў выбіты на камені яшчэ імя і прозвішча каравымі, няўмелымі літарамі. Загрукаталі абвечка труны камяні зямлі, хаваючы ад мяне дарагі твар. Пасля на ўзраўнаванае месца паставілі вялізны шэры камень. Рыгор і яшчэ 5 сялян узялі старыя стрэльбы і раз по разу пачалі страляць у раўнадушнае нізкае неба. Апошні з свеціловічаў яноўскіх адплываў у нязнаны шлях. Хутка і са мною так, шапнула мне Яноўская. хоць бы хутчэй. Грукаталі стрэлы, закамянеласць ляжала на тварах людзей. Потым, паводле старажытнага шляхецкага звычаю, молатам быў раструшчаны аб надгробны камень радавы герб. Род застаўся без нашчадка. Вымер. Я адчуваў, што звар'яцею, калі не буду займацца розшукамі, калі не знайду хутка вінаватых і не пакараю іх. Калі няма Бога, калі няма справядлівасці у начальнікаў, я буду сам і Богам, і суддзёю. І даль Бог пекла ўздрыганецца, калі яны трапяць мне ў рукі, жылы буду цягнуць з жывых. Ад Рыгора я даведаўся, што яго знаёмыя шукаюць у пушчы, што ён сам добра адшукаў месца забойства і даведаўся, што чакаў Свеціловіча худы высокі чалавек,
які скурыў пад хвоямі, чакаючы папіросу. Акрамя таго, ён адшукаў папяровы клак, які вылецеў са стрэльбы забойцы, а таксама кулю, якой быў забіты мой друг. Калі я разгарнуў клак, я пераканаўся, што гэта кавалак паперы занадта моцнай для газеты, хутчэй за ўсё ўрывак ад аркуша нейкага часопіса. Я заўважыў словы. За кожным з іх ёсць нейкая правіна. Калі іх вядуць на страту, ваше сиятельство, вы забылі пра страчанага на крыжы. Прабачце, Бог адняў у мяне розум. Чымсьці вельмі знаёмым павеяла на мяне ад гэтых слоў. Дзе я мог чытаць нешта падобнае, і раптам я ўспомніў. Гэта была надзіва смелая водпаведзь біскупа Сямашкі Мураўёву, пасля якой нават гэты шалёны бульдог адчуў сябе нейкавата. Сямашка пратэставаў супраць частых пакаранняў смерці ў Вільні. Муравёў рэзка абарваў яго, заўважыўшы, што калі чалавека вядуць на страту, дык за ім абавязкова павінна быць нейкая правіна. Тут Сямашка і сказаў свае словы пра Хрыста, і нават Муравёў трохі засаромеўся, калі наогул такое паняцце зразумелае несусветным мярзотнікам. Я нават прыпомніў, дзе я чытаў пра гэта. У часопісе «Паўночна-заходняя старасветчына». Калі я спытаў Яноўскай, хто яго выпісвае тут, яна абыякаў адказала, што акрамя іх ніхто. І вось тут мяне чакаў удар. У бібліятэцы я высветліў, што ў гэтым нумары часопіса не хапае некалькі старонак і, між іншым, патрэбнай мне. Я аж пахаладзеў. Справа выяўлялася больш сур'ёзнай. Натхніцель дзікага палявання быў тут, у палацы. І хто гэта быў? Не я і не Яноўская. І не дурная ахмістрыня, якая кожны дзень плакала, пабачыўшы гаспадыню, і, відаць было, раскайвалася ва ўсім. Значыцца, толькі Берман Гацэвіч. Гэта было цалкам лагічна. Ён былы злачынец, ён абазнаны ў гісторыі чалавек. Магчыма, гэта ён страляў у мяне, забіў Свеціловіча і выдраў аркуш часопіса. Незразумела было толькі, чаму ён пераконваў мяне ў тым, што сур'ёзная небяспека менавіта ў дзікім паляванні, а не ў малым чалавеку. Яшчэ ў тым, што ён, Берман, не мог забіць Рамана, бо ён не запрасіў Надзею да кульшаў, ён быў дома падчас забойства, але хіба Свеціловіч у апошні дзень не казаў, што гэта блізкі чалавек, які быў на бале ў Яноўскіх? Хіба ён не казаў, што на яго нельга нават падумаць? І ён жа ж так спудзіўся, калі я зайшоў да яго, гэты Берман. І хіба ён не мог быць проста натхняльнікам гэтай мярзоты? Праўда, невядома ў гэтым выпадку, як можна растлумачыць існаванне блакітнай жанчыны, але гэта наогул самы цёмны факт з усёй гэтай гісторыі. І галоўнае, незразумела было, якая Берману ў гэтым выгада. Але такі вырадак пекла можа нешта прыдумаць. Я ўзяў у Яноўскай асабісты архіў Рамана і прагледзеў матэрыял яго апошніх дзён. Нічога суцешальнага, хіба толькі запіс, што Берман пачынае яму не падабацца, знікае кудысь з хаты, занадта цікавіцца генеалогіяй Яноўскіх, разглядае старыя планы палаца. Гэта быў ужо знамінальны факт. Чаму не выказаць меркаванне, што і ў з'яўленні малога чалавека, праўдзівей казаць, яго крокаў вінен таксама Берман? Мог жа ж ён адкапаць старыя планы, скарыстацца нейкай акустычнай таямніцай палаца і кожную ноч пужаць людзей крокамі. Я паразмаўляў з Рыгорам, і той сказаў, што гэта цалкам магчыма.
Абяцаў нават дапамагчы, бо ягоныя дзядзька і дзед былі мулярамі яноўскіх яшчэ пры прыгоне. Хаваецца недзе тут, зладзюга, але хто ён, дзе хады ў сценах, як ён трапляе туды невядома, буркнуў Рыгор. Нічога, адшукаем, знойдзем. Толькі вы вельмі сцеражыцеся. Толькі і бачыў я на сваім вяку, што 2 людзяных паноў, так адзін ужо загінуў. Шкада будзе, калі і з табою што здарыцца. Тады ўся гэтая ваша паскудная парода не мае права хлеб харчыць і паветра псаваць. Бермана вырашылі пакуль што не выдаляць, каб не спудзіць перадчасна. Пасля гэтага я ўзяўся за дакладны аналіз ліста невядомага да Свеціловіча. Я перапэцкаў 12 аркушаў паперы, пакуль не аднавіў крыху тэкст ліста. Андрусь, я даведаўся, што ты цікавішся дзікім паляваннем караля Стаха і тым, што Надзеі Раманаўне пагражае небяспека. Далей нічога не атрымлівалася. Мая зноў вялікі пропуск. Пакутавае. Сёння я размаўляў з панам Беларэцкім. Ён згодзін са мной і пайшоў у павет. Дрыганты, галоўная К. Калі атрымаеш ліст, адразу прыходзь да Ніны, дзе 3 асобныя хвоі. Я і Беларэцкі будзем чакаць Ічкіна. Што гэта коіцца назя? Прыходзь неадменна. Ліст спалі, бо мне асабліва небяспеч. Ся. Над імі таксама жахлівая небяспека, якую можаш папярэдзіць толькі ты. Зноў выпалена многа. Оць. Твой добразычлівы Лікол. Д'ябал ведае, што такое. Я амаль нічога не атрымаў ад гэтай расшыфроўкі. Пераканаўся, што тут было нешта злачыннае. Даведаўся яшчэ, што невядомы Лікол, што за паганскае імя, спрытна выкарыстаў нашы адносіны, пра якія мог толькі здагадвацца. І нічога больш. А між тым вялізны шэры камень лёг на магіле чалавека, які быў або мог быць. Чалавек гэта тое, чым ён будзе, а не тое, чым ён з'яўляецца зараз, для маёй краіны чымсьці ў 100 разоў большым за мяне. І не сёння, дык заўтра такі менавіта камень мог прыціснуць і мяне. Куды тады падзенецца Надзея Раманаўна? Той дзень прынёс яшчэ адну навіну. Прынеслі цыдульку, у якой высакапышнымі словамі і надменна дрэннай паперы мяне выклікалі ў суд да павятовага мястэчка. Трэба было ехаць. Я дамовіўся з Рыгорам наконт каня, перадаў яму свае меркаванні пра ліст, а ён распавёў, што за хатай Гарабурды сочаць і нічога падазронага не заўважаюць. Думкі мае зноў звярнуліся да Бермана. У гэты спакойны і не па-асенняму ціхі вечар я доўга думаў над тым, што чакае мяне ў павеце, і вырашыў ні ў якім разе не затрымлівацца там. Я зусім быў збіраўся пайсці адсыпацца перад дарогаю, калі раптам, звярнуўшы за паваротку алеі, пабачыў на замшэлай лаве Яноўскую. Чорна-зялёнае ад векавых ялін святло клала празрыстыя адбіткі на яе блакітную сукню, на рукі з заламанымі пальцамі
якія ляжалі на каленях, на вочы, трохі неасэнсаваныя, як гэта заўжды бывае ў чалавека, які цалкам паглыбіўся у свае думкі. Слова, што я даў самому сабе, было цвёрдым. Памяць мёртвага друга зрабіла гэтае слова яшчэ больш моцным, і ўсё ж я некалькі хвілін з нейкім лікуючым захапленнем думаў пра тое, што мог бы абняць гэтую худзенькую постаць, прыціснуць да грудзей, да ўсяго сябе, і пакутліва білася маё сэрца, бо я ведаў, што ніколі гэта не будзе. Але выйшаў я да яе з-за дрэў амаль спакойны. Вось узняла галаву, пабачыла мяне, якім мілым цёплым агнём заззялі прамяністыя вочы. Гэта вы, пан Беларэцкі. Сядайце тут, поруч. Помаўчала і сказала з дзіўным перакананнем. Я не пытаюся ў вас, чаму вы набілі гэтага чалавека. Я ведаю, калі вы зрабілі гэта, значыць, іначай нельга было. Але я вельмі непакоюся за вас. Вы павінны ведаць, суда тут няма. Гэта кручкі, гэта хлусы, гэта дрэнныя і наскрозь прадажныя людзі. Яны могуць засудзіць вас. І хоць невялікая правіна шляхціцу пабіць паліцэйскага, яны могуць выслаць вас адсюль. Яны ўсе разам са злачынцамі ўтвараюць адзіны вялізны саюз. Дарэмна маліць іх аб правасуддзі. Не хутка. Можа, нават ніколі не пабачыць яго гэты высакародны і няшчасны люд. Нашто вы зрабілі гэта? Я заступіўся за жанчыну, Надзея Романовна. Вы ведаеце, у нас такі звычай. І тут яна так пранікнёна глянула мне ў вочы, што я пахаладзеў. Адкуль гэты дзіцёнак мог навучыцца чытаць у сэрцах, што надало яму такую сілу? Гэтая жанчына, паверце, магла і пацярпець. А занадта дорага, калі вас вышлюць заплаціць гэтая жанчына за насалоду, якую вы атрымалі, даўшы па зубах плутаватаму пошламу дурню. Не непакойцеся, я вярнуся. А гэты час ваш спакой будзе абараняць Рыгор. Вочы яе закрыліся панура. Пасля яна сказала: Ах, нічога вы не зразумелі. Хіба справа ў гэтай небяспецы? Не трэба. Не трэба вам ехаць у павет. Пражывіце тут яшчэ дзень-два і пакіньце Яліны назаўжды. Яе рука з уздрыгваючымі пальцамі легла на мой рукаў. Чуеце? Я вас вельмі, вельмі прашу. Я быў такі няўважлівы, што сказаў: у канцы гэтага ліста да нябожчыка Свяціловіча стаіць подпіс, частка яго. Лікол. Ці няма ў наваколлі шляхціца, у якога імя або прозвішча пачыналася б так? Твар яе адразу спахмурнеў, як хмурнее дзень, калі знікае сонца. Не. Уражаным і дрыжачым ад крыўды голасам адказала яна: Хіба што Лекаловіч? Гэта прыдомак да прозвішча нябожчыка Кульшы. Ну, гэта наўрад ці, раўнадушна сказаў я. Я толькі праз гадзіну зразумеў, якой я быў грубай жывёлінай. Гэта здарылася, калі я глянуў на яе і пабачыў, як з-пад далоні, якой яна прыкрыла вочы, выкацілася і папаўзла ўніз цяжкая, нечалавеча самотная сляза, хутчэй знемагаючага ад адчаю мужчыны, чым дзяўчыны
на паўдзіцёнка. Я заўжды жаласна губляюся і раблюся сліняём Кісялёвічам ад жаночых і дзіцячых слёз, а гэта сляза была ад жанчыны, для якой бы ахвотна распляскаўся быў блін, каб толькі яна была вясёлай. Надзея Романовна, што вы? Замарматаў я, і вусны мае мімаволі склаліся ва ўсмешачку прыблізна такога гатунку, якая бывае на тварах дурня, калі ён прысутнічае на пахаванні. Нічога. Амаль спакойна ўжо адказала яна. Проста я ніколі не буду сапраўдным чалавекам. Я плачу па Свяціловічу, па вас, па сабе. І нават не па ім я плачу, а па загубленай яго маладосці. Я добра разумею гэта. Па шчасцю, якое нам заказана, па шчырасці, якой у нас няма. Знішчаюць лепшых, знішчаюць вартых. Памятаеце, як казалі колись? Не мамы князя, правадыра і прарока, і як лісце мяцемся па грэшнай зямлі. Нельга спадзявацца на лепшае. Самотна сэрцу і душы, і ніхто не адкажа ім. І дагарае жыццё. Устала, сутаргавым рухам зламала галінку, якую трымала ў руках. Бывайце, дарагі пан Беларэцкі, можа, мы і не пабачымся больш. До канца жыцця я буду ўдзячная вам, вось і ўсё, і канец. І тут мяне на хвіліну прарвала. Не адчуваючы, што паўтараю словы Свяціловіча, я выпаліў: няхай заб'юць, і мёртвым прыцягнуся сюды. Нічога не адказала, толькі зноў паклала руку мне на рукаў, моўчкі глянула ў вочы, пайшла. Я застаўся адзін. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Той дзень прынёс яшчэ адну навіну. Прынеслі цыдульку, у якой высокапышнымі словамі і надменна дрэннай паперы мяне выклікалі ў суд да павятовага мястэчка. Трэба было ехаць. Я дамовіўся з Рыгорам наконт каня, перадаў яму свае меркаванні пра ліст, а ён распавёў, што за хатай Гарабурды сочаць і нічога падазронага не заўважаюць. Думкі мае зноў звярнуліся да Бермана. У гэты спакойны і не па-асенняму ціхі вечар я доўга думаў над тым, што чакае мяне ў павеце, і вырашыў ні ў якім разе не затрымлівацца там. Я зусім быў збіраўся пайсці адсыпацца перад дарогаю, калі раптам, звярнуўшы за паваротку алеі, пабачыў на замшэлай лаве Яноўскую. Чорна-зялёнае ад векавых ялін святло клала празрыстыя адбіткі на яе блакітную сукню, на рукі з заламанымі пальцамі, якія ляжалі на каленях, на вочы, трохі неасэнсаваныя,
як гэта заўжды бывае ў чалавека, які цалкам паглыбіўся ў свае думкі. Слова, што я даў самому сабе, было цвёрдым. Памяць мёртвага друга зрабіла гэтае слово яшчэ больш моцным, і ўсё ж я некалькі хвілін з нейкім лікуючым захапленнем думаў пра тое, што мог бы абняць гэтую худзенькую постаць, прыціснуць да грудзей, да ўсяго сябе, і пакутліва білася маё сэрца, бо я ведаў, што ніколі гэта не будзе. Але выйшаў я да яе з-за дрэў амаль спакойны. Вось узняла галаву, пабачыла мяне, якім мілым цёплым агнём заззялі прамяністыя вочы. Гэта вы, пан Беларэцкі. Сядайце тут, поруч. Памаўчала і сказала з дзіўным перакананнем. Я не пытаюся ў вас, чаму вы набілі гэтага чалавека. Я ведаю, калі вы зрабілі гэта, значыць, іначай нельга было. Але я вельмі непакоюся за вас. Вы павінны ведаць, суда тут няма. Гэта кручкі, гэта хлусы, гэта дрэнныя і наскрозь прадажныя людзі. Яны могуць засудзіць вас. І хоць невялікая правіна шляхціцу пабіць паліцэйскага, яны могуць выслаць вас адсюль. Яны ўсе разам са злачынцамі ўтвараюць адзіны вялізны саюз. Дарэмна маліць іх аб правасуддзі. Не хутка. Можа, нават ніколі не пабачыць яго гэты высакародны і няшчасны люд. Нашто вы зрабілі гэта? Я заступіўся за жанчыну, Надзея Романовна. Вы ведаеце, у нас такі звычай. І тут яна так пранікнёна глянула мне ў вочы, што я пахаладзеў. Адкуль гэты дзіцёнак мог навучыцца чытаць у сэрцах, што надало яму такую сілу? Гэтая жанчына, паверце, магла і пацярпець. А занадта дорага, калі вас вышлюць заплаціць гэтая жанчына за насалоду, якую вы атрымалі, даўшы па зубах плутаватаму пошламу дурню. Не непакойцеся, я вярнуся. А гэты час ваш спакой будзе абараняць Рыгор. Вочы яе закрыліся панура. Пасля яна сказала: Ах, нічога вы не зразумелі. Хіба справа ў гэтай небяспецы? Не трэба. Не трэба вам ехаць у павет. Пражывіце тут яшчэ дзень-два і пакіньце Яліны назаўжды. Яе рука з уздрыгваючымі пальцамі легла на мой рукаў. Чуеце? Я вас вельмі, вельмі прашу. Я быў такі няўважлівы, што сказаў: у канцы гэтага ліста да нябожчыка Свяціловіча стаіць подпіс, частка яго. Лікол. Ці няма ў наваколлі шляхціца, у якога імя або прозвішча пачыналася б так? Твар яе адразу спахмурнеў, як хмурнее дзень, калі знікае сонца. Не. Уражаным і дрыжачым ад крыўды голасам адказала яна: Хіба што Лекаловіч? Гэта прыдомак да прозвішча нябожчыка Кульшы. Ну, гэта наўрад ці, раўнадушна сказаў я. Я толькі праз гадзіну зразумеў, якой я быў грубай жывёлінай. Гэта здарылася, калі я глянуў на яе і пабачыў, як з-пад далоні, якой яна прыкрыла вочы, выкацілася і папаўзла ўніз цяжкая, нечалавеча самотная сляза, хутчэй знемагаючага ад адчаю мужчыны, чым дзяўчыны на паўдзіцёнка. Я заўжды жаласна губляюся і раблюся
сліняём Кісялёвічам ад жаночых і дзіцячых слёз, а гэта сляза была ад жанчыны, для якой бы ахвотна распляскаўся быў блін, каб толькі яна была вясёлай. Надзея Романовна, што вы? Замарматаў я, і вусны мае мімаволі склаліся ва ўсмешачку прыблізна такога гатунку, якая бывае на тварах дурня, калі ён прысутнічае на пахаванні. Нічога. Амаль спакойна ўжо адказала яна. Проста я ніколі не буду сапраўдным чалавекам. Я плачу па Свяціловічу, па вас, па сабе. І нават не па ім я плачу, а па загубленай яго маладосці. Я добра разумею гэта. Па шчасцю, якое нам заказана, па шчырасці, якой у нас няма. Знішчаюць лепшых, знішчаюць вартых. Памятаеце, як казалі колись? Не мамы князя, правадыра і прарока, і як лісце мяцемся па грэшнай зямлі. Нельга спадзявацца на лепшае. Самотна сэрцу і душы, і ніхто не адкажа ім. І дагарае жыццё. Устала, сутаргавым рухам зламала галінку, якую трымала ў руках. Бывайце, дарагі пан Беларэцкі, можа, мы і не пабачымся больш. До канца жыцця я буду ўдзячная вам, вось і ўсё, і канец. І тут мяне на хвіліну прарвала. Не адчуваючы, што паўтараю словы Свяціловіча, я выпаліў: няхай заб'юць, і мёртвым прыцягнуся сюды. Нічога не адказала, толькі зноў паклала руку мне на рукаў, моўчкі глянула ў вочы, пайшла. Я застаўся адзін. Агеньчык свечкі маячыў недзе далёка за цёмнымі шыбамі. Калі я падымаў вочы, я бачыў поруч з імі адбітак свайго твару з рэзкімі ценямі ў вачаніцах. Я разбіраў паперы Бермана. Мне здавалася ўсё, што я змагу адшукаць у іх нешта цікавае. Берман меў занадта складаны характар, каб жыць простай авечкай. І вось я з ведама гаспадыні выцягнуў усе паперы з бюро на стол, пераклаў на яго ж кнігі, лісты, дакументы і сядзеў, чхаючы ад пылу, які густа ўкрываў гэтыя рэліквіі. Цікавага было, аднак, мала. Трапіўся ліст ад маці Бермана, дзе яна прасіла аб дапамозе, і чарнавік ліста Бермана ёй, дзе ён пісаў, што на яго ўтрыманні знаходзіцца брат, што брат цяпер не перашкаджае маці жыць так, як яна хоча, а ў астатнім яны квіты. Гэта было дзіўна, які брат. Дзе ён зараз? Пасля я адшукаў нешта накшталт дзённіка, дзе поруч з грашовымі выдаткамі і вельмі разумнымі заўвагамі па беларускай гісторыі я прачытаў і такія-сякія разважанні Бермана, вось некаторыя. Паўночна-заходні край як паняцце фікцыя. Справа, магчыма, у тым, што ён крывёй і мозгам сваім служыць ідэі цалкам усяго космасу, а не 5 губерняў.
расплачваецца за ўсё і гатуе ў глыбіні сваёй новага месію для ўратавання людской пароды, таму яго лёс пакутаваць. Справа, аднак, не датычыцца лепшых яго прадстаўнікоў, людзей сілы, арыстакратаў духу. Бач ты, рыцар духу, чалавек сілы у прадзёртых портках, буркнуў я. Адзіная любоў мая, брат. Часам мне здаецца, што ўсе астатнія людзі ёсць карыкатуры на яго, і патрэбны чалавек, які перарабіў бы ўсіх на яго капыл. Людзі павінны быць людзьмі цемры. Тады ў іхніх арганізмах лепей высоўваецца наперад тое цудоўна жывёльнае, што мы павінны зберагаць і любіць. Хіба геній не аддзяляецца ад ідыёта толькі фігавым лістком, які прыдумалі самі людзі? Беларэцкі мяне раздражняе сваёй звычайнасцю, і даль Бог, для яго было б лепей, каб ён хутчэй знік. І яшчэ адзін запіс. Грошы — эманацыя чалавечай улады над статкам іншых. Трэба было б навучыцца рабіць мазгавую кастрацыю ўсім, хто не варты свядомага жыцця. А лепшым даваць бязмернае шчасце, бо такая штука, як справядлівасць, не прадугледжана самой прыродай. Так і са мною. Мне патрэбен спакой, якога тут больш, чым дзе-небудзь, і грошы, каб вынасіць ідэю, дзеля якой я з'явіўся на свет, ідэю великапышнай і надзвычайнай несправядлівасці. І мне здаецца, што першай прыступкаю магла б быць перамога над тым, да чаго імкнецца маё цела, і што, аднак, неабходна знішчыць, над гаспадыняй балотных ялін. Яна ўсё адно асуджана сляпым лёсам на знішчэнне. На ёй праклён спраўджваецца з'яўленнем дзікага палявання пад мурамі палаца. Яна больш трывалая, чым я думаў, дагэтуль не звар'яцела. Кароль Стах слабы, і выправіць яго памылкі суджана мне, і аднак я раўную яе да ўсіх маладых людзей, асабліва да Беларэцкага. Учора страляў па ім і быў вымушаны на рэтыраду. Дрэнна страляю. Наступны лісток. Магчыма, калі я выканаю ролю боскай сілы, вышэйшага наканавання, бывала ж такое са звычайнымі смертнымі, духі зла пакінуць гэтыя мясціны, і я стану гаспадаром. Пераконаў калісь Беларэцкага, што галоўная небяспека палявання. А якая небяспека ад зданяў? Іншая справа — малы чалавек. Золата. Золата. Тысячы панегірыкаў трэба спяваць уладзе тваёй над душамі людзей. Ты ўсё. Пялюшка дзіцяці, купленае табою цела дзяўчыны, сяброўства, любоў і ўлада. Мозг найвялікшых геніяў, нават прыстойная яма ў зямлі. І да ўсяго гэтага я праб'юся. Я скамячыў паперкі і да болю сціснуў пальцы. Брыдота. І раптам сярод іншых паперак рука мая натрапіла на складзены ў 4 столкі аркуш пергаменту. Я расклаў яго на каленях і толькі галавой хітануў. Гэта быў план будынка ў балотных ялінах, план 16 стагоддзя.
І на гэтым плане выразна было азначана, што слухавак у мурах палаца аж 4, і яны схаваны ў плафоне, што шукаць іх ніяк нельга. Між іншым, адна з іх вяла да сутарэнняў пад палацам, да пакоя ля бібліятэкі. Напэўна, каб падслухваць размову вязняў, а другая злучала бібліятэку, закінутыя пакоі для слуг на першым паверсе і пакой, у якім жыла Яноўская. Дзве другія былі невядома дзе. Выхады іхнія былі ў калідоры, дзе жылі я і Яноўская, але далейшы іх ход быў старанна зацёрты пальцам. Мярзотнік адшукаў план у архіве і схаваў яго. І было яшчэ тое-сёе цікавае. У вонкавым муры палаца была пустэча. Выразна быў азначаны вузкі праход і 3 нейкія клятушкі. А выхад з прахода быў намечаны якраз за павароткай калідора, дзе я калісьці аддзіраў дзверы у сапраўды забітым пакоі. Я лаяўся так, як ніколі ў жыцці. Шмат непрыемнасцей мінула б, калі б я абстукаў там сценкі, абшытыя панелямі. Але не позна было і зараз. Я схапіў свечку, глянуў на гадзіннік 10:50 ночы і хутка пабег па пераходах да свайго калідора. Стукаў я, напэўна, з паловы гадзіны, пакуль не натрапіў на месца, якое адказала на стук гулкім водгукам, быццам я лупіў дно бочкі. Я шукаў на панелі месца, за якое можна было ўзяцца і аддзерці яе ад астатніх, але дарэмна. Пасля пабачыў у адным месцы лёгкія драпіны, пакінутыя як быццам нажом. Таму я дастаў сцізорак і пачаў торкаць ім у ледзь прыкметныя шчыліны між гэтай часткай панелі і астатнімі. Даволі хутка мне ўдалося намацаць лязом нажа нешта, што паддавалася. Я націснуў мацней, нешта зарыпела, і пасля панель павольна пачала паварочвацца вакол свайго цэнтра, кажучы мне вузкую шчыліну. Я паглядзеў на адваротны бок панелі ў тым месцы, куды торкаў лязом. Там была глухая дошка. Знутры панелі адчыніць на калідор было нельга. Я нават спусціўся быў уніз прыступак на 15, але дзверы за спінаю жаласна заспявалі. Я пабег да іх і якраз своечасова паспеў прытрымаць іх нагою, каб яны не захлопнуліся. Не, аставацца ў нейкай пацуковай нары аднаму з пагрозай праседзець тут да другога прышэсця, да яшчэ з абгаркам свечкі, гэта было глупствам. Таму я пакінуў дзверы напаўзачыненымі, паклаўшы ля восі ўласную хустку, а сам сеў непадалёк на падлогу, паклаўшы на калені рэвальвер. Свечку давялося пагасіць, бо святло яе магло спудзіць істоту, калі б яна задумала вылезці з патаемнага ходу. І аднак свечка за павароткай калідора, якая гарэла ўсю ноч, хоць цьмяна, але асвятляла калідор, ды і ў акно ліўся няпэўны шэры вобліск. Не ведаю, колькі я так праседзеў, уткнуўшы падбароддзе ў калені. Было каля 12, калі раптам дрымота пачала падаць на мяне, навальвацца цяжарам, стуляць павекі. І я ўпарта дзюбаў носам, як не намагаўся змагацца са сном, даліся мне ўзнакі мінулыя бяссонныя ночы. У адзін з момантаў прытомнасць адмовіла мне, і я праваліўся кудысьці ў цёмную, душную бездань. Вы спрабавалі калі-небудзь спаць седзячы, прыціснуўшы спіну да муру, або лепей да дрэва? Паспрабуйце. Вы пераканаецеся, што пачуццё падзення, якое вы часам адчуваеце, лежачы пад цёплай коўдры, ёсць 6-е пачуццё,
што перайшло нам у спадчыну ад продка нашага, малпы, што яно было ёй неабходна, каб не ўпасці з дрэва. І седзячы ля дрэва, вы ў сне будзеце падаць вельмі часта і адкрываць вочы і зноў засынаць. І нарэшце дзіўныя сны авалодаюць вашай душой, знікне мільён год чалавечага існавання, і вам здасца, што пад дрэвам дапатопны мамант ідзе на вадапой, і вочы пячорнага мядзведзя гараць з-пад скалы. Прыблізна ў такім настроі быў і я. Сны, сны. Мне здавалася, што я сяджу з доўбняй на каленях недзе на дрэве, і мне страшна злезці, бо пада мною на зямлі ідзе нейкі пітэкантрап, і ноч, і стогнуць ваўкі за дрэвамі. У той самы момант я ўпаў і раскрыў вочы. Проста у паўцемры рухалася паўз мяне дзіўная істота. Зялёнае старадаўняе ўбранне было ў пылі і павуцінні, галава доўгая, выцягнутая назад, як боб, задуменна апушчана, павекі як у жабы, ледзь не закрывалі журботныя вочы, а рукі былі апушчаны ўніз, і доўгія пальцы іх амаль даставалі да зямлі. Малы чалавек балотных ялін прамінаў мяне і праплыў далей, а я сачыў за ім з рэвальверам. Будынак быў яму, відаць, добра знаёмы. Ён адчыніў акно, пасля другое, пасля вылез у адно. Я пасунуў за ім галаву і пабачыў, што гэта істота з малпячым спрытам ідзе па вузкім у 3 пальцы карнізе. Ён амаль бег, як павук, з нечалавечай жвавасцю. Па ходзе справы ён адшчыкнуў з галіны ліпы, якая падыходзіла да сцяны, некалькі плодзікаў, пачамкаў іх. Адной рукой ён дапамагаў сабе рухацца, пасля ён зноў пралез у калідор, зачыніў вокны і павольна рушыў кудысьці калідорам, страшны ў сваёй нечалавечнасці. Аднойчы мне пачулася нейкае мармытанне. Малы чалавек хлопнуў сябе па лбе і знік у цемры, куды не даставала святло далёкай свечкі. Я хутка накіраваўся за істотай, бо баяўся знікнення. Калі я апынуўся ў цемры, я пабачыў 2 зяючыя вокі, што глядзелі з кута з невымоўнай пагрозай. Я кінуўся да яго, але яно застагнала цяжка і пабрыло кудысь, хістаючыся на нагах. Утаропіла на мяне свой позірк, пасварылася пальцам. Аслупянеўшы на імгненне, я апамятаўся, дагнаў малога чалавека і схапіў яго за плечы, і радасна страпянулася маё сэрца, бо гэта не была здань. Калі я выцягнуў гэтую істоту на святло, яна торкнула сябе пальцам у рот і сказала няпэўным, рыпячым голасам: «Хам-хам». «Ты хто такі?» — страсянуў яго за плечы. І малы чалавек, былая здань, адказаў завучана: «Я Базыль, я Базыль». І раптам хітрасць, якая бывае у ідыётаў, асвяціла яго вочы. «А я вас бачыў. Я сядзеў пад сталом. Брат мяне карміў, а вы раптам шась!» І зноў зачамкаў вялізным да вушэй ротам. Я зразумеў усё. 2 мярзотнікі, кіраўнік дзікага палявання і берман, дадумаліся, уласна кажучы, да аднаго і таго ж самага. Берман, які ведаў, што ён з'яўляецца сваяком Яноўскай, прыехаў у балотныя яліны і тут напаткаў план хадоў у мурах і слухавак.
Пасля гэтага ён таемна паехаў у горад і, кінуўшы маці на волю лёсу, прывёз сюды брата, які не таму унікаў людзей, што любіў самоту. Брат проста быў непапраўным ідыётам. І нездарма ў клубе здзівіліся яго дрэннаму выхаванню. Берман, вядома, прывёз у клуб не брата, а нейкага захожага чалавека. Калі ён прывёз яго сюды, ён змясціў яго ў сваім пакоі, карыстаючыся тым, што да яго ніхто не заходзіў, і загадаў сядзець ціха. Падчас аднаго з гадаванняў я і заспеў іх на месцы злачынства. Малы чалавек тады сядзеў пад сталом, і я мог бы схапіць яго, працягнуўшы руку. Уначы Берман заводзіў яго ў хады, і той крочыў па начных пераходах, абуджаючы ў слухаўках гукі, якія чулі жыхары дома. Зрэдку яго выпускалі і ў калідор. У гэтым выпадку ён апранаў назнарок пашыты стары ўбор, а Берман чакаў яго ля адчыненых дзвярэй ходу, бо адчыніць іх малы чалавек не мог. Сяды тады яму дазвалялі пагуляць і на свежым паветры. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Праз 10 хвілін усё было скончана. Коні без седакоў працягла гігаталі, пехцярамі ляжалі на зямлі забітыя і параненыя. Толькі варона, як д'ябал, круціўся сярод мужикоў, адбіваючыся мячом. Рэвальвер ён заціснуў у зубах. Біў ён вельмі добра. Пасля пабачыў у натоўпе мяне. Твар яго перакрывіўся такой жахлівай нянавісцю, што нават зараз я памятаю яго і часам бачу ў сне. Стаптаўшы канём аднаго з сялян, ён схапіў рэвальвер. «Трымайся, падла! Адняў яе, табе таксама не мілавацца!» Селянін з доўгімі вусамі пацягнуў яго за нагу з каня, і толькі таму я не ўпаў на зямлю з дзіркай у чэрапе. Варона зразумеў, што яго зараз сцягнуць з каня, і стрэлам ва ўпор паклаў на месцы ў даўгавусана. І тады я, паспеўшы ўставіць новыя патроны, высадзіў у яго усе 6 куль. Варона хітнуўся ў сядле, хапаючыся рукамі за паветра, але ўсё ж павараціў каня, збіў на зямлю скуластага хлопца і памчаў у напрамку да балот. Ён усё хапаўся рукамі за паветра, але яшчэ сядзеў у сядле, і разам з сядлом, відаць, лопнула папруга, з'язджаў на бок, пакуль не павіс паралельна зямлі. Конь збочыў, і галава вароны з маху ударылася аб каменны слуп агароджы. Пырснулі мазгі. Варона з'ехаў з сядла і гопнуўся аб зямлю, застаўся ляжаць на ёй нерухомы, мёртвы. Разгром быў поўны. Страшнае дзікае паляванне ляжала на зямлі, разбітая рукамі звычайных мужикоў у першы ж дзень, калі яны трошкі паднапружыліся і паверылі сваім прымхлівым мазгам, паверылі, што нават супраць зданяў можна вставаць з віламі ў руках.
Я прайшоў па месцы бойкі. Коні і сяляне зводзілі ў бок. Гэта былі сапраўдныя палескія дрыганты, парода, ад якой зараз нічога не засталося. Все ў палосах і плямах, як рысі або леапарды, з белымі ноздрамі і вачыма, якія адлівалі ў глыбіні чырвоным агнём. Я ведаў, што гэтая парода вызначаецца дзіўнай, трывалай, машыстай інахаддзю. І падчас намёту імчыць вялізнымі скачкамі, як алень. Не дзіва, што ў тумане мне такімі вялізнымі здаваліся іхнія скачкі. І яшчэ дзве разгадкі прыйшлі нечакана. Па-першае, ля сядла кожнага паляўнічага віселі 4 глыбокія аўчынныя торбы, якія, відаць, у выпадку патрэбы можна было надзець на ногі каням і завязаць ля бабак. Крок рабіўся зусім бязгучны. Па-другое, сярод трупаў і параненых я пабачыў на зямлі 3 чучалы, апранутыя так, як і паляўнічыя, у старыя капелюхі з пер'ямі, капці, чугі, але прывязаныя вяроўкамі да сядла. Людзей у вароны, відаць, не хапала. Але і нашы страты былі значныя. Мы ніколі не перамаглі б гэтай банды прафесіянальных ваякаў, каб не нечаканасць нашага нападу, але нават і з гэтым атрымалася дрэнна. Мужыкі ваяваць зусім не ўмелі. Скуласты хлопец, якога збіў канём варона, ляжаў на зямлі з разбітай галавой. У даўгавусага мужыка дзірка ад кулі цямнела проста пасярэдзіне лба. Мужык з дубінай, што ўдзёрся ў сярэдзіну між коннікаў, ляжаў на зямлі і стрых нагамі, як нажніцамі, адыходзіў. Параненых было ў 2 разы больш. Я таксама атрымаў рану. Куля рыкашэтам шчоўкнула мне ў патыліцу. Мы лаяліся. Міхал бінтаваў мне галаву, а я крычаў, што гэта глупства. Між тым сярод паляўнічых адшукалі аднаго і падвялі да кастра, які мы расклалі. Перада мной стаяў звісячы, як бізун, рукою Марка Стахевіч, той самы шляхцюк, размову якога з пацуком я падслухаў тады пад дрэвам. Ён быў вельмі каларытны ў сваёй чузе вішнёвага колеру, у маленькім капелюху з пустымі похвямі ад шаблі на баку. Ты, здаецца, пагражаў мужикам, Стахевіч. Ты памрэш, як гэтыя, спакойна сказаў я. Але мы можам адпусціць цябе, бо адзін ты няшкодны. Ты паедзеш за межы яноўскага наваколля і будзеш жыць. Мы адпусцім цябе тады, калі ты раскажаш нам пра вашу дзейнасць. Ён павагаўся, паглядзеў на жорсткія твары мужикоў, залітыя чырвоным сяйвам вогнішча, на кажухі, на рукі, якія сціскалі вілы, і зразумеў, што літасці тут чакаць нельга. Вілы з усіх бакоў абкружалі яго, датыкаючыся да цела. А гэта ўсё дубатоўк, сказаў ён панура. Палац Яноўскіх павінен быў перайсці да Гарабурды, але Гарабурда вельмі запазычыўся дубатоўку. Ніхто пра гэта не ведаў, акрамя нас, людзей дубатоўка. Мы пілі ў яго, і ён даваў нам грошы, а сам ён марыў пра палац. Ён не жадаў нічога прадаваць адтуль, хоць палац каштаваў многа. Варона казаў, што, каб прадаць усе гэтыя рэчы адтуль па музеях, можна было патрымаць многа тысяч. Выпадак звёў іх з Варонай. Варона не жадаў спачатку забіваць Яноўскую, хоць яму і паказалі на дзверы, але пасля таго, як з'явіўся Свеціловіч, згадзіўся і ён. Казка пра дзікае паляванне караля Стаха прыйшла дубатоўку да галавы яшчэ 3 гады таму. У дубатоўка аднекуль ёсць прыхаваныя грошы, хоць
Жыве ён назнарок бедна. Ён наогул вельмі хітры, вельмі спрытны, вельмі хлуслівы чалавек. Самага разумнага абкруціць вакол пальца, такім мядзведзем прыкінецца, што далей няма куды. І вось ён паехаў да самай лепшай у нашай краіне стайні, да збяднелага за апошнія гады пана, і купіў усіх дрыгантаў, а пасля перавёў іх да Яноўскай пушчы, дзе мы пабудавалі сховішча і стайню. Усіх здзіўляла, як гэта мы можам імчаць па дрыгве, дзе і кроку ступіць нельга, а ніхто не ведае, як мы плазавалі па волатавай прорве, шукаючы патаемных сцежак, і адшукалі, і вывучылі, і імчалі па мясцінах, дзе сцежка была на локаць пад тванню, а з бакоў бездань. І да таго ж гэтыя коні цуд, яны бягуць на голас дубатоўка, як сабакі. Яны чуюць багну, і калі трэба, робяць над месцамі, дзе сцежка перарываецца, вялізныя скачкі. І яшчэ мы заўжды выязджалі на паляванне толькі ўночы, калі туман паўзе па зямлі. І ўсе таму лічылі нас прывідамі, а мы яшчэ і маўчалі заўжды. Гэта была рызыка. Але што ж нам было рабіць? Падыхаць з голаду на чвэрці валокі? А дубатоўк плаціў, да таго ж мы не толькі даводзілі гэтым да вар'яцтва або смерці Яноўскую, мы яшчэ і вучылі нахабных хлопаў, каб ведалі жах Божы і не думалі пра сябе занадта многа. Дубатоўк праз гарабурду прымусіў тады кульшу выклікаць да сябе дзяўчыну, бо ведаў, бацька занепакоіцца, і мы падлавілі Рамана, перастрэлі яго. Ух, і гонка гэта была. Уцякаў як чорт, але яго конь зламаў нагу. Мы ведаем гэта, з'едліва сказаў я. Між іншым, Раман выдаў вас з галавой менавіта пасля смерці, хоць вы ягоным крыкам і не верылі. Не верылі яшчэ 2 дні таму, калі размаўлялі з пацуком пасля забойства Бермана. У Стахевіча аж сківіца адвалілася. Я ўладна загадаў яму распавядаць далей. Мы навялі жах на ўсё наваколле. Найміты згаджаліся за такую цану, якую даваў гаспадар. Мы сталі лепей жыць, а Яноўскую давялі да роспачы. І тут з'явіўся ты, Беларэцкі. Дубатоўк прывёз тады партрэт Рамана Старога нездарма. Каб не ты, яна б вар'яткай праз тыдзень пасля гэтага была б. Тут пан Рыгор пабачыў, што памыліўся. Яна была вясёлай. Ты ўвесь час танцаваў з ёю. Дубатоўк назнарок запрасіў цябе, калі перадавалі справы апекі, каб ты пераканаўся, што яна бедная. Ён добра ўпраўляў маёнткам. Гэта ж быў ягоны будучы маёнтак. Але беднасць Яноўскай на цябе не падзейнічала. І цябе вырашылі прыбраць. Між іншым, сказаў я ніколі не думаў ажаніцца з ёю. Стахевіч невымоўна здзівіўся. Але нічога, ты ўсё адно перашкаджаў нам. Яна аджыла з табою. Між іншым, Дубатоўк сапраўды любіў Яноўскую, яму шкада было яе знішчаць, і, каб магчыма было абысціся без гэтага, ахвотна згадзіўся б. І цябе ён паважаў. Казаў нам заўжды, што ты сапраўдны чалавек. Шкада толькі, што не згодзішся быць з намі. Тады на баль Дубатоўк прывёз Яноўскай стары ўбор, бо ён тых, хто не звык да яго, робіць непрыгожымі. І сам здзівіўся. Так гэта нечакана добра атрымалася. Словам, справы нашы ускладніліся. Трэба было ўбраць і вас, і Свяціловіча,
які меў права на спадчыну і кахаў Яноўскую. Дубатоўк запрасіў вас да сябе, дзе Варона павінен быў вызваць вас на дуэль. Ён так добра разыграў усё гэта, што ніхто не падумаў, што не ён, а Дубатоўк быў натхнітелем справы. А мы тым часам разглядалі вас, бо трэба было добра запомніць ваш твар. Далей, кінуў я. Стахевіч завагаўся, але Міхал торкнуў яму злёгку віламі ў месца, адкуль растуць ногі. Марка паглядзеў вакол зацкаваным позіркам з-пад лба. З дуэллю атрымалася глупства. Дубатоўк падпойваў цябе, але ты не п'янеў, ды яшчэ выявіўся такім спрытным, што паклаў Варону, і ён сапраўды павінен быў 5 дзён праляжаць у ложку. А як вы маглі адначасова быць у хаце і гнацца тады за мною? Стахевіч выціснуў. За абсадай Дубатоўкавай хаты чакалі другія, навічкі. Мы думалі іх спачатку пусціць па слядах Свеціловіча, калі цябе заб'юць, але Свеціловіч сядзеў з намі да наступнага дня, а Варона быў паранены. Ну, іх пусцілі за табою. Дубатоўк дагэтуль не можа дараваць сабе, што па тваіх слядах пусцілі гэтых саплякоў. Каб не гэта, ты б ад нас не ўцёк нізавошта. І да таго ж мы думалі, што ты ішоў па дарозе, а ты рушыў пусткаю, да яшчэ прымусіў страціць час перад балотнай лагчынай. Пакуль сабакі натрапілі на след, было ўжо запозна. І дагэтуль мы не ведаем, як ты ўслізнуў тады ад нас, спрытняга. Але ведай, спаймалі б, не пашчасціла б табе. А чаму рог спяваў у баку? І яшчэ, дзе гэтыя навічкі зараз? Стахевіч павагаўся. На паляўнічым розе граў адзін з нас, які ехаў непадалёк, а навічкі, вось яны, тут, ляжаць на зямлі. Нас раней было менш, і мы вілі сабой коней з пудзеламі ў сядле, а частка маладых пайшла да халоднай лагчыны. Мы думалі, што ты там адзін, разам са сваім рыгорам вартуеш, але мы не спадзяваліся, што у вас тут армія. І вось дорага заплацілі за гэта. Ось яны тут ляжаць. Пацук, Ян Стыровіч, Паўлюк Бабаед і нават Варона. Ты пазногця ягонага не варты. Разумны быў Варона, а таксама не мінуў Божага суда. Нашто вы падкінулі мне запіску пра тое, што паляванне караля Стаха прыходзіць уначы? Што ты? Захітаў Стахевіч галавой. Здані не падкідваюць запісак. Мы на такую дурасць не пайшлі б. Гэта, напэўна, Берман зрабіў, падумаў я, а ўголас сказаў. А мяне гэтая запіска пераканала ў тым, што вы не здані якраз у той момант, калі я пачынаў гэтаму верыць. Падзякуйце за гэта невядомаму дабрадзею, бо са зданямі я наўрад ці адважыўся б змагацца. Стахевіч збялеў і, ледзь варушачы сківіцамі, кінуў. Гэтага чалавека мы праздзёрлі на кавалкі, а вас я ненавіджу, нягледзячы на тое, што не моя сіла, і я буду маўчаць. Рука Міхала схапіла палоннага ззаду за шыю і націснула за вушамі. Кажы, іначе мы цябе тут. Добра, добра, ваша сіла. Радуйцеся, хлопы, а мы вас таксама правучылі. Няхай хто даведаецца, куды галоўныя крукуны падзеліся з вёскі Яркі, якую пан Антось Лухвіца
з зямлі сагнаў. Спытайце ў каго, можа, і даведаецеся. Шкада, што Дубатоўк не загадаў вас у дзень падсцерагчы і застрэліць. А гэта ж лёгка было зрабіць, асабліва калі вы да кульшаў ішлі беларэцкі. Я вас нават бачыў тады. Мы яшчэ тады зразумелі, што вы шворку на нашу шыю загатавалі. Кульша старая, хоць і вар'ятка, але магла пра нас нешта рэкнуць. Яна пачала здагадвацца, што была нашай зброяй у дзень забойства Рамана. Давялося яе тады толькі аднойчы з'яўленнем дзікага палявання настрашыць. Галава была слабая, адразу вар'яткай стала. Я аж кіпеў ад усіх тых агідных учынкаў, ад усіх паскудстваў, пра якія распавядаў мне гэты чалавек. Толькі тут бездань шляхецкага падзення адкрылася мне, і я згадзіўся з Рыгорам, што гэту пароду трэба знішчыць, што яна пачала смярдзець на ўвесь свет. Далей, паскуднік. Калі мы даведаліся, што Рыгор згадзіўся шукаць разам з вамі, мы зразумелі, што нам будзе вельмі дрэнна. Тут я ўпершыню пабачыў, як Дубатоўк спалохаўся. Ён аж жоўтым зрабіўся. Трэба, кажа, канчаць. І не дзеля багацця, а дзеля ўласнай шкуры. І мы з'явіліся тады ля палаца. Хто гэта крычаў тады, сурова спытаў я. Хто крычаў? Таго больш няма. Ось ён ляжыць. Пацук. Стахевіч відавочна пацяшаўся, распавядаў пра ўсё з гонарам, хвацка і зухавата, з такім заліхвацкім маладзецтвам, быццам вось-вось баладу Рубінштэйна заспявае, але я добра бачыў, што ён баіцца, хоць добра валодае сабою. Ды і я магу амаль так крычаць. І ён закінуў галаву, жылы надуліся на яго шыі і пачаў забіраць то вышэй, то ніжэй. Апошні раз я пачуў крык дзікага палявання, нялюдскі, жахлівы, дэманскі. «Раман!» — рыдаў і галасіў голас. «Раман! Раман, авой! Помста! Мы адпачнём! Раман у 20-м калене, выходзь!» Голас яго пакаціўся над волатавай прорвай, кудысьці далёка, пачаў пераклікацца з рэхам, запоўніў сабою весь абшар. У мяне мароз пайшоў спінаю. І Стахевіч зарагатаў. «Ты не выйшаў тады, беларэцкі. Нічога, на твае месцы другі здох бы з жаху. Мы спачатку падумалі, што ты спудзіўся, але на другі дзень здарылася амаль непапраўнае. Свеціловіч нарваўся на варону, які ездзіў для вярбоўкі новых паляўнічых, і спазніўся, і гэта было якраз ля сцежкі, што вядзе ў пушчу да нашай схованкі. А пасля мы прасачылі, што ён сустрэўся з табой, беларэцкі, ў лесе. І хоць ён не сказаў табе гэтага пакуль што, мы разумелі, яму нельга даць ані гадзіны жыцця. Палову людзей накіравалі да 3 хвояў. Дубатоўк даслаў Свеціловічу ліст і выбавіў з хаты. А пасля з паловай людзей, з 3 старымі хлопцамі і навічкамі паехалі да балотных ялін. Сам Дубатоўк спешыўся тады і падкраўся да цябе ззаду. Але ты паспеў ужо даць некалькі стрэлаў, і нашы неабстраляныя кампаньёны кінуліся ўцякаць. І яшчэ адно дзіва. Ты наклаў у патыліцу Дубатоўку і так даў яму, што ён дагэтуль не сядае на каня, сядзіць дома. Дома ён і сёння. Так што вы сцеражыцеся, хлопцы.
А цябе, беларэцкі, ён добра тады абкруціў. Ты і ачуняць не паспеў, а ўжо яго падсаджваў на коня. Затое Свеціловічам нам пашанцавала. Варона дачакаўся яго, спытаў коротка, адкрыў дзікіх паляўнічых, той толькі плюнуў у бок вароны. Тады варона стрэліў, і тут з'явіўся ты. Страляў па нас аднаму, прастрэліў руку. А пасля ты пабіў станавога, а пасля цябе выклікалі ў павет і без нашай дапамогі. Ты, напэўна, не ведаеш, што цябе павінны былі заарыштаваць, а пасля забіць па дарозе пры спробе ўцячы. Але ты быў занадта спрытны, д'ябал, табе пашанцавала, і ліст губернатара прымусіў суддзю адмовіцца дапамагаць нам. Ён на каленях маліў Дубатоўка, каб цябе хутчэй застрэлілі. Дарэчы, варона чакаў тады Свеціловіча пад дрэвамі, страляў па ім і ўжыў такую хітрасць, якой ты ніколі не адгадаеш. Чаму не? Раўнадушна сказаў я. Дубатоўку выдраў з часопісаў Яноўскай некалькі аркушаў, і з іх зрабілі клак. Вы думалі, што калі я выб'юся жывым з вашых лап, грунтуючыся на гэтым, буду падазраваць Бермана. Скручаныя, падобныя на кіпцюры пальцы Стахевіча драпалі сабе грудзі. «Д'ябал!» — ледзь прахрыпеў ён. «Не трэба было нам звязвацца з табой, але хто думаў? Вось яны, не думаючыя, ляжаць тут зараз, як торбы з дзярмом, ні навошта не вартыя». Пасля зноў пачаў гаварыць. «І вось яшчэ наша памылка. Глядзелі за табою, а за хлопамі пакінулі глядзець, за Рыгорам пакінулі, а яны дабраліся да нас, да схованкі, да патаемных сцежак. І нават для крыжа Рамана табе пашанцавала. Мы забілі кураня, выпусціўшы цябе з лап. Забілі на скаку, не спыняючыся, кокнулі і далей, а пасля толькі пайшлі праверыць. І нават тут нарваліся на цябе, як дурні, а пасля знікнуў Гарабурда, і мы вырашылі не вяртацца ў гэтую ноч да хаты, перш чым не здабудзем цябе. Вось і здабылі». «Хопіць», — сказаў я, — «слухаць брыдка. І хоць ты варты пятлі, мы не знішчым цябе. Мы далі слова. Пасля мы разбяромся, і калі ты будзеш вельмі вінен, перадамо цябе ў губернскі суд, а калі не, выпусцім». Я не паспеў сказаць гэтага, як Стахевіч раптам адштурхнуў дваіх мужикоў, вырваўся і з надзвычайнай хуткасцю пабег да коней. Вартавому ён даў нагою ў жывот, ускінуў цела на сядло і з месца ўзяў намётам. На хаду ён павярнуўся і здзекліва крыкнуў: «Чакай яшчэ губернскага суда! Я зараз да Дубатоўка, ён на вас хлопы ўсю шляхту ваколіцы падыме. Вас тут на месцы пакладуць. І табе, хамло сталічнае, не жыць, і шалаве тваёй таксама. І ты, дурны Міхал, ведай, гэта я твайго брата нядаўна стаптаў, тое самае і табе будзе». Міхал павёў у паветры руляй доўгай стрэльбы і, не цэлячыся, націснуў на спуск. Стахевіч моўчкі, быццам так трэба было, кульнуўся з сядла, а баранкам некалькі разоў перавярнуўся на зямлі і заціх. Міхал падышоў да яго, узяў за аброць каня і стрэліў Стахевічу проста ў лоб. Пасля ён сурова сказаў мне: «Ідзі наперад, атаман. Няўчасна ты з імі добры стаў. Дабрыню прэч. Абыдзецца без марцыпанаў цыганскае вяселле. Ідзі, мы цябе дагонім. Ідзі па дарозе да халоднай лагчыны.
і не павяртайся. Я пайшоў. І сапраўды, якое я меў права міндальнічаць з імі? Каб гэты здраднік дабраўся да Дубатоўка, яны б усё наваколле залілі крывёй. А Дубатоўка трэба хутчэй узяць. Трэба ўзяць сёння ж, уначы. Ззаду пачуліся стогны і лямант. Там дабівалі параненых. Я паспрабаваў павярнуцца і не змог. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Калі мы даведаліся, што Рыгор згадзіўся шукаць разам з вамі, мы зразумелі, што нам будзе вельмі дрэнна. Тут я ўпершыню пабачыў, як Дубатоўк спалохаўся. Ён аж жоўтым зрабіўся. Трэба, кажа, канчаць. І не дзеля багацця, а дзеля ўласнай шкуры. І мы з'явіліся тады ля палаца. Хто гэта крычаў тады, сурова спытаў я. Хто крычаў? Таго больш няма. Ось ён ляжыць. Пацук. Стахевіч відавочна пацяшаўся. Распавядаў пра ўсё з гонарам, хвацка і зухавата, з такім заліхвацкім маладзецтвам, быццам вось-вось баладу Рубінштэйна заспявае. Але я добра бачыў, што ён баіцца, хоць добра валодае сабою. Ды і я магу амаль так крычаць. І ён закінуў галаву, жылы надуліся на яго шыі і пачаў забіраць то вышэй, то ніжэй. Апошні раз я пачуў крык дзікага палявання, нялюдскі, жахлівы, дэманскі. «Раман!» — рыдаў і галасіў голас. «Раман! Раман, авой! Помста! Мы адпачнём! Раман у 20-м калене, выходзь!» Голас яго пакаціўся над волатавай прорвай, кудысьці далёка, пачаў пераклікацца з рэхам, запоўніў сабою ўвесь абшар. У мяне мароз пайшоў спінаю. І Стахевіч зарагатаў. «Ты не выйшаў тады, Беларэцкі. Нічога, на тваім месцы другі здох бы з жаху. Мы спачатку падумалі, што ты спудзіўся, але на другі дзень здарылася амаль непапраўнае. Свеціловіч нарваўся на варону, які ездзіў для вярбоўкі новых паляўнічых, і спазніўся. І гэта было якраз ля сцежкі, што вядзе ў пушчу да нашай схованкі. А пасля мы прасачылі, што ён сустрэўся з табой, Беларэцкі, ў лесе. І хоць ён не сказаў табе гэтага пакуль, што мы разумелі, яму нельга даць ані гадзіны жыцця. Палову людзей накіравалі да 3 хвояў. Дубатоўк даслаў Свеціловічу ліст і выбавіў з хаты. А пасля з паловай людзей, з 3 старымі хлопцамі і навічкамі паехалі да балотных ялін. Сам Дубатоўк спешыўся тады і падкраўся да цябе ззаду. Але ты паспеў ужо даць некалькі стрэлаў,
і нашы неабстраляныя кампаньёны кінуліся ўцякаць. І яшчэ адно дзіва. Ты наклаў у патыліцу дубатолку і так даў яму, што ён дагэтуль не сядае на каня, сядзіць дома. Дома ён і сёння. Так што вы сцеражыцеся, хлопцы. А цябе, Беларэцкі, ён добра тады абкруціў. Ты ачуняць не паспеў, а ўжо яго падсаджваў на каня. Затое Свеціловічам нам пашанцавала. Варона дачакаўся яго, спытаў коратка, адкрыў дзікіх паляўнічых, той толькі плюнуў у бок вароны. Тады варона стрэліў, і тут з'явіўся ты. Страляў па нас аднаму, прастрэліў руку. А пасля ты пабіў станавога, а пасля цябе выклікалі ў павет і без нашай дапамогі. Ты, напэўна, не ведаеш, што цябе павінны былі заарыштаваць, а пасля забіць па дарозе пры спробе ўцячы. Але ты быў занадта спрытны, д'ябал, табе пашанцавала, і ліст губернатара прымусіў суддзю адмовіцца дапамагаць нам. Ён на каленях маліў дубатолка, каб цябе хутчэй застрэлілі. Дарэчы, варона чакаў тады Свеціловіча пад дрэвамі, страляў па ім і ўжыў такую хітрасць, якой ты ніколі не адгадаеш. Чаму не? Раўнадушна сказаў я. Дубатолку выдраў з часопісаў Яноўскай некалькі аркушаў, і з іх зрабілі клак. Вы думалі, што калі я выбіюся жывым з вашых лап, грунтуючыся на гэтым, буду падазраваць Бермана. Скручаныя, падобныя на кіпцюры пальцы Стахевіча драпалі сабе грудзі. «Д'ябал!» — ледзь прахрыпеў ён. «Не трэба было нам звязвацца з табой, але хто думаў? Вось яны, не думаючыя, ляжаць тут зараз, як торбы з дзярмом, ні навошта не вартыя». Пасля зноў пачаў гаварыць. «І вось яшчэ наша памылка. Глядзелі за табою, а за хлопамі пакінулі глядзець, за Рыгорам пакінулі, а яны дабраліся да нас, да схованкі, да патаемных сцежак. І нават для крыжа Рамана табе пашанцавала. Мы забілі кураня, выпусціўшы цябе з лап. Забілі на скаку, не спыняючыся, кукнулі і далей. А пасля толькі пайшлі праверыць. І нават тут нарваліся на цябе, як дурні. А пасля знікнуў Гарабурда, і мы вырашылі не вяртацца ў гэтую ноч да хаты, перш чым не здабудзем цябе. Вось і здабылі». «Хопіць», — сказаў я, — «слухаць брыдка. І хоць ты варты пятлі, мы не знішчым цябе. Мы далі слова. Пасля мы разбяромся, і калі ты будзеш вельмі вінен, перадамо цябе ў губернскі суд, а калі не, выпусцім». Я не паспеў сказаць гэтага, як Стахевіч раптам адштурхнуў дваіх мужикоў, вырваўся і з надзвычайнай хуткасцю пабег да коней. Вартавому ён даў нагою ў жывот, ускінуў цела на сядло і з месца узяў намётам. На хаду ён павярнуўся і здзекліва крыкнуў: «Чакай яшчэ губернскага суда! Я зараз да Дубатоўка, ён на вас хлопы ўсю шляхту в аколіцы падыме. Вас тут на месцы пакладуць. І табе, хамло сталічнае, не жыць, і шалаве тваёй таксама. І ты, дурны Міхал, ведай, гэта я твайго брата нядаўна стаптаў, тое самае і табе будзе». Міхал павёў у паветры руляй доўгай стрэльбы і, не цэлячыся, націснуў на спуск. Стахевіч моўчкі, быццам так трэба было, кульнуўся з сядла, а баранкам некалькі разоў перавярнуўся на зямлі і заціх. Міхал падышоў да яго, узяў за аброць каня і стрэліў Стахевічу проста ў лоб.
Пасля ён сурова сказаў мне: «Ідзі наперад, атаман. Няўчасна ты з імі добры стаў. Дабрыню прэч. Абыдзецца без марцыпанаў цыганскае вяселле. Ідзі, мы цябе дагонім. Ідзі па дарозе да халоднай лагчыны і не павяртайся». Я пайшоў. І сапраўды, якое я меў права міндальнічаць з імі? Каб гэты здраднік дабраўся да Дубатоўка, яны б усё наваколле залілі крывёй. А Дубатоўка трэба хутчэй узяць. Трэба ўзяць сёння ж, уначы. Ззаду пачуліся стогны і лямант. Там дабівалі параненых. Я паспрабаваў павярнуцца і не змог. Шчыпала ў глотцы. А хіба яны не зрабілі б з намі яшчэ горшага? Дагналі яны мяне на палове дарогі да лагчыны і мчалі на дрыгантах з віламі ў руках. «Сядай, атаман», — дабрадушна сказаў мне Міхал. «З гэтымі скончылі. А прорва матухна не раскажа нікому. Ось як з імі». Я зусім спакойна адказаў: «Ну і добра. А зараз хутчэй да Рыгора. Пасля разам з ім пойдзем на дом Дубатоўка». Мы дамчалі да лагчыны у вокаімгненне, і там таксама заспелі самы канец трагедыі. Рыгор і 20 мужикоў збіліся ў лагчыне. Рыгор стрымаў слова, хоць са спайманымі ўдзельнікамі палявання не ўчынілі расправы як з канакрадамі, а проста забілі. Перад Рыгорам ляжаў на спіне апошні з жывых, зусім маладзенькі шляхцюк. Я так і кінуўся да іх, а той, пазнаўшы па маёй вопратцы, што я не селянін, раптам закрычаў: «Матулька, матулька, мяне забіваюць!» «Рыгор», — узмаліўся я, — «не трэба, ён зусім яшчэ малады». І я учапіўся ў яго плячо, але тут мяне схапілі ззаду рукі. «Прэч!» — гаркнуў Рыгор. «Бярыце яго, боўдур! А яны дзяцей з яркоў шкадавалі? Тыя ж з голаду здыхалі, з голаду! Чалавек есці, па-твойму, не мае права. У яго матулька, а ў нас матуляк няма? А ў Міхалавага брата не было матулькі? А ў цябе яе няма, што ты такі добры, слінцяй? А ты ведаеш, што гэты вось хлопчык малады сёння Сымона, зошчынага брата, застрэліў? Нічога, мы ім зараз учынім, як у песні «Ваўкалакаву ноч». І Рыгор, павярнуўшыся, з сілай усадзіў вілы у тое, што ляжала на зямлі. Я адышоў убок і сеў на кукішкі. Мяне пачало ванітаваць, і я не адразу пачуў, як Рыгор, калі забітых пакідалі ўжо ў багну, падышоў і узяў мяне за плечы. «Дурань ты, дурань. Ты думаеш, мне не шкада? Сэрца крывёй абліваецца. Спаць спакойна, здаецца, ніколі ў жыцці не змагу. Але цярпець, дык цярпець. А калі пачалі ўжо, дык да канца. Каб ніводнага не пакінуць. Каб толькі мы адны пад кругавой парукай ведалі. Малады. Ты думаеш, не вырасце з гэтага маладога стары гад? Вырасце. Асабліва пры ўспамінах аб гэтай ночы. Так будзе нашага брата хлопа шкадаваць, што дзіву дасіся. Пусці яго, суд сюды з'явіцца. Мяне з табою ў пятлю. Міхала і астатніх на катаргу. Крывёю наваколле зальюць. Шмагаць будуць так, што мяса з задніц шматкамі паляціць.
Я разумею, адказаў я. Трэба, каб ніводны з іх не ўцёк. Я толькі што Свеціловіча успомніў. Трэба, браце, падавацца да апошняга з жывых, да Дубатоўка. Добра, ласкава прабурчаў Рыгор. Вядзі. І атрад рушыў за мной у бок дома Дубатоўка. Мы ляцелі намётам, і коні імчалі так, як быццам за намі гналіся ваўкі. Месяц цьмяна асвятляў нашу кавалькаду, кажухі мужикоў, вілы, змрочныя твары, чучалы на некаторых конях. Нам давялося агінаць балота вакол Яноўскай пушчы. Мы даволі доўгі час марудзілі там, пакуль перада мной не ўзніклі верхавіны ліп ля дома Дубатоўка. Месяц заліваў іх мярцвяцкім святлом, і, нягледзячы на позні час, пад ліпамі міргалі 3 ружовыя агеньчыкі. Я загадаў людзям спешыцца сажнях у 5-10 ад дома і акружыць яго плотным колам. Паходні трымаць у руках і быць гатовымі па сігналу запаліць іх. Загад выканалі моўчкі. Сам я пералез праз нізенькую агароджу ў сад і пайшоў між радамі амаль ужо голых яблынь, залітых мігатлівым, няпэўным святлом месяца. «Хто з коньмі?» – спытаў я Рыгора, які ішоў за мною. «Хлопец адзін. Ён у выпадку чаго сігнал нам дасць. Свішча надта ўжо добра. Проста салавей-разбойнік. Коні на калені падаюць». Мы краліся далей, і боты нашы мякка ступалі па мокрай і льснянай, як мак, зямлі. Я падышоў да акна. Дубатоўк быў у пакоі і нервова хадзіў з кута ў кут, часта пазіраючы на вісячы гадзіннік. Я ніколі не бачыў такога твару. Гэта быў другі Дубатоўк. І тут сам-насам з сабою, вядома, сапраўдны. Куды падзеліся дабрыня, памяркоўнасць, ружовы твар каляднага дзеда. Гэты твар быў жоўты, з моцна апушчанымі кутамі рота, з рэзкімі зморшчанамі ля носа. Вочы запалі, глядзелі мёртва і змрочна. Я жахнуўся, пабачыўшы яго, як жахаецца чалавек, які праспаў ноч у ложку і толькі ранкам знайшоў у ім змяю, якая залезла туды для цеплыні. Як я мог быць такім бестурботным? З жахам падумаў я. Не, з ім трэба было канчаць. І ён сам больш небяспечны, чым 10 дзікіх паляванняў. Добра, што я пазбавіў яго тады на некаторы час магчымасці ездзіць верхам, іначай мы б не выкруціліся. Ён бы не паехаў проста на кулі, ён бы не драбніў атрад, ён бы раздушыў нас з Рыгорам, як кацянят, капытамі сваіх коней, і зараз мы ляжалі б недзе на дне прорвы з выкалатымі вачыма. Дасылай сюды, Рыгор, чалавек 7. Яны будуць выбіваць дзверы тут, вы з параднага ўваходу, а я паспрабую ададраць дошку ў імшаніку і кінуцца на яго, толькі усім адразу. А можа паспрабаваць выдаць сябе за паляванне, пастукаць у акно і, калі адчыніць, схапіць? Сваякоў ён у гэтую ноч адаслаў сам у доме, прапанаваў Рыгор. Нічога не атрымаецца. Гэта хітры ліс. А ўсё ж паспрабуем, разумееш? Крыві шкода. Глядзі, хлопча, каб горш не было, пакруціў я галавою. Коней падвялі да дома.
Людзі мае загаманілі. Я з радасцю пабачыў у акно, што твар пана Рыгора прасвятлеў, як быццам ён дачакаўся нарэшце. Ён пайшоў са свечкай да дзвярэй, але раптам спыніўся. Непаразуменне адбілася на яго твары. У той самы момант ён дзьмухнуў на свечку, і пакой патануў у цемры. Справа зрывалася. «Хлопцы!» — крыкнуў я. «Акружайце дом!» Пачуўся тупат бягучых ног, воклікі, з двух бакоў пачалі ламаць дзверы, біць у іх цяжкім. А з мезаніна адначасова прагучаў стрэл. І адразу за стрэлам пачуўся з вышыні нялюдскі ад ярасці голас. «Абклалі сабакі! Чакайце! Шляхта так не здаецца!» З другога акна мезаніна вылецеў сноп агню. Дубатоўк, відаць, перабягаў ад акна да акна, страляючы ва ўсе бакі па падступаючых людзях. «Ого! Ды ў яго там цэлы арсенал!» — ціха сказаў Рыгор. Слова яго перарваў яшчэ адзін стрэл. Малады хлопец поруч са мною пакаціўся па зямлі з прабітай галавой. Дубатоўк страляў лепш за іншага паляўнічага Палюшука. Яшчэ стрэл. «Прыціскайцеся да сцен!» — крыкнуў я. «Там кулі не дастануць!» Кулі нашых хлопцаў, што стаялі за дрэвамі, адбівалі трэскі ад бярвенняў мезаніна, пырскалі атынкоўкай. Але зразумець, у якім акне з'явіцца Дубатоўк, было нельга. Перамога наша абяцала быць піравай. «Андрэй!» — грымеў голас Дубатоўка. «Ты таксама атрымаеш сваё. Па маю душу прыйшлі д'яблы, аддасцё свае душы!» «Паходні, паліце!» — крыкнуў я. «Кідайце іх на дах!» У той самы момант палыхнулі вакол дома 3 дзесяткі агнёў. Некаторыя з іх, апісаўшы ў паветры паўкола, падалі на дах і, распырскваючы вакол сябе смалу, паступова пачыналі працягваць языкі полымя да акон мезаніна. У адказ на гэта пачуўся роў. 40 на 1! Ды і то агнём карыстаецеся, высакароднасць!» «Маўчы!» — крыкнуў я. «А на одну дзяўчыну 20 коннікаў выпускаць высакародна? Унь яны, твае коннікі, у багне ляжаць, і ты там будзеш!» У адказ ля маёй галавы цокнула аб атынкоўку куля. Дом Дубатоўка палаў. Жадаючы быць далей ад сценкі, я мятнуўся да дрэў і ледзь не ўпаў. Куля караля Стаха праспявала ля майго вуха, нават валасы заварушыліся. Полымя ахапіла мезанін, я ўскінуў рэвальвер і адначасова стрэліў. Дубатоўк дзіка завыў. Полымя заглядвала ў мезанін, і там у агні самі пачыналі страляць загадзя зараджаныя стрэльбы. Мы супакоіліся і зусім былі адышлі ад дома, які ператварыўся ў суцэльную свечку, калі раптам голас хлопца ля коней устрывожыў нас. Мы глянулі ў той бок і пабачылі Дубатоўка, які вылез з закінутага сутарэння сажнях у 50 ад дома. «Ах!» — прарыпеў зубамі Рыгор. «Забылі, што ў лісіцы ў нары заўжды другі ход ёсць!» А Дубатоўк, пятляючы, бег у напрамку да волатавай прорвы. Правая рука яго вісела, відаць, я ўсё ж пачаставаў яго. Ён бег з хуткасцю, нечаканай для яго таўшчыні. Я стрэліў з рэвальвера далёка. Цэлы залп вырваўся са стрэльбы ў маіх людзей, хоць бы што. Дубатоўк прабег невялікі паплавок, з маху кінуўся ў балота і пачаў скакаць па купінах, як конік, з такой хуткасцю, што ў вачах мільгацела. Апынуўшыся на бяспечнай адлегласці, ён пагразіў нам кулаком. «Трымайцеся, пацукі!» — даляцеў да нас ягоны страшны голас. «Ніводнаму з вас не жыць! Шляхецтвам, імем, крывёй сваёй клянуся! Выражу вас разам з дзецьмі!» Мы былі ўражаныя. Але ў гэты момант свіст такой сілы, што ў мяне забалела ў вушах, аддаўся над балотамі. Я глянуў той бок і пры святле пажару бачыў,
як хлопец торкнуў аднаму каню проста пад хвост калючы сухі бадзяк. Зноў свіст. Статак дзіка гігатаў. Коні ставалі дыбам. Зразумеўшы план гэтага юнака, мы кінуліся да дрыгантаў і пачалі сцябаць іх. У наступны момант ахоплены панікай статак памчаў да волатавай прорвы. На некаторых конях яшчэ сядзелі постаці фальшывых паляўнічых. Дзікі пошчак капытоў раздзёр ноч. Коні імчалі як шалёныя. Дубатоўк, відаць, таксама зразумеў, чым гэта пахне, і, азваўшыся шалёным крыкам, пабег з хуткасцю роспачы балотнай сцежкай. Ён бег, а коні за ім, прывучаныя да гэтага тым, хто зараз уцякаў ад іх. Мы бачылі, што шалёна імчала дзікае паляванне караля Стаха, пазбаўленае коннікаў. Развіваліся на паветры грывы, твань ляцела з-пад капытоў, і зорка гарэла над галовамі коней. Бліжэй, бліжэй, адлегласць паміж дубатоўкам і шалёнымі коньмі змяншалася. У адчаі ён збочыў са сцежкі, але звар'яцелыя коні збочылі таксама. Крык, споўнены смяротнага жаху, даляцеў да нас. «Ратуйце, о, кароль Стах!» У той самы момант ногі ягоныя з маху ўскочылі ў бездань, а коні наздагналі яго і пачалі правальвацца. Першы дрыгант змяў яго капытамі, уціснуў глыбей у смярдзючую багну і загігатаў. Забулькацела, загаварыла дрыгва. «Кароль Стах!» даляцела да нас. Пасля нешта вялізнае заварочылася ў глыбіні, глытаючы ваду. Пасля коні і чалавек зніклі, і толькі вялікія булькі засіпелі на паверхні. Як свечка палаў палац апошняга рыцара. Рыцара начных разбояў і воўчага сонца. Мужыкі ў выварачаных кажухах і з віламі ў руках стаялі вакол дома, залітыя чырвоным, трывожным святлом. Сябры, вы слухалі старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Я з'явіўся дадому брудны, стомлены, і калі вартаўнік адчыніў мне дзверы, адразу прыйшоў да сябе. Нарэшце ўсё было скончана. Нарэшце раздушылі чыгунную дзікую сілу. Я быў такі выснажаны, што, запаліўшы свечку, ледзь не заснуў на ложку напалову, сцягнуўшы адзін бот. А калі я лёг, усё паплыло перад маімі вачыма. Балоты, полымя над домам дубатоўка, мерны пошчак капытоў, коннікі, жудасныя крыкі. Твар Рыгора, які апускае цяжкія габлі трайчаткі. І толькі потым цяжкі сон зваліўся на мяне, уціснуў галаву ў падушку, як конь капытом галаву дубатоўка.
Нават у сне я жыў падзеямі ночы, бег, страляў, скакаў. Я адчуваў сам, што ногі мае рухаюцца, бягуць у сне. Дзіўным было маё абуджэнне. Хоць і нельга было назваць абуджэннем мой стан. Яшчэ ў сне я адчуваў, што нешта цяжкае, вельмі нядобрае коіцца вакол. Што ў пакоі гусцее цень нейкай невымоўнай апошняй бяды, быццам нехта сядзеў у мяне на нагах, так наліліся яны цяжкім. Я адкрыў вочы і пабачыў смерць пад руку з дубатоўкам, які смяяўся. І я зразумеў, што яны ў сне, што вочы я адкрыў у сне і што бяда па-ранейшаму жыве ў гэтым пакоі, рухаецца, што яна ўсё набліжаецца і набліжаецца. Балдахін навісаў, плыў на мяне, душыў, і кутас яго вісеў проста перад маімі вачыма. Сэрца шалёна калацілася, я адчуваў, што невядомае ідзе на мяне, што яго цяжкія крокі гучаць па пераходах, і адчуваў, што я быў слабы, бездапаможны, што ўся мая сіла зараз дарэмная, што нейкае дурное страшыдла зараз схопіць мяне, або нават не мяне, а яе, і хрупнуць тонкія, слабыя яе костачкі. А я буду толькі глядзець. Я круціў галавой і мыкаў, не ў змозе адбіцца ад кашмарнага, цяжкага сну. І раптам полымя свечкі пацягнулася да столі, стала чэзнуць, знікаць, знікаць, і згасла, нарэшце знясіленая барацьбою з цемрай. Я глянуў на дзверы, яны былі прыадчынены. Зноў цяжкі кашмар. Месяц распляскаў святло па сценах пакоя, паклаў квадраты на падлогу, блакітным туманам курыўся ў праменях дымок ад згаслай свечкі. Застагнаў, не маючы змогі варухнуцца. І раптам пабачыў два вялікія бессэнсоўныя вокі, якія глядзелі на мяне з-за завескі. Это было жахліва. Я хітнуў галавою, твар жанчыны глядзеў на мяне. І яшчэ, каб вочы яе глядзелі, а то яны утаропіліся кудысьці за мяне, быццам бачылі мяне наскрозь і ў той жа час не заўважалі. Пасля невядомая істота паплыла ад мяне. Я глядзеў на яе, на блакітную жанчыну балотных ялін, і валасы мімаволі ўставалі дыбарам на маёй галаве, хоць я і не ведаў, ява гэта ці сон, сон майго знясіленага цела. Гэта была яна, жанчына з партрэта, падобная на Надзею Яноўскую, і адначасова зусім не падобная. Даўжэйшы твар, спакойны, як смерць, зусім не той выраз на ім, постаць больш высокая і моцная, і вочы глядзелі мёртва і пранікнёна, глыбокія, як вір. Блакітная жанчына плыла. Вось яна ў сваім дзівосным блакітным уборы, які зіхацеў пераліўчатымі хвалямі пад туманным святлом месяца, выплыла на сярэдзіну пакоя, выцягнула рукі, мацаючы імі паветра. Я адчуваў, што канчаткова прачнуўся, што ногі мае скутыя, што дзівосная здань рухаецца да мяне, цягне свае рукі. Што здарылася з гаспадыняй? Можа, яна мёртвая зараз? Нездарма ж такі невымоўны жах ахапіў маю істоту толькі што ў сне. Гэтая думка надала мне сілы. Я збіў нагамі коўдру,
прыгатаваўся да нападу, і калі яна падплыла бліжэй, схапіў яе проста за выцягнутыя рукі. Адна моя рука трапіла ў нейкі, унікаючы пальцаў, флёр, другая моцна схапіла за штосьці неўмоўна тонкае, слабае і цёплае. Моцна і рвануў яе да сябе, пачуў крык і зразумеў сутнасць з'явы, калі пабачыў, як грымаса жаху зноў села на твар, як у вачах, быццам абуджаных ад сну, з'явіўся асэнсаваны агеньчык, выраз болю, трывогі і яшчэ чагосьці, што бывае ў вачах сабакі, які чакае удару. Блакітная жанчына закалацілася ў маіх руках, нездольная ад нечаканасці сказаць ані слова, а пасля сутаргавае рыданне вырвалася з яе вуснаў. І схожасць, новая схожасць гэтай істоты з Надзеяй Яноўскай была такой моцнай, што я, не памятаючы сябе, крыкнуў: «Надзея Романовна, супакойцеся! Што вы? Дзе вы?» Яна і слова не магла сказаць. Пасля жах споўніў яе зрэнкі. Крыкнула яна коротка і спуджана і затрэслася адмоўна галавой. Абуджаная з самнамбулічнага стану, яна яшчэ нічога не разумела, толькі жах поўніў яе маленькае, дрыжачае кацянё сэрцыка. І нязнаны жах споўніў і мяне таксама, бо я ведаў, што ад такога раптоўнага спуду людзі часта вар'яцелі або заставаліся нямымі. Я не ведаў, што я раблю, як мне ратаваць яе ад гэтага, і стаў укрываць пацалункамі яе духмяныя доўгія валасы, спуджана дрыжачыя павекі, халодныя рукі. Надзея Романовна, Надзея Романовна, любая, пяшчотная, не бойся, я тут, я з табою, я знішчыў караля Стаха. Ніхто ўжо не парушыць твой добры, ласкавы спакой. Павольна, вельмі павольна вярталася да яе прытомнасць, зноў адкрыліся вочы, і я паступова пакінуў цалаваць яе. Хоць гэта было цяжэй за смерць. Што гэта? Што за пакой? Чаму я тут? Прашапацелі вусны. Я ўсё яшчэ трымаў яе ў абдоймах, танюткі сітнях, без якога я, моцны, адразу зламаюся. Я трымаў яе, бо ведаў: пакінь, і яна ўпадзе. А ў вачах яе між тым плескануўся такі жах, змешаны з такой вар'яцінкай, што я пашкадаваў, на што я абудзіў яе ад гэтага. Надзея Романовна, супакойцеся, калі ласка, не трэба больш. Всё будзе добра. Светла для вас на зямлі. Яна не разумела. Чорны цень поўз аднекуль скута да яе. Відаць, хмара засноўвала месяц, і яна глядзела на яго, і зрэнкі, і вочы ўсё шырыліся, шырыліся, шырыліся. Вецер раптам загрукацеў недзе напаўададранай аканіцай, завыў, заскуголіў у комене, і гэта было так неймаверна падобна на далёкі грукат капытоў дзікага палявання, на нялюдскі крык «Раман, Раман, выходзь!» Гэта было так падобна на ўсё гэта, што я здрыгануўся. А яна раптам закрычала, прыціснулася да мяне так, што я чуў яе грудзі, калені пад тонкім флёрам, учапілася за мяне, і я, падначалены нястрымным ужаданню, прыціснуў яе ўсю да сябе. Клятыя грошы,
Клятыя грошы, забярыце! Забярыце мяне адсюль, забярыце! Моцны, вялікі чалавек мой, уладар, забяры мяне адсюль! Тут так жахліва, так холодна, так змрочна, я не жадаю. Я не жадаю паміраць. Я перанёс яе на ложак, лёгкую, як дзіця. Капыты ўсё яшчэ грукацелі за акном. Яна так учапілася ў мае рукі, што я адчуў сапраўдны боль. Забярыце, забяры мяне, я не магу, не магу, не магу. І ўсё прыціскалася да мяне, лавіла мой позірк, хавалася за мае грудзі. Я адварочваў твар, я задыхаўся, але я не мог. Гэта наляцела як навала, і слабы чалавек не вытрымаў. Усё злілося, закруцілася ў чырвоным кругавароце, і яна даравала мне нават боль. Месяц схаваўся за домам, апошнія адбіткі яго праменяў падалі на яе твар, які ляжаў у мяне пад пахай, на радасныя, спакойныя вочы, якія глядзелі ў змрок. Амаль рыдаючы ад шчасця, якое заўжды валодае першым і першай, калі ніхто раней не кранаўся так тварам да тваёй рукі, я з жахам думаў, што яна моя першая, адзіная, назаўжды свая, магла, каб гэтыя мерзотнікі дабіліся свайго, быць падобнай чымсьці на тую у кульшавым доме. Гэтага не будзе. Пяшчотай, вечнай удзячнасцю, дабрынёй я зраблю так, што знікне яе самнамбулізм. Ніводнага чэрствага слова не скажу я ёй. Хіба не вянчаў нас нясцерпны жах, чаканне смерці, агульнае жаданне звычайнай цеплыні? Хіба не рызыкавалі мы адзін для аднаго? Хіба не ўзяў я яе як найвялікшае шчасце, на якое не спадзяваўся? Вось і ўсё. Праз дзень, упершыню за гэтыя дні, сонца разам з лёгкім ранішнікам пала на балоты, пусткі, на старыя яліны парку, на замшэлыя муры маёнтка. Высокая трава была абсыпана белай халоднай пудрай і ружавела ад першых праменяў сонца. І муры былі ружовымі, нават памаладзелі, прачнуўшыся ад цяжкага сну, які вісеў над імі 3 гады. Молада блішчалі вясёлкавыя шыбы, сонца кідала нягрэючыя прамені, і адхонні пацелі ад яго, трава на іх рабілася мокрай. Мы ад'язджалі. Вазок стаяў ля дзвярэй маёнтка, небагатыя пажыткі прывязалі ззаду. Я вывеў з дома яноўскую, захутаную ў лёгкую футрачку, сам сеў поруч. Мы кінулі апошні позірк на палац, у якім зведалі боль і пакуты, і знайшлі нечакана для сябе каханне, за якое не шкода аддаць і жыццё. «Што ты думаеш рабіць з гэтым?» – спытаў я. Яноўская знізала плячыма, як ад марозу. Старыя рэчы аддам музеям. Астатнія няхай бяруць тыя мужыкі, што сталі на абарону сваіх хат і выратавалі мяне. Палац таксама аддаму, пад бальніцу, школу і яшчэ што-небудзь. Маярат, столькі крыві, такі клубок подласці, падступных злачынстваў, інтрыг. І дзеля чаго?
жменькі золата. Не, Бог з ім, з Майаратам. Гары ён ясным агнём. Я абняў яе за тонкія плечы. Я так і думаў, так і трэба было рабіць. Не патрэбна гэта нам, калі мы адшукалі адно аднаго. Мы пакінулі ў палацы новую хмістрыню, удаву з дзіцёнкам, якіх я падабраў тады на дарозе. Слугі таксама засталіся на сваіх месцах, і мы вельмі лёгка ўздыхнулі, калі палац знік за павароткай алеі. З кашмарам было скончана. Калі мы выехалі з парку на верасовую пустку, што ішла ля волатавай прорвы, і брама зачынілася за намі у апошні раз, і ўжо заскакалі вакол курганы пусткі, я пабачыў чалавека, які стаяў ля дарогі. Чалавек гэты пайшоў вялікімі крокамі нам насустрач, затрымаў за абродзь каня, і мы пазналі Рыгора. Ён стаяў у сваім кужусе, зблытаныя валасы падалі з-пад магеркі на лоб, на добрыя дзіцячыя вочы. Я скочыў з воза. Рыгор, дарагі, што не прыйшоў развітацца? Хацеў адных вас сустрэць. Цяжка мне пасля гэтай гісторыі. Вы малайцы, што едзеце тут, паўсюль вам усё будзе нагадваць старое. Палез рукой у кішэнь і, пачырванеўшы, дастаў гліняную ляльку. Гэта вам, Надзея Романовна. Можа, паставіце дзе? Успамінаць будзеце. Надзея ўзяла яго за скроні і пацалавала ў лоб. Пасля дастала з вушэй завушніцы і паклала іх у шырокую чорную далонь паляўнічага. Будучай жонцы тваёй. Рыгор крэкнуў, закруціў галавою. Бывайце вы. Бывайце лепей хутчэй, а то адзін грэх з вамі. Разрумзаешся, як баба. Дзеці вы, жадаю вам найлепшага, самага добрага на зямлі. Я расцалаваў Рыгора ад усяе душы. Рыгорка, лепшы друг, едзем з намі. Перасядзіш той час, калі будуць шукаць дубатоўка і іншых, а то яшчэ які-небудзь пасходнік заб'е цябе. Вочы Рыгора пасуровілі, і жолвы закруціліся на сківіцах. А, няхай паспрабуе. І рукі ягоныя сціснулі доўгую стрэльбу, аж жылы на іх надзьмуліся. Зброя ў руках, вось яна. Няхай возьмуць. Не паеду. Маё царства — лясы. І гэтае царства павінна быць шчаслівым. І я веру ў гэта, проста сказаў я. Калі мы ад'ехалі далёка, я з узлесся яшчэ раз пабачыў на кургане ягоны вялізны сілуэт. Рыгор стаяў на фоне чырвонага неба з доўгай вышэй галавы стрэльбай у руках, у кажусе поўсцю наверх, які абцягваў яго ладную постаць. Вецер развейваў яго доўгія валасы. Цар лясных мясцін. Мы праехалі лясы праз дзень, таксама на світанні. Тут толькі я зразумеў, якая была розніца паміж яноўскім наваколлем і гэтай зямлёй. Мокрая высокая трава, сонца, радасць. І над чыстымі хаткамі бусліныя вялізныя гнёзды і блакітная цішыня. Як жа павінна была глядзець на гэта мая жанчына з 18 стагоддзя, калі нават я за гэтыя тыдні забыў усё гэта. Я глянуў на тую, што мелася стаць маёй жонкай. Вочы яе былі шырока і шчасліва раскрытыя. Яна прыціскалася да мяне
і часам перарывіста ўздыхала, як дзіця пасля слёз. Мне вельмі хацелася, каб ёй было яшчэ лепш. І я часам нахіляўся і цалаваў яе тонкую руку. Непакоіла мяне ў той час, ды і пазней, толькі яе хвароба. Таму я наняў на ўскраіне горада маленькую хатку з садам. Урачы сказалі, што гэта пройдзе ад спакойнага жыцця. І сапраўды, гэта прайшло. Калі яна пражыла са мною 2 месяцы і сказала, што ў нас будзе дзіця. Мы акружылі адзін аднаго такім морам пяшчоты і ўвагі, такой любоўю, што я нават праз 20 год здзіўляўся гэтаму, як сну. Нам было добра паўсюль, нават у Сібіры, куды я трапіў у 1902 годзе. Яна была больш, чым проста жонкай. Яна была другам да смерці. Мы жылі доўга і шчасліва, як у песні, пакуль сонца ззяла над грэшнай зямлёй. Але яшчэ і зараз я часам бачу ў сне сівыя верасовыя пусткі, чэзлую траву на паверхні прорваў і дзікае паляванне караля Стаха, якое скача па дрыгве. Не бразгаюць цуглі, моўчкі сядзяць у сёдлах прамыя постаці коннікаў. Вецер развівае іх валасы, плашчы, грывы коней, і самотная зорка гарыць над іхнімі галовамі. У жахлівым маўчанні шалёна скача над зямлёю дзікае паляванне караля Стаха. Я прачынаюся і думаю, што не прайшоў ягоны час, пакуль ёсць цемра, голад, нераўнапраўе і цёмны жах на зямлі. Яно сімвал усяго гэтага. Хаваючыся напалову ў тумане, імчыць над змрочнай зямлёй дзікае паляванне. Сябры, вы слухалі апошнія старонкі аповесці Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Выканаўцы – заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова і артыст Аляксандр Гарцуеў. Гукарэжысёр Людміла Латушкіна, рэдактар Маргарыта Прохар.